Дорогие люди, ми починаємо наш другий день. Щиро всіх вітаю на пляцоўцы А, одной з пляцовак фестивалю інтэлектуальнай кнігі «Прадмова». Мы починаем блок, присвечаны традыцыйнай народнай культуры з прэзентацыі кнігі Ольгі Барышнікавай «І даўней так пелі. Музычны фальклор старавераў паўночна-заходняй Беларусі». А размаўляць з Ольгай будзе Владислав Гарпацкі. Запрашаю. Всім добрый дзень. Найперш хацелася б выбачыцца за тое, што вам прыйшлося мяне чакаць. Дзякуем за подорож і прапрашаем за апазненне з ПКП «Інтэрсіці». Вось, на жаль, праз польскія чыгункі, але я спадзяюся, што ўдасца хуценька, але нейкім чынам прэзентаваць сваю кнігу, таму што гэта вынік шматгадовага даследавання этнамузычнай спадчыны старавераў паўночна-заходняй Беларусі, заходняга Падзвіння, той тэрыторыі, адкуль я родам. І найперш хацела б выказаць удзячнасць фэсту «Прадмова» за магчымасць прэзентаваць сваю кнігу і шаноўнай аўдыторыі за тое, што вы прыйшлі ў суботу ў 10 раніцы сюды. Дзякуй вялікі. Коллеги, добрый день. Нас добро чувать, так? У нас уже часу все меньше и меньше. Я просто, Ольга уже начала выступ. Я только хотел бы все-таки вернуться и крыху презентовать Ольгу, хотя Ольга Барышникова вядомая, тем не менш у прасторы и навуковой белорусской, тем не менш варто, Ольга, тебя презентовать и сказать, кто ты, чем ты занимаешься. Ольга Барышникова, и музыка, и навукоўца, и этномузыкалагиня, альбо ты не любишь, я ведаю, гэты фемінітыв, але ну не важно. І таксама ты выкладніца спеваў і традыцыйных спеваў увогуле. Таму і ты вось адна з тых таких рэдкіх даследніц, піянерка, в прынцыпе, можна сказаць, у такой вузкай сферы вывучэння стараверства, як музычнай традыцыі. Бо у нас беларускай прасторы ёсць даследніцы, якія займаюцца стараверствам, але музычнай традыцыі мала, ёсць некалькі даследнікаў у Латвіі, у Расіі, але ў беларускай прасторы, в прынцыпе, трэба сказаць гэта, ты першы, ты піянерка. Таму вось я на гэта і звяртаю увагу, каб ты таксама нам сёння расказала крыху, пра што гэта за музычная традыцыя старавераў. Плюс, зноў жа, калегі, я хацеў паказаць на тое, што вузка, да, там не все стараверы, не всёй Беларусі, мы не кажам пра веткаўскіх, мы не кажам пра всех віцебскіх старавер, мы кажам канкрэтна пра паўночна-заходнюю Беларусь. Таму, калі можна, коротка раскажы, адкуль гэты інтарэс, асабісты, навукова, адкуль гэты інтарэс. Я ведаю, твоя гісторыя таксама цікавая тваіх адносінаў з стараверствам. Як і твоя. Так, як моя, але твоя, как бы, тут цянецца в цэнтр, таму што, як бы, ты блізка з стараверамі, але сама ты, можна, калі гэтакія пытанні і інтымныя, бо гэта вельмі важна, мне многія журналісты пытаюцца, вось Ольга Барышнікова сама стараверка, я ўжо іх сам цяпер крыху праўлю, але будзе добра, калі ты гэта зробіш сама. Таму адкуль твой інтарэс да гэтай тэмы, а потым ужо будуць іншыя пытанні, добра? Добра. Ну, найперш, сапраўды, я хацела б сказаць, што тэма досыць спецыфічная і асабліва этнамузычная спадчына старавераў, таму што, калі мы кажам пра старавераў беларускіх, то першае, што да нас прыходзіць, асацыяцыя — гэта горад Ветка, гэта слыўны веткаўскі музей, і які, дзякуючы руплівай працы збіральнікаў стараверскай спадчыны, перадусім матэрыяльнай, вядомы на Беларусі. Аднак і маё выданне якраз пра гэта. Мне б хацелася паведаміць пра тое, што і на тэрыторыі Падзвіння беларуска таксама жывуць стараверы, прычым на тэрыторыі і заходняй часткі, і ўсходняй, і гэта розныя стараверы, якія прыйшлі з розных мясцін, розных толкаў. Вось. І таму адразу абазначу, што моя кніга, яна прысвечана этнамузычнай спадчыне старавераў, беспапоўцаў, якія пражываюць на тэрыторыі паўночна-заходняй Беларусі. Сёння гэта Браслаўскі, Шаркаўшынскі, Мёрскі, Пастаўскі і Глыбоцкія раёны Віцебскай вобласці. То бок старавераў, якія жывуць на ўсходзе Беларусі, я не даследавала, і гомельскіх старавераў тым больш. І таму гэта кніга з'яўляецца такім першым у Беларусі апублікаваным даследаваннем менавіта этнамузычнай спадчыны, то бок народных песен. Яна не пра царкоўныя, не благаслужэбныя песнапенні, а менавіта пра народна-музычную культуру. Таму што ў старавераў, так жа як і ў беларусаў, былі свае народныя песні. Адразу адзначу, што пазней пра гэта скажу, што тычыцца абрадавага фальклору, іх былі толькі валачобныя песні. Аднак, там таксама свая спецыфіка.
все ж таки пераважна карагодна-гульнявыя, лірычныя, пазаабрадавыя такія працяжныя песні. Але тым не менш гэта спадчына, которая захавалася, дайшла до нашых дзён, і так сталася, што на міжнароднай арэне існуюць ужо апублікаваныя даследаванні стараверскай культуры матэрыяльнай, нематэрыяльнай краін Балтыі, Польшчы, яны вельмі добра даследаваныя. Нашы даследчыкі яшчэ, што тычыцца, мы не кажам зараз пра ветку, менавіта пра беларускае падзвінне, у нас практычна няма апублікаваных даследаванняў такіх грунтоўных, калі мы кажам пра манаграфіі, напрыклад, і яны амаль невядомыя замежным даследчыкам. І праз гэта я, апынуўшыся ў міграцыі, стыкнулася з тым, што мяне пастаянна запытваюць, а у вас ёсць хтосьці, хто ўвогуле займаецца гэтай тэмай? Таму што, на жаль, кантакты не вельмі шчыльныя, і на канферэнцыях міжнародных, што тычыцца беларускіх старавераў, то, як правіла, там цішыня. Таму моя кніга, яна і для беларусаў, каб беларусы ведалі пра тое, што наша культура досыць багатая, і этнамузычная спадчына стараверы, яна ўжо ўключана ў такі музычны ландшафт заходняга падзвіння, гэта неад'емная частка. Стараверскі музычны фальклор уплываў на мясцовы беларускі ўплываў на стараверскі. Да? Вось, і гэта ўжо такі сінтэз культуры мацярынскай, культуры запазычанай. І таму пра гэта важна гаварыць. Аднак кніга, яна на 3 мовах, яна яшчэ на рускай і на, акрамя беларуску, уласна, і на ангельскай мове для таго, каб замежныя даследчыкі ведалі пра тое, што ў нас ёсць стараверы, пра тое, што ў іх ёсць свая этнамузычная спадчына, і яна мусіць быць уключана ў такі агульнаеўрапейскі кантэкст. Вось, што тычыцца маёй асабістай цікаўнасці, я так адразу хочу перадужу да вокладкі кнігі. Кніга называецца «Даўней так пелі. Музычны фальклор старавераў паўночна-заходняй Беларусі». І сама назва састаўная, яна складаецца з 2 частак. Першая з'яўляецца цытатай стараверкі з вёскі Германовіча Шаркаўшынскага раёна Віцебскай вобласці. Дазволь, ласка, я цалкам зачитаю. «И давней так пели, а молодежь после уже не стала петь. Это и кончилось. Как кончились старые, так и ўсё». Бо для мяне вельмі важна было спалучыць не толькі ўласна навуковы падыход, аднак яшчэ раскрыць асобы тых людзей, якія спявалі гэтыя песні, паколькі, безумоўна, для даследчыка важны этнамузычны матэрыял, аднак людзі, якія выконваюць гэтыя песні, што яны іх укладваюць, як яны гэта інтэрпрэтуюць, это таксама вельмі важна, таму все ж таки на першы план я вынесла цытату гэтай жанчыны «І даўней так пелі», а пасля ўжо такая этнамузыкалагічная назва навуковая «Музычны фальклор старавераў паўночна-заходняй Беларусі». З вокладкі на нас глядзяць 3 пакалення адной вялікай сям'і. Гэта сям'я Фёдоровых, гэта моя сям'я, і калі бачна курсор, маленькі хлопчык знізу, гэта мой дзядуля, гэта яго бацькі, і вось 2 дзяды майго дзеда. Вось, гэта вёска Тулова Шаркаўшынскага раёна Віцебскай вобласці. На жаль, гэтай вёскі ўжо не існуе. Аднак, уласна, дзякуючы таму, што па лініі бацькі ў мяне сям'я са старавераў, я зацікавілася гэтай тэмай і зацікавілася найперш таму, што падчас уласна таго, калі трэба было пісаць дыпломную працу, мой навуковы кіраўнік прапанавала мне заняцца этнамузычнай культурай старавераў, паколькі аказалася, што ў Беларусі гэта тэма, якой не было прысвечана спецыяльных мэтанакіраваных даследаванняў. То бок старавераў фіксавалі, але падчас такіх часамі франтальных экспедыцыйных абследаванняў і найперш з мэтай зафіксаваць фальклор беларусаў, і стараверы трапляліся, безумоўна, таму што на заходнім падзвінні вялікая колькасць поліканфесійных сем'яў, і вось я таксама адтуль. Але такіх мэтанакіраваных спецыяльных даследаванняў, на жаль, не было. На што я адказала, а што, хіба ў іх ёсць нешта цікавае і на чымсьці адметнае? І пасля гэтага панеслася, што называецца, і вось 2018 года у мяне былі такія стацыянарныя такія назіранні палявыя на тэрыторыі пераважна Мёрска-Шаркаўшынскага арэала, такое сэрца стараверскага рэгіёну у нас на заходнім падзвінні. Скажу адразу, што, я думаю, уладзе таксама гэта пацвердзіць, быць даследчыкам стараверства не так і проста, бо ўвайсці ў кантакт з гэтымі людзьмі дапамагае якраз наяўнасць паходжання, адпаведна, скажем так, таму што існуе ўсё роўна выразнае разуменне, чужы ты ці свой. Аднак скажу адразу, што гэта вельмі такія культурныя людзі, і яшчэ ні разу ў жыцці не было такога, што нават адчуваючы пэўны недавер, яны сказалі б, не буду я з вамі размаўляць, яны запрашаюць у дом, размаўляюць, але так 3 гадзіны загаворваюць, і не разумееш, якім чынам ты пытаеш пра адно, на табе расказваюць пра другое, так культурна хочацца адказа. Таму інтарэс да тэмы выкліканы найперш маім паходжаннем, тым, што ў маёй сям'і ёсць стараверы, а па-другое, разуменнем таго, што
калі я абірала для сябе тэму, такую же канкрэтную, каб пісаць дыпломную работу магістарскую, як бы мне адгукнулася тое, што, на жаль, чамусьці няма даследаванняў, а песні ёсць, а пра іх ніхто не напісаў яшчэ, груба кажучы. Да, вось гэта я і мой дзядуля Васіль Ананевіч з вёскі Каралева Шаркаўчынскай района Віцебскай вобласці. І тут адразу адзначу у сваёй кнізе я дазваляю сабе ўжываць такі тэрмін як маскаль. І важна адзначыць, што на тэрыторыі заходняга падвіння ён мае значэнне старавер. І яны ўжо самі сябе называюць мы маскалі. І гэта слова, у которым няма негатыўнага сэнса канкрэтна на гэтай тэрыторыі вось у гэтым кантэксце. Пра саміх старавераў зусім коротка, калі казаць сучаснай мовы, гэта людзі, которые апынуліся ў умовах вымушанай міграцыі. І за больш чым 300 годдзя знаходжання ў вымушанай міграцыі гэта людзі, якія захавалі сваю культуру. Матэрыяльную культуру, іканапіс, традыцыю ткацтва, адзенне сваё, асаблівасці кухні, канешне ж, богаслужэбныя абрады, песнапенні і так далей. І нематэрыяльную культуру ў тым ліку. Скажу адразу, што для таго, каб паўстала моя кніга, прачыналася вельмі шмат людзей, і ў мяне была досыць такая унікальная сітуацыя, калі духоўныя настаўнікі, у старавераў няма старавераў без папоўцу, няма іерархіі, няма такога, што вам паставілі, прыслалі бацюшку, ён будзе вамі кіраваць. Яны самі выбіраюць у свае абшчыны найстарэйшага, наймудрэйшага. І да мяне звярнуліся духоўныя настаўнікі з пытаннем: Вольга, нас пастаянна запісваюць, а дзе пра гэта ўсё пачытаць? Дзе кнігі? Дзе навуковыя выданні? І гэта унікальная досыць сітуацыя, таму што звычайна духоўныя настаўнікі стараверскія, яны досыць закрытыя, і на гэта ёсць пэўныя прычыны. Так склалася, што на тэрыторыі заходняга падвіння, калі казаць пра тэрыторыю Беларусі, знаходзіцца найбольшая колькасць стараверскіх маленных, і яны ўяўляюць сабой досыць матэрыяльнай каштоўнасці пэўныя. І няма ніводнай маленнай на тэрыторыі заходняга падвіння, якая б не была б акрадзеная ні разу. Гэта прычына, па которой яны досыць насцярожаныя, яны не вельмі пускаюць чужых людзей у храмы, асабліва тых, хто хоча сфотаграфаваць, апісаць і памераць, што там адбываецца. І таму сітуацыя досыць такая унікальная. Сама кніга аздоблена вельмі якаснымі фотаздымкамі, бо падчас экспедыцыі, якую я ладзіла супольна з Веткаўскім музеем стараабрадніцтва народных традыцый імя Фёдора Рагоровича Склярова ў 2021 годзе. З намі ездзіў такі фантастычны, таленавіты фотамастак Алексей Смык, які, на жаль, трагічна загінуў больш за год таму. І я вельмі шчаслівая, што ён паспеў пабачыць гэту кнігу, і ягонымі фотаздымкамі кніга аздобленая. Акрамя ўласных экспедыцыйных фотаздымкаў сучасных, кніга аздобленая багатай колькасцю архіўных здымкаў, якія падабраны наступным чынам. Сама кніга ўласна складаецца з 45 нотных і тэкставых транскрыпцый такіх найбольш архаічных песен, запісаных ад старавераў. І я старалася, паколькі ўсё ж такі тэрыторыя, адкуль я родам, шукаць нейкія кантакты, нашчадкаў людзей, ад которых запісаны гэтыя песні. І такім чынам кніга аздоблена фотаздымкамі. Я старалася знайсці фотаздымкі тых людзей, ад которых былі запісаны гэтыя песні, альбо фотаздымкі старавераў з той жа самай вёскі, адкуль паходзіць гэта песня. Так, прабачце, да, гэта трэба было пачатку. Уласна, квадратикам ведзена тэрыторыя, адкуль у нас паходзіць песні. І вось геаграфічнае паходжанне запісаў песен. Это 13 населеных пунктаў. Як мы бачым, беларуска-літоўска-латвійскае памежжа. І скажу адразу, што матэрыял было збіраць досыць складана, паколькі ў параўнанні з аналагічнымі даследаваннямі ў краінах Балты і Польшы такое мэтанакіраванае спецыяльнае вывучэнне старавераў беларускіх было распачата адносна позна. Бо калі мы кажам пра тое, што напрыканцы 21 стагоддзя, напрыканцы 20 стагоддзя ўжо былі такія грунтоўныя выданні, стараверы Латгалі, пачатак канец 90-х, пачатак 2000-х, старавер Літвы, вельмі такія грунтоўныя зборнікі, то ў нас як бы такое мэтанакіраванае даследаванне было ў Беларусі распачата ў 2018 годзе. І, канешне ж, гэта паўплывала на тое, што колькасць дадзеных і звестак у нас, канешне, не такая вялікая, як у нашых суседзяў, аднак гэта не значыць, што гэтага калісьці не было. Гэта тое, што дайшло да нашых дзён. Вось. І кніга, і запісы, которые знаходзяцца ў кнізе, нотныя тэкставыя расшыфроўкі, транскрыпцыі, аўдыоматэрыялы, паходзіць з розных архіваў, дзяржаўных, прыватных. Раскажу, літаральна па крупіцах яны збіраліся, раскажу коротенька адну гісторыю. Ужо ў міграцыі я пазнаёмілася з чалавекам, які
я пачала з ім размаўляць, і аказалася, што ў яго ёсць алічбаваная касета з сямейнага застолля 1995 года, там, дзе спявае яго дзядуля. І ён падзяліўся гэтымі запісамі, і вось гэты запіс адзіны ў кнізе змешчаны сольнага мужчынскага выканання ўвайшоў таксама. То бок вельмі цікавымі шляхамі папаўнялася гэтая база, і ў выніку я рада, што ўсё атрымалася. Так, можна таке невеличке пытанне, там удакладнення. Можа, мы перайшлі, што мы як навукоўцы, які асабліва займаемся стараверскай тэмы, мы заўсёды разбіваем пэўныя стэрэатыпы, міты. Вот якраз, правда, вакол стараверу шмат заўсёды было такіх стэрэатыпаў, што такі суворы, кансерватыўны, яны яшчэ і спяваюць, аказваецца, правда, яшчэ і танчуць. Там імеў пытанне звязана якраз з тым музычным фальклорам, з назвы твоей кнігі. І раней так пелі. Так як яны спявалі, пелі, што спецыфічнага, што агульнага, што спецыфічнага, альбо што агульнага з беларускімі, ці ёсць што-нибудь агульнага, ці было што-нибудь агульнага. І якраз пытанне звязанае з тым, што ты казала, як ты збіраеш свой матэрыял, дзе ён захоўваецца, гэты архіў музычны, бо гэта вельмі каштоўны і вельмі крохкі матэрыял. Асабліва, што датычыць, мы цяпер знаходзімся ва ўмовах эміграцыі, і што з гэтым архівам, дзе ён фізычна, як ён захоўваецца, і можаш пра гэта Дзякуй. сама расказаць. Я, напэўна, адкажу на апошняе пытанне, паколькі я яго памятаю лепш за першае. Уласна, каб не стаяла пытанне, дзе захоўваць свой архіў, і гэтыя лепшыя запісы, была выдадзена кніга, таму што кніга мае QR-код і спасылку, і ёсць магчымасць паслухаць у аўтэнтычным выкананні 45 песен. Таму яны ўжо дасяжныя ўсе, найлепшыя такія прыклады. І скажу адразу, як бы рэчы, которые вельмі каштоўныя. Самы стары запіс, які змешчаны ў кнізе, і яго можна паслухаць аўдыо, ён быў запісаны ў 1963 годзе ў Браслаўскім раёне. А самая старая спявачка, голас якой можна пачуць, гэта жанчына 1890 гадоў нараджэння. Так, і гэта вельмі каштоўна з пункту гледжання стылістыкі выканання, асаблівасцяў спеву, ну і, канешне, досыць архаічны матэрыял она выконвае. Калі казаць пра музычны фальклор старавераў, так, яны жывыя людзі, яны спявалі народныя песні, яны гэтак жа сама весяліліся, рабілі дзяцей, як усе астатнія жывыя людзі. І, канешне, стэрэатыпы, которые вакол іх існуюць, так жа, як і стэрэатыпы вакол беларусаў ці любых іншых людзей, яны натуральна ёсць. Скажу адразу, што яны стараліся ў сабе спалучаць і такую досыць такую строгае вераванне, такую паслядоўнасць сваёй рэлігіі, і таму, канешне ж, вялікая колькасць постаў, яны не хадзілі на танцы, можа быць, так часта, як беларусы мясцовыя, але тым не менш, ужо калі хадзілі, то яны іх, скажу, асаблівасці іх этнамузычнай спадчыны, яны дайшлі да нашых дзён. І тое, што вось было характэрна толькі для іх, і тое, што яны прывезлі з сабой, падзяліліся гэтым з беларусамі, перанялі гэта беларусы, умоўна кажучы, пра гэта і кніга. Кніга пра музычнае ўзаемадзеянне і пра тое, як людзі захоўвалі сваю этнамузычную спадчыну ў міграцыі. Калі казаць пра тое, што ёсць адрознае і супольнае з беларусамі, так, я сачу за часам, то скажу такую рэч. Мы, беларуская этнамузычная спадчына і беларуская этнамузычная культура характарызуецца досыць вялікай ступеню захаванасці менавіта такога ранняга, аўтэнтычнага, архаічнага пласта, як абрадавыя песні. Безумоўна, прытым па ўсёй тэрыторыі Беларусі. Што тычыцца этнамузычнай культуры стараверскай, то абрадавых песен у іх як такавых не было, таму што для іх найперш былі, ўсё ж такі это этнаканфесійная група, для іх былі вельмі важныя найперш царкоўныя святы. І таму абрадавы фальклору ў іх практычна не фіксуецца. Чаму кажу практычна? Безумоўна, у сучасных экспедыцыях, там апошніх 10 год, стараверы спяваюць і жніўныя песні, і там радзінныя абрады, і вясельныя. Аднак гэта фальклор запазычаны ад беларусаў. Гэта не тое, што ў іх было заўсёды. Это важна. Аднак адзіны жанр фальклора, адзіны жанр гэта валачобныя песні, і з імі досыць цікавая сітуацыя. Справа ў тым, што да. Найперш, як я казала, кніга аздоблена багата фотаздымкамі, і гэта унікальны здымак, который мне удалося знайсці. Гэта валачобнікі з вёскі Мацюкова Глыбоцкага раёна 1990-х гады. Справа ў тым, што у нас ёсць выявы гурта каляднікаў, такія досыць старыя, але калі мы кажам пра валачобнікаў, то здымкаў у нас не так шмат. І плюс яшчэ такія маладыя хлопцы. Вось, і гэта, наколькі мне вядома, такі поліканфесійны гурт. Дык вось, тут такая страшная карта. Не будзем удавацца падрабязнасці, але сутнасць такая.
Стараверы, якія жывуць на тэрыторыі паўночна-заходняй Беларусі, эмігравалі з паўднёвых тэрыторый Пскоўшчыны. Это тэрыторыя, на которой таксама жылі беларусы, і там таксама фіксаваліся, і дагэтуль фіксуюцца валачобныя напевы. Аднак беларуская этнамузыкалогія досыць развіта ў плане тыпалогіі, класіфікацыі напеваў, і сучасная беларуская даследчыца Таццяна Канстанцінава, якая, дарэчы, учора абараніла дысертацыю, выдзеліла 5 тыпаў валачобных напеваў, і што цікава, добра, не будзем гэта ўжо ўдавацца, але калі параўнаць тыпалогію валачобных напеваў і распаўсюджання арэалаў, то тут такая відавочная выснова прыходзіць, што стараверы пэўную мелодыю прынеслі з сабой на тэрыторыю Беларусі, которая прыжылася. І на тэрыторыі заходняга падзвіння існуе досыць цікавая сітуацыя. Як я ўжо казала, старавераў называюць маскалямі, католікаў называюць палякамі часцей за ўсё, і праваслаўных рускімі. Да, там беларусу не жыве. Ну, я так жартую, канешне. І гэта тэрыторыя, на которой функцыянуюць адначасова 3 тыпы валачобных напеваў, кожны з которых мае сваё значэнне ў народнай класіфікацыі. Маскоўскі Хрыстос, таму што напеў называецца Хрыстос у мясцовай тэрміналогіі. Маскоўскі Хрыстос, польскі Хрыстос і рускі Хрыстос. І ў залежнасці ад таго, у якую хату людзі заходзілі, да каталіка, да праваслаўнага альбо да старавера, яны спявалі адпаведную мелодыю. Это досыць цікавая сітуацыя, сітуацыя шанавання і павагі. Зараз я праверу, ці ўключыцца у нас аўдыо. Не можешь? Угу. Не могу. Не маю гука. Калі ёсць магчымасць, я б хацела... Не, гук толькі на кампутары. Добра, але стараверка Фамаіда Артёмаўна Цыркіна. Можна мне прэзентацыю, калі ласка? Яна распавядала пра тое, стараверка распавядала пра тое, як да яе прыгожа прыйшлі дадому і спявалі па-польску, і нічога ў гэтым страшнага не было. То бок, вось. Калі казаць пра адметнасць і тое, чаго не было ў беларусаў, вось гэта карагодна такая песенная традыцыя. І гэта тое, што займае найбольшую частку кнігі, гэта вось амаль... Это 34 узоры песенныя, гэта крутухі, карагоды, пахадушкі альбо круцялі. Это тое, чаго ў нашай беларускай традыцыі не было на тых землях. Ну, у прынцыпе, у нас карагодная традыцыя ў Беларусі больш распаўсюджана на Падняпроўі і вось у заходняй частцы Віцебскай вобласці яна прынесена стараверамі. Агулам казаць. І справа ў тым, што калі казаць пра крутухі, карагоды, пахадушкі, круцялі, гэта калі людзі адначасова і танчаць, і спяваюць самі сабе. Такая форма акампанементу называецца пад'язык. Яна досыць архаічная, калі не пад музычны інструмент, а людзі самі сабе імітуюць альбо музычны інструмент, альбо спяваюць песні. Вось, которые маюць вельмі такія разгорнутыя песенна-паэтычныя тэксты. І у чым цікавасць з гэтай тэмай? Справа ў тым, што крутухі фіксуюцца толькі ў асяроддзі старавераў альбо ад беларусаў, которые жылі ў атачэнні старавераў. І такім чынам перанялі. І калі запытваць, напрыклад, ці танцавалі вы іх, то беларус скажа, так, мы ўсе разам хадзілі на днёўкі, на вечарынкі, на жаніцьбе цярэшцы крутухі былі. Аднак, калі запытваеш, а ці спявалі вы іх? Не, спявалі толькі стараверы, яны ўмелі гэта рабіць. Вось. Зусім трошачку у кнізе упершыню як бы такое разгорнутае апісанне даецца вось у навуковай літаратуры такой з'яве, як днёўкі. Справа ў тым, што, скажам, апынуўшыся ў умовах эміграцыі, такі ёсць нешматлікія плюсы, але адзін з плюсаў гэта магчымасць паглядзець на, так скажем, такую карціну, у которой ты вырас збоку і убачыць пэўныя адметнасці. Справа ў тым, што днёўкамі называлі такія танцавальныя фестывалі, которые маглі ісці бесперапынна 3-2 дні танцаў, і прымеркаваныя яны былі да прэстольных святаў, і ладзіліся яны пераважна стараверамі. Вядома, ва ўсім рэгіёне звесткі пра днёўкі ў вёсцы Каралева на Пятрова 12 ліпеня, калі пасля службы збіраліся ў такіх пунях, упрыгожвалі іх бярозкамі, запрашалі музыкантаў, і 2-3 дні бесперапынна маглі танчыць. І вось у сярэдзіне кнігі ёсць раздзел з расшыфроўкамі этнаграфічных гутарак, там, дзе людзі, которые ў маладосці хадзілі на гэтыя днёўкі, яны распавядалі пра то, як гэта было, і што каштоўнага ёсць аповед ад... Так.
ад вось гэтай вось жанчыны. Гэта фотаздымак днёўка ў вёсцы Каралева, 1957 год, і дзе яна сама расказвае пра тое, як гэта было калісьці ў маладосці. На пытанне, ці много людзей было, она сказала: фиг их сосчитаешь, как сялёдкі ў бочкі яны там былі. Вось. Я думаю, што відэо мы, на жаль, не зможам паглядзець. Да. Ну і апошні раздзел песні, зусім невялікі, ён уключае ў сябе лірычныя пазабрадавыя песні. І тут адразу скажу, што, як я сказала, абрадавы фальклору старавераў адсутнічае. І, напрыклад, вясельных песен абрадавых, прынамсі з беларусамі, у іх няма. Як я казала, калі ў нас сустракаецца фіксацыя вясельных абрадавых песен, то гэта прыняты ўжо беларускі фальклор. Справа ў тым, што у старавераў вясельны абрад, уласна, сфарміраваўся досыць позна пад уплывам мясцовага беларускага. І агулам в нашым рэгіёне яны характарызуюцца тым, што ім не патрэбны былі вясельныя абрады, яны маглі сабе дазволіць красці дзевак на кірмашах. Вось, аднак ёсць некалькі вясельных фотаздымкаў старавераў. І вось, уласна, ззаді за мной вясельны здымак маіх прадзядоў, Фёдоравага Ананія і Фёдоравай Ганны. І, аднак, акрамя адсутнасць абрадавых песень не азначала, што яны не спявалі народных песен на вяселле. Абрадавыя песні замяняліся працяжнымі лірычнымі песнямі такой любоўнай тэматыкі, пра замужжа, прымеркаванымі да уласна вяселля. Вось. Той, што называецца на музыкалогіі умоўна абрадавая песня, то бок, которая не з'яўляецца абрадавай па сваёй структуры, па свайму напеву, рытмічнай формуле, а з'яўляецца такой прымеркаванай да вяселля. Вось. І, як я казала, у зборніку змешчана песня ад жанчыны 1890-х гадоў нараджэння з вёскі Мяжаны Брацоўскага раёна, зафіксавана ў 1971 годзе, і якраз яна падпісаная такім чынам, як маладуху вязуць да маладога. Аднак па сваёй сутнасці гэта такая працяжная лірычная песня. Так. Мы, на жаль, не можем ни видео поглядеть, ни аудио послухать, але Ольга сказала, что все эти доступны, в принципе, Так, усё можна паслухаць, бо як бы асноўная мэта была гэта уласна паказаць гэту спадчыну, даць магчымасць яе паслухаць і расказаць усяму свету пра тое, што на заходнім падзвіне старавера таксама ёсць. Да пытання таго, што кніга вельмі унікальным чынам стваралася, літаральна па крупіцах, я не планавала ўключаць у кнігу песні, напрыклад, там часоў Другой сусветнай вайны, позняе рамансы, которые стараверы уласна выконваюць. Аднак, як я казала, выпадковае знаёмства з чалавекам, у которых захоўвалася лічбаваная касета з сямейнага застолля ў вёсцы Ніўні Кемерскага раёна 95 года, на которой уласна старавер спявае песню пра пулемётчыка, я не планавала яе ўключаць, аднак палявая работа прывяла да такой цікавай знаходкі сшытак старавера 1942 года з вёскі Залесся Глыбоцкага раёна з тэкстам гэтай самай песні. І таму я вырашыла ўключыць выкананне мужчынскае і ўласна тэкст гэтай песні таксама. Вось. Так. На жаль. Ну да, відэо, на жаль, няма. Я спадзяюся, што мы не затрымалі час. У нас еще есть час. Пытанні, калі будуць, калі ласка. У меня таксама есть пытанні, але я хотел бы перадаць все-таки, может быть, инициативу. Калі есть пытанні ў зале. Калі ласка. Дякую вялікай. Мяне звуць Наталя. У мяне кароткае пытанне, не ведаю, да каго адрасаваць, бо вы музыказнаўца. Мне цікавіць, можа быць, у Уладзіслава адкажа нейкія фонетычныя асаблівасці гэтых спеваў. Хаця б коротка, калі можна. Спеваў ці гаворкі? Спеваў. Тут якраз было пытанне наконт увогуле мовы спецыфічных музычных фальклору старавераў. Я скажу так, што я заўважыла такую цікавую рэч. У старавераў ёсць асаблівасці гаворкі, і гэтыя асаблівасці гаворкі падпарадкоўваюць сабе часамі мелодыю. Што значыць? Пераднацісны склад па працягласці у старавераў такі самы, як націскны. Напрыклад, пад балалайку, пагаравала, этого не знаеце, нічаго, не таго. І за кошт гэтага, паколькі важна ў мове захаваць два аднолькавыя склады па працягласці сваёй. Яны досыць часта спяваючы, я заўважала, што нейкім чынам яны гэта робяць, яны нават у музыцы, яны працягваюць вось гэтыя два склады, таму што для іх слова і вымаўленне гэтага слова досыць важнае. Таму калі казаць пра такія асаблівасці, калі я адказала на ваше пытанне. Ну, то часткова, тут просто можна,
цэлая мовазнаўчы аналіз, у нас няма часу на гэта, але можна сказаць пра спецыфіку таксама, якую я назіраў, калі слухаў песні, спевы, які ты сабрала. Тых спецыфікаў таксама, ну, R мягкая. Она падчас экспедыцыі это заўсёды фіксуецца, і в песні таксама R часта вельмі мягкая, там і ряма, буряка, не замест, ну, і в песні, я не памятаю слова, якое там таксама двойчы трапляецца, ну, типова стараверская мягкая R, хаця такая дыялектная беларуская мова часта ў іх, але вот R мягкая, ну, таксама спецыфіка такая моўная і фанетычная таксама. Мабыць, Уладзь больш кажа пра ўсходнюю частку Віцебскай вобласці, бо у нас стараверы больш R цвёрдая. Так. Не, таксама калі мы былі у Друе, і Ну, я там кажу таксама конкретно про записи песен, которые можно в моей книге так, почитать. але гэта вельмі рэдка. Хутчэй все адно, так, спецыфіка такая, што больш такая, ну, расійская мова как бы вельмі часто Ну, заходит. скажу так, что безумоўна у сваіх песнях яны захавалі словы з чэ у іх все добра. Да. Нічого такого няма ў них шчэ. А можна это пытанне яшчэ наконт, калі няма пытання ў зале, а што з цяперашняй сітуацыі музычнага фальклору? 25-й год, какая ситуация? Ці спеваюць? Каб я там была, я вам сказала. Так, я веду, але ты же сочыш, я веду, Так. ты цікавішся і сочыш. Я скажу так, што стан захавання этнамузычнай спадчыны стараверскай прыблізна такі ж самы, як і беларускай. Людзі паміраюць, і разам з імі памірае культура. Маладое пакаленне натуральна не цікавіцца, але таксама як бы не то што абвінавачваць. На жаль, гэта натуральна, таму што сучасная вясковая моладзь не спявае сама сабе падчас таго, як танчыць на вечарынах. У яе зусім іншы рэпертуар, пад который яна танчы, і таму натуральна, што гэтыя песні ім няма дзе функцыянаваць. Так, Вольга, у нас яшчэ ёсць, правда, час. Калі ёсць пытанне, я працягну, я не бачу. Мне яшчэ пытанне цікавае, ты шмат... Будь ласка. А мне такое пытанне, што дазволіла стараверам захавацца, не асіміляваўшыся, як у іх гэта атрымалася на працягу стагоддзяў, і калі маладое пакаленне, можа быць, я не ведаю, ці ведаеце вы адказ, калі маладое пакаленне не спявае, то ёсць нейкія адзнакі вось гэтага стараверскага жыцця альбо традыцыі, якая ўсё-ткі захоўваецца надалей маладога пакалення. Дзякуй. Так, дзякуй вялікі за пытанне. Ну, найперш скажу, што сёння мы ўжо, канешне, не можам казаць пра тое, што стараверы не асіміляваліся, і, ну, на жаль, так, альбо на шчасце, это натуральныя працэсы. Аднак, канешне, жыццё ў пэўнай такой сацыякультурнай изаляцыі, доўгі час трымання так асобна, яно дазваляла ім захоўваць і сваю культуру, свае традыцыі. Я скажу, па маіх назіраннях экспедыцыйных, пакаленне народжана яшчэ прыблізна да 1950-х, 60-х гадоў. Гэта людзі, якія бацькі которых былі часцей за ўсё са стараверскіх сем'яў. То бок гэта яшчэ тое пакаленне, чые бабулі і дзядулі стараліся сваіх дзяцей выдаваць вось толькі за старавераў, каб не было інаверцаў у сям'і. Таму што якраз жаданне злучыцца са шлюбам з чалавека, які з'яўляецца прадстаўніком тваёй канфесіі, дазваляла не прыносіць нейкіх новых традыцый у абшчыну і вось быць паміж сваімі і захоўваць такім чынам. Да, і таму, напрыклад, вось пакаленне майго дзядулі, ну, 40-х гадоў нараджэння, вось гэта такі, у іх ёсць такое значэнне, як ісцінны і законны. Вот истинный москаль и законный москаль — это той, который народился не у змешных. Вот я уже незаконная, не истинная, вось, потому что у меня католики, там православные староверы, вось, и коммунисты. Вось. А гэта им дазваляла. То бок жыццё такой закрытай абшчыне ўсё ж такі, і мінімум контактаў з аўтахтоннымі беларусамі. І, безумоўна, яны былі, і, канешне, это стэрэатыпы пра тое, што стараверы там не пераймалі нічога, і дагэтуль ходзяць з бародамі і ў косаваротках, і ў вушанках. Не, яны зараз карыстаюцца тэлевізарам, інтэрнэтам, і абсолютно сучасныя людзі. Калі мы кажам пра большасць, безумоўна. Што тычыцца маладога пакалення, то чыннікі, якія могуць нам паказваць на тое, што гэта ўсё ж такі стараверы нейкім чынам, гэта часамі рэдкія імёны яшчэ захоўваюцца, яны яшчэ дагэтуль могуць называць кагосьці старымі імёнамі, такімі як там Ананій, Фінагена, Фамаіда, яшчэ штосьці. Гэта першае, а другое, ну, нацельныя крыжы, у іх розныя, вось, пахаванне таксама, да, могілкі стараверскія яны адрозніваюцца, але калі мы кажам пра паўсядзённае жыццё, з маіх назіранняў маладое пакаленне так жа, як і беларусы там збольшага на святы ходзяць у царкву,
І, ну, на жаль, ужо мы можам казаць пра такое паступовае нівеляванне традыцыі, проста памяць, што вось калісьці. Таму што, скажу па шчырасці, я калі знаёмлюсь ужо ў міграцыі з кімсьці, хто паходзіць вось з заходняга падзвіння, я запытваю, вас, можа, стараверы былі ў сям'і? І сітуацыя, я у Гданьску граю ў касцёле на аргане, у нас парафія Маці Божай Браслаўскай. І дзяўчына, которая таксама арганістка, яна родам з вёскі Слабодка Браслаўскага раёна. Я кажу, а у вас, можа, стараверы? Яна кажа, не, у нас толькі католікі. І пасля яна піша мне вечарам, слухай, я забыла сказаць, да я сама стараверка. Мяне проста хрысцілі, а пасля бабуля каталічка перахрысціла мяне па-правільнаму. Вось, таму чалавек, который быў хрышчаны ў стараверстве, да, там прыблізна майго года нараджэння, сам пра гэта не ведаў. Пакуль не пацікавіўся. Я шчыра вам скажу, што пакуль я не пачала займацца гэтай тэмай з такого навуковага пункту гледжання, я не цікавілася асабліва, хто гэта такі. Таму што калі ты жывеш сярод гэтых людзей, не адносішся да гэтага чагосьці незвычайнага. І я думала, што пакуль не выехала ў горад 15 год, я думала, што стараверы жывуць паўсюль. Раз яны ў нас ёсць, значыць, паўсюль. Таму вось так. У меня еще одно невеличкое питание есть как раз. Я веду, оно связано с староверской темой, не связано с книгой, бо ты позначено, який регіон ти дослідувала, але я ведаю, що ти сутикаєшся і цікавишся там, іншими согласами староверськими. Мені цікаво, я от, видиш, я старовер-поповець. Ці співали поповці? Бо я от сам цікавлюсь, і я не можу знайти відказу, але, можливо, ти як етномузикологиня ведаєш відказ. Ті співали старовери-поповці, і ти мені займалася, але мені цікаво твої назирання. Я не займалася тэмай, але, безумоўна, я цікавілася, што там было папоўца. У нас ёсць звесткі пра веткаўскіх старавераў 19 стагоддзя, Абрамаў, который фіксаваў спецыфічныя песні вясельныя, напрыклад. Вось. Аднак, на жаль, даследаванняў спецыяльных па этнамузычнай культуры старавераў-папоўцаў беларускіх у нас увогуле не існуе. Такая яшчэ тэма, я спадзяюся, калі-небудзь знойдзецца даследчык. Ці важліва гэта ўжо будзе, калі... Не ведаю, шчыра. А як ти, ти в Гданьску, як ти працюєш в огляді тепер староверської теми, коли неможливо пойти в поле, на многі ми не можемо пойти? Ну, як неможливо? Я ўжо двойчы ажыццяўляла экспедыцыю да стараверу Латгаліі, таму што я не магу без гэтага, і для мяне вельмі важна бліжэй да сваёй радзімы, але так. І яшчэ ўдаецца штосьці запісваць, і вось заўтра еду экспедыцыю ўжо да польскіх старавераў. Да, таму так немагчыма знаходзіцца ў поле ў Беларусі, аднак я кампенсую гэта працу ў архівах, бо мінулым тыдні я працавала ў літоўскім цэнтральным архіве, гістарычным архіве якраз па справах, звязаных са стараверскімі абшчынамі тэрыторыі Беларусі. Тому працягваю працу ў такім дасяжным для сябе спосабе. Добре, дякую, колеги. У нас апошнія хвилинки. Калі ёсць пытанні, калі ласка, стаўце пытанні да Ольгі Барышнікавай. Я кажу, піянерка ў даследаванні музычнай культуры старавераў. Мы вельмі рады, што кніга выйшла і ў выдавецтве. Так, выдавецтва Скарына Прэс. Дарэчы, хацела падзякаваць, бо гэта вялікае шчасце працаваць з выдавецтвам, якое зацікаўлена ў тым, каб твая кніга была выдадзена. Дякую. Я не збіраўся, не напросился на комплименты, пробачь, але просто я тут хотел сказать, что кто зацікавился и хочет больше подробязно доведаться, книга доступна, ее можно набыть, але калі вам менш цікавая теория, то песни, спевы вы можете послухать у сетеві, які Ольга виклала, і калі ласка. Дякую вялікі за калегі, Ольга. Так, нават калі вам не вельмі цікавыя песні, бо я разумею, што гэта такая досыць спецыфічная тэма, то там, як я сказала, багата колькасць прыгожых фотаздымкаў, архіўных і сучасных, і таксама расшыфроўкі этнаграфічных гутарак, выкананыя мясцовай гаворцы са спробай захавання і перадачы гэтай гаворкі, безумоўна, таму што тэкст, канешне, адно, але гучанне мовы гэта найперш. І, такая, скажем, я вельмі удзячна яшчэ раз выдавецтву Скарына за магчымасць ажыццявіць гэта. І вельмі удзячна яшчэ раз фэсту «Прадмова». Яшчэ раз выбачаюсь за то, што вам прыйшлося пачакаць мяне. Вось, я думаю, што мы ўклаліся ў час. Якраз уклаліся, хоць ты і спазнілась, мы якраз добра уклаліся. І калегі, да кнігі таксама часта дадаюцца паштоўкі, таксама даніна памяці, і фатографу, які заўчасна загінуў. Вельмі прыгожыя, якасныя паштоўкі, які можна пасылаць, і якіх такі секрет стараверскі хаваецца, які можа не кожны расчытаць. Да? Ну, добра, дзякуй. Дзякуй вам вялікі.
Шановные коллеги, мы протягиваем наш фольклорный блок, протягиваем презентации монографии Ольги Лобачевской «Аброки, абыдённікі і жаночыя ритуальные практики». Запрашаю сюды Ольгу и модераторку Касю Вашчынскую. Будь ласка. Добрый день, шановные господарства. Я Катарzyna Waszczyńska i mnie wielmi przyjemne, że ja mam honor wieść tę rozmowę z cudowną i niezwyczajną doświadczycą Olgą Łobaczewską, jaka nie jeden rok cieszy nas swoimi książkami i jaka pracuje już szmatgonna, tak скажем, шмат гадоў у галіне беларускай культуры, традыцыйнай беларускай культуры. Я хочу паразмаўляць з Ольгай о кніжцы, якую вы бачыце тут у прэзентацыі, але гляньце, калі ласка, тут ёсць такая памылка, з'явілася у даче гэтай кніжкі. Яна, гэта жартоўная памылка, але яна паказвае, што тэма, якую цікавіцца Ольга, яна не толькі з мінулага, яна сёння, яна на будучыню. А што так можа атрымацца, зараз паразмаўляем з нашай аўтаркай. Спадарыня Ольга, скажыце, калі ласка, бо тыя словы «аброк», «абыдзённік», яны, можа, не ўсім вядомыя, што яны абазначаюць, і ці гэта беларускае слова? Добре, дякую за питання. Але спочатку я би хотіла всіх привітати, хто прийшов сьогодні познайомитися з книгою. И, конечно, у перших словах хочу виказати велику подягу видавцю Роману Цимберову, який тут присутнічає і мене не чує. Ось, тому що, справді, не було б цієї книги, коли б, ну, вот, не така підтримка моцна з боку нашого незалежного видавця. Значить, в назву книги вынесено слово «аброк», «абыдённик». И далеко не все люди ведают, что это такое. Ну, может, аброк яшчэ так больш знаёмае слово, а абыдённик амаль не сустракаецца у такой паточнай нашай мове. Вось. Але другая назва жаночай ритуальнай практыкі, яна тлумачыць сэнс гэтых словаў. Аброк и абыдённик – это, по сутнасці, две формы, две з'явы вялікай аброчнай традыцыі, якая ўласціва беларусам. Аброк у кнізе разглядаецца этымалогія этой назвы, как бы тое, што мне ўдалося зразумець самой. Аброк можна растлумачыць по-рознаму. Это рэч, это прадмет нейкі, які ахвяруецца чалавекам, які з паўсядзённасці, штодзённасці ператвараецца ў з'яву, ну, нейкую сакральную, які ахвяруецца вышэйшым сілам, Богу. Аброк – это і такая інтэнцыя, якую чалавек сам сябе задае у сваіх адносінах з метафізічнымі сіламі. Дзеля таго, каб, ну, как бы сваё жыццё у пэўныя такія крызісныя моманты, складаныя моманты, якія ёсць у жыцці кожнага чалавека, направіць у іншае русло, даць ему іншае такое цячэнне. Аброк – это сродак коммуникации, можно сказать так. То есть это то, что дозволяет человеку коммуниковать с небачными силами, с вышэйшими силами, с Богом, с божскими некими такими проявами, сподеваться на допомогу, шукать этой допомоги и усталёвывать вот эту сувязь.
Аброк можна перакласці яшчэ як дар, падарунак, клятва. І синонімічныя такія блізкія да гэтага слова это аброчня, значит, аброчна, жертва. Гэта тое, што вядзе нас вельмі глыбока, заглыбляе нас у гісторыю культуры і чалавечай цывілізацыі. Тое, што дазваляет нам зразумець вот эти стасункі чалавека со светом сакральнага, з тым, што заўсёды было ва ўсе часы, але мяняліся толькі формы. І моя кніга пра тое, якія формы захаваліся ў беларусах у матэрыяльным выглядзе, у разуменні, што такое аброк. Жанчыны кажуць абракацца, абракнулася, трэба абракнуцца, зрабіла аброк, павесіла аброк. То есть шмат вот таких розных выразаў, якія можна знайсці. І я хацела бы вам уже зачитаць запіс, якую зрабіла моя калега Алена Боганева, якая займаецца народнай бібліяй, якая нам тлумачыць, як глубоко в культуре вот этот наш аброк, ён знаходзіцца. И она записала слова такие, значит, ну, как бы это самое, такое оповедание. Дай давали смоку, дай щедрую, дай вибачайте. Дай давали смоку, дай щодень оброку, дай щодень оброку, да по человеку. Да по человеку. То есть оброк, які давали смоку, это чалавечая ахвяра. Вось. Але гэтая традыцыя дажыла до нашага часу, зразумела, уже в іншых формах. Слово «абыдзённік», можа, трохі пазней я распавяду пра гэта. Это таксама аброчная традыцыя, але калі аброк выконваўся пераважна індывідуальна чалавекам у асабістыя крызісныя моманты яго жыцця, Калі ласка, калі можаце, крышеньку цішэй, таму што перамешае гэта нашай госці распавядаць. Калі ласка, вялікі вам дзякуй. Калі аброк – это індывідуальная, асабістая, лічнасная такая форма узаемасвязі чалавека з сакральным, то абыдзённік – это форма хутчэй калектыўная, форма, якую выпрацаваў калектыў, грамада, соцыум дзеля таго, каб усталёўваць тыя ж самыя сувязі, усталёўваць сувязі з божскім пачаткам, каб нейкім чынам змяніць цячэнне сапсаванай рэчаіснасці жыцця, каб наладзіць нейкую вот эти стасункі і змяніць вот это жыццё. Вялікі дзякуй, ужо ведаем, што гэта такое аброк, абыдзённік, і ці гэта ёсць беларускае слово. Я хочу з гэтым звязаць такое пытанне, бо ў вашай кніжцы стоіць такая тэзіс, што гэта сама такая глубокая традыцыя і каштоўнасць беларускай культуры, што для вас гэта элемент, самы характэрны элемент беларускай культуры. Можаце нам раскрыць, чаму вы так думаеце аб гэтым? Калі я пачала гэтым цікавіцца, спачатку была, я гісторык штукі, можна так сказаць, мастацтвазнаўца па адукацыі, па ўспрыманню света, таго, што я бачу вакол сябе. Яшчэ на пачатку сваіх першых экспедыцый, это было вельмі давно, я заўважыла, што адметнасцю беларускага культурнага ландшафта з'яўляюцца крыжы.
І ми бачимо крыжы на перакрыжаваннях дарог, на ростанях, на пачатку, ў канцы вёсцы. У той час, калі я пачынала толькі ездзіць, гэтых крыжоў было не так яшчэ шмат, але дзесьці ў лесе, ў ціхам такім месцы, тое, што ў беларусаў яшчэ называецца проща, святое месца нейкае, пры крыніцы, можна было бачыць крыжы, якія былі цалкам значит, пакрытыя вось тканінамі. І гэта ўражвала візуальна, але это ставіла пытанне, а што это такое, чаму на такіх месцах такая колькасць гэтых тканін. Вось. Паступова вот сабраўся вялізны матэрыял, такі візуальны ў першую чаргу, але і паўстала пытанне, а што это за практыка, калі на гэтыя крыжы прыносяць тканіны, і высветлілася, што это выключна жаночая традыцыя, жаночая практыка. І я стала збіраць і наратыўны матэрыял. І вось такім чынам аказалася, што не толькі вот эта візуальная традыцыя в нашым культурным ландшафце беларускім, але і ў свядомасці людзей, у свядомасці жанчын это прысутнічае. І калі ты едзеш кудысьці па замежжы, там перасякаеш, напрыклад, тую же этнаграфічную мяжу Беларусі, там на Падляш'і, напрыклад, на ўсход, або на Украіне праз Ровеншчыну, там Валынь, уже далей на поўдзень, або там на ўсход, значит, в России, ты разумеешь, что змяняецца этот ландшафт. Мы не бачым такой колькасці крыжоў. Таксама, як, напрыклад, у вёсках, у хатах мы уже не будем бачыць, напрыклад, тыя же абразы, пакрытыя ручнікамі, што таксама беларуская традыцыя. І сапраўды традыцыя такая, якую можна сказаць, адной з грунтоўных такіх традыцый, асноватворчых традыцый беларускай культуры, традыцыйнай народнай культуры. То есть тое, што мы бачым, крыжы, вось гэтую колькасць тканін на крыжах, это спосаб выказвання людзей, у першую чаргу жанчын, а сваім светаўспрыманні, першае, значит, спосаб выказвання падзякі або надзеі чалавека на паспяховыя такія стасункі з боскімі сіламі. І гэта наша адметнасць. Я буду рада, калі вот эта моя кніга з вялікай колькасцю фотаздымкаў, якія былі туды проста ўпіханы і дызайнерам, і верстальшчыцы, якая працавала над этой кнігай. Вось. Все ж таки яны вот, дазволяць зразумець, што это адна з шматлікіх адметнасцей беларусаў, якую беларусы захавалі. І гэта вельмі важна. І яшчэ важна тое, што эта традыцыя, в кніге паказана, што яна фіксуецца, прынамсі, з сярэдзіны 19 стагоддзя дакументальна. На фотаздымках, в апісаніях таксама, таму ўключаны яшчэ і архіўныя матэрыялы. Вось. І мы маем справу, как доследчик, что это задокументовано на працягу амаль полутора стагоддзяў гадоў, але калі разважаць далей, як фенаменальнай з'явы культуры, мы маем такое паглыбленне ў часе, такую заглыбленасць, і той же Смок, які міфалагічны, які калісьці жыў на Беларусі, напэўна. Вось. Ён таксама звязаны, ёсць вот эта сувязь с аброкам, с этой ахвярай, тое, што прыносіцца ў ахвяру.
Вы пишаце, што гэта традыцыя яна захавалася на беларускіх вёсках, але ці яна мае сённяшнія праявы? Ці яна яшчэ сёння можна яе пабачыць? А калі так, дзе? Як і любая такая сакральная камунікацыя, яна нам, ну, как бы она невідавочная, яна схаваная, і людзі, якія как бы прыносяць, жанчыны, якія прыносяць свае аброкі, яны імкнуцца это зрабіць, ну, не пры людзях, не ў такі час. І мы, напрыклад, назіралі, калі здымалі фільм пра адну з такіх форм аброчнай традыцыі, так званыя каменныя дзевачкі на нашым усходнім Палес'і, што гэта было вельмі рана, яшчэ да ўзыходу сонца. Жанчыны прыйшлі са сваімі аброкамі, а аброк часцей за ўсё маецца на ўвазе, это невялічкі такі фартушок, спецыяльна пашыты або проста выразаны з тканіны сёння, з любой тканіны, якая ёсць. Раней, конечно, это была тканіна, палатно. І самая старая калекцыя, якую мы маем, музейная, такія артефакты уже, якія сведчаць пра глубіну этой традыцыі. Это коллекция у Краковским этнографичном музее, собранная Станиславом Черхом, польским этнографом, в 1893 году. Літаральна там пару тыдняў таму я атрымала в руках гэтыя фартушкі і была здзіўлена, я іх да гэтага бачыла только на фотаздымках, што яны маленькія, што это вот такія просто невялічкія кавалачкі тканіны, якую жанчына адрэзала ад сваёй наміткі старой, якую адрезана ад ручніка. І яна это ахвяруе вось там на крыж або іншае там святое месца. І гэтая традыцыя існуе па сёння, і жанчыны пра гэта кажуць, яны не хаваюць. Это калі пытаешься, а вот распавядзіце, вы рабілі аброк, абракаліся, як это абракацца? Яны кажуць, ну, звычайна такая формула, захварэла, абраклася і это самае, і адужала. Прычыны абракання вельмі розныя, але яны тычацца якраз жыцця чалавека, сям'і жанчыны, яе адказнасці за дзяцей, за родных, за блізкіх. Это калі мы маем, калі кажам пра аброк. І то есть это звычайная практыка, ну, якая пераважна сёння існуе ў пакаленні жанчын старэйшага ўзросту. Таму што ў кнізе я разглядаю, ну, ёсць такі раздзел, называецца «Модус жаночай культуры» у беларускай традыцыі, да? І сапраўды жанчына была адказная за пэўныя сферы вось, у жыцці, у культуре. Жанчына адказвала за дзяцей, за сувязь з вышэйшымі сіламі, з Богам. Жанчына адказвала за сувязь з продкамі-дзядамі. І гэтая камунікацыя якраз і адбываецца у вот этих формах аброчных, аброка. І, па сутнасці, тры формы аброка, якія, ну, вот я разглядаю, это аброк індывідуальны, які тычыцца сям'і, праблем нейкіх сям'і. Адна з такіх праблем – это бясплоднасць жанчыны, вельмі важная, калі няма дзяцей. І вось гэта таксама сувязь з продкамі, калі такія фартушкі нясуць на могілкі, у пэўныя там дні вызначаныя, прыносяць. Это таксама па сутнасці ахвяра, это па сутнасці дар продкаў і магчымасць усталяваць вот эту камунікацыю, каб дзяды, продкі дапамагалі, спрыялі жывым. І гэта вось яшчэ трэцяя форма аброка, вот это абыдзённік, пра які яшчэ б можна было шмат чаго распавесці.
Zaraz może pra abadzionnik, ale ja хочу добра зразумець. Гэта ёсць практыка, жаночая практыка. Там мужчын няма у ніякім моменце, не wiem, гэтай традыцыі. Да, мужчины там не присутнічають, нехай не кривдяться ті, хто тут присутний. Значить, традиція виключно жіноча. І в огулі є такі жіночі сфери у нашій культурі. І, наприклад, полівіки, хто, етнографи, хто працював у вёсках, завсёды ведають, що ми бачимо куфар в хаті і ведаємо, що в этом куфрі обов'язково буде нешта каштовне для нас, ручники, там, сорочки, там, што яшчэ. Але калі жанчына гаспадыня няма ў хаце, мужчына, гаспадар, ніколі не адчыне гэты куфар, нават тады, калі ён ведае, дзе знаходзіцца ключ ад этого куфра. Вось. І у традыцыі аброкаў прымаюць удзел толькі жанчыны. То есть это сфера рытуалу, сфера сакральнага, яна вызначана як сфера жаночая. І жанчына паступова ўключаецца ў гэтыя, как бы набірае гэтыя веды, набірае гэты вопыт. Калі спачатку яна у традыцыйнай культуры адказвае толькі за дзяцей, потым за сваю сям'ю, то у пэўным узросце, калі яна ўжо пераходзіць у стан, бабулі, стан такі, скажем, калі выходзіць там з фертильнага ўзросту эта жанчына, яна пачынае адказваць уже за сувязь і з продкамі, і з дзятамі, ввогуле з іншасветам. І гэтыя сувязі становяцца, это яе адказнасць. І таму, пераважна все ж таки пра аброчную практыку распавядаюць жанчыны уже такого сталого возраста. Хаця і маладыя жанчыны, да, кажуць, што да, вот захварэла, там прынесла аброк і... My кажам пра традыцыйную культуру і практыкі, якія захаваныя ў вёсках. Але я прачытала у вас у кніжцы такую цікавую інфармацыю, што атрымалася так, што можна было паглядзець тыя практыкі, той рытуал таксама ў горадзе. Можаце нам распавесці, як гэта здарылася? Бо там в узрослым выглядзе жанчын не было. Акрамя вас, мне здаецца, што вы там дапамаглі ў гэтым. Раскрыйце нам тую таямніцу. Ведаеце, конечно, меня цікавіла, я займаюсь такими больш, как бы и материальными предметами, меня цікавіла тканіна, виды вот аброков, якія прыносят. Это может быть, як уже сказала, полотно, кавалачек полотна, может быть пояс, але это таксама грошы, это таксама кавалак яблык, хлеб, і на фотаздымках можна это бачыць. То есть это любы прадмет, які чалавек ахвяруе, які ён как бы дае, каб усталяваць вот эту сувязь. Калі тычыцца гарадской традыцыі, я гэтым не займалася, я лічу, што это тэма для маладых антропологов культуры, якія могуць гэтым далей как бы ее развивать. Конечно, калі мы прыходзім у царкву, мы бачым на абразах кавалкі палатна, мы бачым пацыркі, каралі, крыжыкі, персцёнкі ахвяраваныя, пакінутыя на абразах. Это таксама форма аброка, это таксама ахвяра, это падарунак. І тое, што заўсёды чалавек павінен зрабіць, каб вот, спадзявацца на боскую дапамогу. І ў сваёй штодзённай практыкі мы таксама выкарыстоўваем эту форму, да, можна сказаць, аброка. Калі нам што-небудзь зрабілі, то мы павінны абавязкова аддзячыць. Ты мне, я цябе. Это неухільна працуе ў нашым жыцці, і мы не усведамляем нават, што мы таксама выконваем вот эту вось такую найстаражытнейшую традыцыю, якую выпрацавала чалавецтва. Формы змяняюцца, і калі раней жанчыны прыносілі
палатно свайго вырабу, то сёння мы бачым стужкі, сёння мы бачым хусткі, які засталіся пасля жанчын, пасля іх зыходу з жыцця, і яны ўжо сёння не патрэбныя. Фартухі таксама, які па жанчынах застаюцца, або жанчыны самі нясуць, это ведаюць, што яны ўжо не будуць патрэбныя. Вось. І нават это проста кветкі, штучныя кветкі, якія прыносяць таксама і упрыгожваюць крыжы. То есть змяняецца форма, але не змяняецца сэнс вось гэтай традыцыі. No dobra, wtedy może porozmawiajmy kryszeńku про tę rytualną tkaninę abydзённік. Абыдзённік, в слове абыдзённік абдзень, аб адзін дзень. І калі пытаешься, а што такое абыдзённік? Это зрабіць аб адзін дзень. Што значыць? Гэта тканіна, якую рабілі у рытуальных умовах абавязкова ад пачатку, ад усхода сонца да захода, або часам наадварот это было. І рабілі это калектыўна, жанчыны збіраліся і рабілі это ад самага пачатку, то есть ад прадзення ніці у полным такім цыклу гэтай абыдзённай традыцыі трэба было прынесці лён, кудзелю, зрабіць ніткі, аснаваць кросны, выткаць тканіну. Часам нават выбелівалі, адбелівалі гэтую тканіну, тое, што сустракаецца в аповедах, і нават вышывалі. Але рабілі такія палосачкі на гэтай тканіне. То есть рабілі звычайны ручнік, форму такой намёткі, якую потым здымалі з крыжа, і таксама да ўзыходу сонца ці наадварот трэба было абкружыць вёску, павесіць на крыж, або нават закапывалі пад крыжом. Трэба ці было занесці ў царкву, павесіць у царкве, ці нават абкружыць царкву гэтай тканінай. І, напрыклад, беларускі такі этнограф Грінблад, он пасля вайны у Кажан-гарадку, это Лунінецкі раён, у царкве бачыў на свае вочы такі абыдзённы ручнік, тканіну такую, якая, відаць, была сшыта з кавалка все ж таки 40 метраў даўжыні, якая была зроблена на вайну жанчынамі. І вось гэты рытуал выканання абыдзённіка ужываўся толькі ў самыя такія крытычныя моманты. Эпідэмія, калі паміралі дзеці ў вёсцы, эпізаоція, калі пошасць надыходзіла і падала жывёла, калі была вайна, і яшчэ нейкія такія здарэння, якія не падуласныя былі чалавеку, але калектыў збіраўся і намагаўся как бы пераадолець эту сітуацыю бяды, крызісу, і дзеля гэтага выкарыстоўвалася вот эта тэхналогія вырабу новай тканіны. Новая тканіна ад пачатку і до канца, каб пераструктураваць свет, які разладзіўся, які сапсаваўся, зрабіць так, як было ад пачатку света. І тут мы бачым такую глыбіну міфалагічнай свядомасці, што тут просто захоплівае дух, калі ты читаеш эти тэксты. У вас такая будет магчымасць, у кніжцы шмат тэкстаў размеркаваныя па прычынах, калі выраблялі абыдзённік. І тут трэба сказаць, што вельмі шмат рабілі абыдзённікаў вайну. І калі пачалі мы збіраць матэрыял, і не толькі я, мои калегі, тут вот шановны Владимир Лобач прысутнічае у полацкіх зборніках, вельмі шмат гэтых матэрыялаў, я выкарыстала часткова таксама гэтыя матэрыялы. Вось, калі рабілі менавіта вайну, амаль у кожнай вёсцы. То есть тое, што нам здавалось такой глыбіні даўніны, старажытнасці,
аказалася запатрабаваным і дзейсным рытуалам падчас вайны. Але самы фенаменальны прыклад, які і на гэтым заканчиваецца моя кніга, это выраб абыдзённіка 28 сакавіка 2000 года в Мінску. Дзяўчаты студэнцкага этнаграфічнага таварыства праз Facebook кинули клич: давайте збяромся ткаць абыдзённік. Ну, до этой войны были, конечно, падрыхтаваныя, потому что и веды традыцыйнай культуры в студэнцкам этнаграфічным таварыстве, і веды тэхналогіі ткацтва, якімі займаюцца яны. І вот это адчуванне, што ну, нельга нічога змяніць. Сапраўды, вот мы в роспачы все былі на пачатку, да, там, калі пачалася этот ковід, эпідэмія, што рабіць, як змяніць эту сітуацыю. І дзяўчаты выткалі за один дзень, сапраўды сабраліся ў майстэрню у Натальі Ермаленскай і выткалі гэты ручнік. Ну і такое цікавае таксама пытанне паўстала, што рабіць з этим ручніком, да? Ну, где-то на крыше его прымацаваць, або ў царкву занесці, а святары могуць не зразумець этой ситуации. То есть, что у вялікім мегаполісе рабіць вот с этой міфалагічнай рэчью, такой абыдзённікам. І яны завезлі яго у музей валунов ва ўруч'і, у нас такі ёсць. І там ёсць такі знакаміты камень дзед, ну, які па такому па паданню, па легенде, што ён стаяў на проще, он стаяў на свяцілішчы такім мінскім, на Свіслычы, был туды перавезены. І яны аб'ехалі на машыне, выпраставшы гэтай ну, эту тканіну за вакно, аб'ехалі вакол Мінска па кальцевой дарозе і, прыехаўшы у Уруч'е, павязалі уже ў Цемры, это было, павязалі гэты абыдзённік, ручнік на гэты камень. Правда, хтосьці яго скраў на наступны дзень, што нельга рабіць. Вось, дарэчы, вот эти тканіны і абыдзённікі, зразумела, іх, ну, как бы, это тое, што ўжо не належыць чалавеку. Але, напрыклад, абыдзённікі выкарыстоўвалі ў лекавых мэтах. Нават з 3 крыжоў аброчных трэба было зрэзаць кавалачкі тканіны, і гэта дапамагала лекаваць там хворае дзіця, напрыклад. Ну. My już wiemy, że to wielmi ciekawa prajawa życia, nie tylko dawniejszego życia i nie tylko u wioskach, że trzeba glądać u kniżku i poglądać stolki materiałów etnograficznych, opowiadał, tu szmat takich jest fragmentów rozmów, jakie wywieli ze swoimi rozmówcami i fotozdymką. Мне здаецца, што ўжо прыйшоў час, каб задаць пытанні ад вас, нашых слухачоў. Калі ласка, запрашаю, бо калі не, то я маю пытанні яшчэ. Калі ласка. Найперш хацелось бы шчыра сардэчна павіншаваць спадарню Ольгу з выхадам гэтай выдатнай кнігі, якая сталася падзеяй не толькі айчыннага, але і, мне здаецца, еўрапейскага народазнаўства. І ў свой час мяне вельмі ўразілі гэтыя абыдзённыя абрады, якія давялося запісваць, якраз абрады рытуалу часу вайны, часу акупацыі. І вось уразіла, як бы, па-першае, вера гэтых людзей у дзейснасць, як бы. Ну, якім чынам гэты малапісьменныя вясковыя жанчыны, да, там праз вот гэты ручнік могуць паўплываць на карныя аддзелы СС. Ну, вот, непамысл. І уразіла вось гэты такі моцны, непахісны, ментальны, культурны супраціў гэтай навалі, гэтай бядзе, які не быў там нейкім спарадычным, адзінкавым. Гэта ад Берасцейшчыны да Віцебшчыны, ад Гомельшчыны да Гарадзеншчыны, там праз Меншчыну, Магілёўшчыну. То бок вся краіна абсалютна. І вот я просто хацеў бы запытацца, ці можам мы разглядаць гэты экстрэмальны рытуал абсалютна фенаменальным памерах еўрапейскай культурнай традыцыі. Таму што, ну, я, можа быць, памыляюсь, но нічога падобнага
в інших окупованих країнах Європи я не сустракаў. Ну, ведаеце, што тычыцца ваеннага часу, мне невядомыя працы калег там замежных, якія бы там пра гэта згадывалі. На Украіне, вот, на Ровеншчыне, на Валыні этнографы записывалі пра абыдзённы рытуал, але больш все ж таки таксама не вайна, можа, я, правда, не ведаю всех работ, а вот хоць з выкліканнем дажджу, напрыклад, звязана, калі доўга не было дажджу. Такія матэрыялы сабраны. Вось. Мне падаецца, што мы можам прысябечыць это як сваю такую отметность, что это наша. То есть это у войну, калі мы пачалі збіраць это матэрыялы, но адкуль было вядома ввогуле пра абыдзённік. Это знакомитая статья 1905 года этнографа Зеленина «Абыдзённые там тканины, абыдзённые храмы». И где он, до речи, тады уже зазначил, что это белорусский звычай. Менавіта беларускія звычаі. Все матэрыялы, якія ён выкарыстаў, это беларуская этнаграфія канца 19 стагоддзя, пачатку 20 стагоддзя. І здавалася, все это уже мінулае, але калі мы пачалі в экспедыцыях збіраць і задаваць пытанні, ці ткалі абыдзённік вайну, я была просто уражана колькасцю этого матэрыяла. Амаль кожная вёска это рабіла. Значит, якія тут прычыны? Па-першае, захаванасць вот этой вот міфалагічнай свядомасці, захаванасць вот этих розных таких архаічных ритуальных практык. И, конечно, захаванасць ткацтва, потому что ткацтво было живой традыцыяй жанчын, рамяством у войну, якія ще, ну, как бы этот патриархальный лад жыцця, не гледзячы ни на які всякие социальные эксперименты, он захоўваўся. Таму вось такая традыцыя. Але былі выпадкі запісаныя этнографамі, і, дарэчы, вы, Владимир, записывали, здаецца, там 70-е годы, калі дажджу не было, жанчыны ткалі абыдзённік. Ольга Фадеева, этнограф, у нас записывала такія выпадкі. То есть вот праблема, нема дажджу, все там гіне, нема ураджаю, жанчыны збіраюцца, и хутенько там выткали этой ручник, повесили. Так что вот такая у нас богатая и незвычайная наша культура, незвычайная наша традиция. Добре, jeszcze pytanie. Тут я дам. Добрый день. Я Олена Кондратюк, я из Украины, этнограф. И я хотела бы додать то, что так, у нас так само ткали, и ткали подчас войны такие рушники. И еще была такая традиция, что вот ткали, коли была засуха, ткали, коли были пожары, коли не было урожаю, коли, ну, разные такие моменты ткали это полотно. И еще такой один момент, что у нас, коли вот ткали обыденное полотно, вот это за один день, то так само мужчины, они удельничали, але робили крыш. Того, що якби нам поясняли, що це має бути такий симбіоз і жіночий, і чоловічий, і мужчинський. Тому якби мужчини так само удельничали, а якби у своїй галині. Ось. І ще ми записували, я займаюся сімейною обрядністю, і так само шмат різного полотна присутнічала під час того, як діти не народжались, або ще щось здарилось у родині. Але так само шмат мої колежанки записували про ту саму традицію, про те, як це було, це всі мовчали, що це мала бути така, жінки мали певного узросту. Ось настільки це було цікаво, того, що до 80-х років, особливо коли Чорнобиль, здарилось це усе. І ось та зона Полесся, вона заховала найбільше у нас в Україні цієї традиції. Чим далі ніже сюди на південь, тим менш заховалося. Ось. І я думаю, що, може, у Білорусі не ведаю, як це було поширено. Так ось я хотіла запитати на конт мужчин.
Чи было такое, чи Алена, они не да. присутнічали? Алена, дякую за питання і удокладнення. Ну, справді, каб тут реабілітуватися трохи. Я пишу у книге, скажу, что, конечно, эта традиция абыдённіка, она была злучена з крыжам. І, звичайно, коли жінки ткали абыдённік, мужчини тим часом рабілі крыж, щоб висякали древа, рабілі крыж, крыж усталёвывался. І, до речі, з України є такий приклад, те саме, коли два крижі усталювали, каб не хворели люди, і, значить, не падала жывёла адначасова, рабілі гэта. Вось. Таму, сапраўды, это все ж таки у выніку атрымлівалася агульная калектыўная традыцыя, где абодве часткі соцыума вясковыя, яны паміж сабой злучаліся, і в абыходах вёскі уже з крыжом і з тканінай этой абыдзённай прымалі ўдзел не толькі жанчыны. Ну, там шмат матэрыялаў пра абыдзённік у кнізе, пра патрабаванне, да, якія жанчыны павінны збірацца, 9 вдов, там чистые девочки, кто несе там эту тканину и так далее. То есть так как материалы это у часе вот так вот растягнутые, мы бачим, як от наибольш архаичной модели вот такого этого ритуала, ну, что в войну уже могли просто собраться те, кто был. Но але все равно ткали жанчыны, а крыж, зразумела, рабілі мужчыны. А я з удзячнасцю выкарыстала матэрыялы і украінскіх этнографаў і Алены Боряк, і Васіновіча, і Нагарнюка, і іншых выкладчиков. Таму тут трохі шырэйшая эта традыцыя прадстаўлена. Вось. І матэрыялы такого даследчыка Стахова, які, да рэчы, займаўся вот, как бы, этими абыдзённымі формамі, такімі рытуалы і ў іншых краінах. У яго ёсць матэрыялы там з Нямеччыны. Ну, але это яшчэ, напэўна, уже кто-то можа зробіць больш шырокае такое даследаванне вось гэтай унікальнай традыцыі. Я вас віншую з виходом книжки, Ольга Олександровна, і у мене два питання. Перше, працягваючи ось тему реакції військової супольності на надзвичайне здарення, ці сустракалася вам, ну, от, коли рабілі абыдзённік як реакцію на Чорнобильську катастрофу? Ось, ну, наприклад, Зінаїда Яковлевна Мажейка записувала оголошення по Чорнобильському лісі, то бок ці вось у аспекті, які ви вивчаєте, неяк гэта адбілася. І яшчэ пытанне наконт аброку, ці гэта толькі просьба аб здароўі, ці, можа быць, яшчэ ў сферы любоўнай магіі вам сустракаліся звесткі, што вось дзяўчаты маладыя такім чынам спрабавалі паўплываць на свой лёс? Наконт Чернобыля нема у меня материалов, и, ну, я так думаю, что справа в том, что Чернобыль, он разбурил и всю социальную структуру. Вёски были выселены, переселенные люди, вось, и еще вот в моим там Минском микрорайоне я сустракала еще после Чернобыля этих бабуль, які там сидели на лавочках, зараз уже нема этих бабуль. Тому просто был разбуренный этот социум. Я так думаю, что не было такой магчымасці нават собраться, каб выткаць это ў гэтых вёсках. Вось, хотя, магчыма, я так абмінула гэтую тему. Что тычыцца значит, магии любовной, ну, тут таксама, тут не сустракалася таких материалов. Тем более, что это проблема молодых девчат, да? А все-таки обручная традиция – это уже практика женщин больше таких дорослых, женщин, які мають дітей, мають сім'ю, які вже, ну, как бы завершають свій життєвий шлях. Ось. Дівчата молоді іншими користалися сродками, які так само там є у традиційній культурі описані.
Вось. Ну, магчыма, хтосьці там ціхенька мог там повесить на вот эти наши крыжи свой фартушок и загадать. Апошне, Олесь Малінчук, хочу таксама павіншаваць з выхадам кнігі і падзякаваць за тую велізарную працу, якую Ольга Лабачэўская робіць для беларускай і еўрапейскай этнаграфіі, такіх непростых сёння умоў у Беларусі. Пытанне кароткае, пытанне, ці абудзённікі фіксаваліся вамі падчас калектывізацыі в заходняй Беларусі? А можа, маеце звесткі пра калектывізацыю той усходняй часткі, якая была 29-32 год? Что тычыцца заходняй частцы, то Беларусі, я вот памятаю, что записывали, что ткалі абудзённік, калі вайна пачалась, але вайны яшчэ не было. То есть ткалі ў 39-м годзе, то есть вот яшчэ нават наука здавалась, але это, відаць, уже пришли советы, уже як успрымалось як навала, як разбурэнне вот этого света, этого ладу жыцця. Вось. Ну, справа в тым, што суразмоўцы твои, яны не заўсёды могуць вызначыць, да? І сам ты уже не можаш вызначыць, калі тебя пытаюць, а калі это было, а уже цяжка называць дату. І у вёсцы таксама вельмі цяжка бывае удакладніць вот эту дату. Прасцей вот са здарэннямі ваеннымі, калі вайну ткалі, там уже можна неяк вызначыць, калі это было. А так, звычайна, это, да, ткалі, ну, вот там не было. Ну, можна там вызначыць, якого ўзросту была там. Часам распавядалі пра абудзённік, значит, тыя, хто бачыў это ў дзяцінстве, і это ўражвала. То есть, вот, дзяцей ўражвала вот эти, сама атмасфера, вот эти дзеянні, і это запаміналось на всё жыццё. І таму вот шмат такіх матэрыялаў сабрана. У калектывізацыю, ну, цяжка. Тут таксама они не суадносятся с конкретными какими-то социальными такими падзеями. Хутчэй, это вот эти вот такие какие-то вітальные причины, або причины экзистенциальные, да, нема дождю, хваробы, эпидемия, там, и так далее. И то есть это увесь час ты маеш справу з міфалагічным светом, міфалагічнай свядомасцю, якая вельмі моцная ў беларусах. І это проявляецца ў розных формах захавання традыцыйнай культуры, фальклоры, в спевах, у там, апавяданнях, ну і вот в этих вот жаночых ритуальных практыках, якія мы сёння сведкамі па сённяшні час. Калі мы прыязджаем асабліва на ўсходняе Палесье, знакамітыя тонежскія крыжы нашы, якія все завешаны гэтымі тканінамі, тыя ж камінныя дзевачкі, вось таксама на ўсходнім Палесье. У меншай ступені на ўсходзе Беларусі, на Магілёўшчыне, але таксама, ну, і там гэтая традыцыя. Wielki dziękuję, jak widno i można było poczuć, szmat jeszcze można rozmawiać про tę książkę. Wielki wam dziękuję, spaderni Wolga, za waszą pracę. Naprawdę to jest cudowna i taka niezwyczajna praca, jaka ja już maję 10 książek, mnie zdaje się, про białoruską kulturę. Czytajcie książki Wolgi Wołaczewskiej. Ta sioniesznia, про jaką my rozpowiadali, abrok, abydźionnik, żanocze rytualne praktyki. Cudowna książka z etnograficznym materiałem, jaki i u foto wyгляdzie, i u rozmowach. Jana naprawdę wielmi ciekawa dla usich, nie tylko dla antropologów, nie tylko dla etnografów. Wtedy czytajcie, szukajcie tę książkę. Spaderni Wolga, czekają następną. Ja chcę zadać pytanie, co wy dalej będziecie, потому что mnie zdaje się, że w waszej chacie jest cały tak szmat materiału, że można jeszcze tych książek napisać, wtedy czekają następną. Dziękuję wam. Добре, будемо працювати. Дякую всім, великий, Дякую хто так само. прийшов. Усім.
хто цікавіцца. Дякую всім. Може, кого тут нема, матеріали, кого я використала, это книги и записи, и частково там фотоздимки есть чужие, не мои. Вось. Але я буду щаслівая, калі, ну, сапраўды гэтая кніга дадасць да багацця нашай культуры яшчэ вот, ну, такія вельмі важныя рысы, і каб мы больш ведалі пра сябе і пра тое, на што мы здольныя, і на вот эту беларускую адметнасць, якая відавочная. Гэта вельмі важна. Дзякуй. Чытайmy беларускае. Дзякуй. Катажыне Вачынскай, калегі ўжо шмат гадоў. Дзякуй. Шановні гості фестивалю, ми працягваем. І у завяршэнне блока, прысвечанага традыцыйнай культуры, беларускія калыханкі ад Сержука Доўгушева.
Сябры, запрашаю всіх, і ми зараз будем знаёміцца з кніжкай «Калыханак», якая выйшла ў гэтым годзе, і я крыху распавяду і гісторыю стварэння гэтай кнігі, а таксама мы з вами паспяваем. Сёння будзе такая магчымасць на фестывалі «Прадмова» паспяваць таксама беларускія калыханкі. Насамрэч, тут на маім месцы павінна, мабыць, сядзець жанчына, таму што ў традыцыі спеву і агулам падаўжальніц беларускіх калыханак, те песні, якія спявалі дзіця ад нараджэння, як замову, каб дапамагчы дзіцяці заснуць, каб аберагчы яго ад нядобрых, злых духаў. І гэта заўсёды была маці. Гэта заўсёды была маці. Часам сустракаецца в традыцыі, што спявалі калыханкі старэйшая дачка ці бабуля. Таму у дзяцей заўсёды в традыцыі успамін пра такі пяшчотны голас маці, бабулі і так далей. У меня асноўнае пытанне сёння: вы все выспаліся? Я просто расскажу про гісторыю калыханак, адкуль у мяне пайшло. Што в першую чаргу для мяне гэта было супакаенне. І я зараз такую веду новую лінію гісторыі традыцыйных спеваў калыханак, што менавіта калыханкі могуць спяваць не толькі жанчыны, але і мужчыны. І у мяне такі прыклад, што калі ў нас жонка нарадзілася дачка, я заўсёды спяваю па сённяшні дзень калыханкі. Нават яна зараз сама просіць: «Тата, давай люлі-люлі», ці «Тата, давай баю-бай». І я пачаў спяваць. І в прынцыпе час такі, што я нават в інтэрнэце задавал пытанне: а ці спяваюць мужчыны калыханкі? І вялікая колькасць адказваюць так. І мне сапраўды вельмі цікава, што якія спяваюць калыханкі. Розныя прыклады. Хтосьці пісаў, што спяваюць песню «Простыя словы», там «Тры чарапахі». Але часам і сустракаецца всім вядомая калыханка «Доўгі дзень». Таму адразу гісторыя, што хацелася ўключыць у гэтую кніжку, гэтую калыханку, і на самым прыканцы. Кніжка выйшла ў 25-м годзе. Гэта моя супольнасць, арганізацыя, якая называецца «Этная традыцыя», таксама студыя «Маджэнта». І цікава студыя, якая проста ўжо які год робіць вось такія файныя малюнкі. І, канешне, на першай старонкі гэта коцік. Коцік – гэта як асноўны, як галоўны вобраз беларускіх калыханак. Ён бывае вельмі розны. І мы зараз будзем знаёміцца. Першы – гэта сапраўды коцік. Ён заўсёды сустракаецца добры, такі пяшчотны, лагодны і заўсёды ахоўвае дзіця. Наступны кот – гэта так, як я казаў, ахоўнік дома і сну. Лічылася, што калі ў хаце быў кот, заўсёды ён адганяў злых духаў. І само вось гэта вуркатанне катка, яно таксама спрыяла спакою, спрыяла вось супакаенню дзіцяці. А далей наш вобраз – гэта котка як вобраз бацькоўскага клопату. Лічылася, што маці магла заўсёды дамовіцца з коткай. Вось котка будзе, калі маці няма, ці маці занята, котка будзе дзесьці ляжаць побач, вуркатаць, супакойваць дзіця. І таксама ў песнях, калыханках спяваецца часта, што «Ідзі, котка, пакалышы маё дзіця», «Ідзі, супакой маё дзіця», штосьці там бегаеш, ці «Прыйдзі, прынесі піражок», там «Схадзі на рынок, купі паясок» і так далей. Ну і асноўныя яшчэ вобразы – гэта птушкі. Птушкі, гулі, пачынаецца калыханкі заўсёды са слоў «Люлі-люлі-люлі, прыляцелі гулі». Гулі – это голуби. Ну, таксама часам сустракаецца і пеўнік, бусел.
Ну, канешне, котка добрая сяброўка дзіцяці. То бок таксама котка магла пабавіцца з дзіцяці. Ёсць такія калыханкі, дзе кажуць, ты там уже все, котка, ідзі пагуляй, дзіцяці трэба спаць, все, так пакінь яго ў спакою. Вось. Ну і хочацца так сказаць, што сапраўды нашы калыханкі вельмі пяшчотныя, вельмі цёплыя, ніякіх ваўчкоў я там не сустракаў, которые укусяць за бачок. Дзесьці бывае, што узгадваюць з дзяцінстве, вось была ў них калыханка, прыйдзе серенькі ваўчок, укусіць за бачок. Я в сваіх экспедыцыях не знаходзіў гэтых калыханак такіх. Таму нашы калыханкі вельмі пяшчотныя, вельмі пра дабрыню, спакой, любоў і так далей. І вось гэта кніжка стала такім прыкладам, дзе можна, акрамя песень, вот розныя калыханкі, тут таксама пазначаны, з якіх яны рэгіёнаў, можна пазнаёміцца і з вобразамі калыханак. Гэта і каткі, і птушкі, і нават месячык, і сонца. І паслухаць альбом. Тут напрыканцы кнігі ёсць альбом, якія калыханкі тут ёсць, іх можна паслухаць ужывую праз QR-код. Мы разам супольна, ёсць такі праект «Воля», это Воля Демка, даследчыца традыцыйных беларускіх строяў, этнограф, таксама спявачка, гурт «Воля». Мы запісалі такі альбом, дзе можна пачуць, як гэтыя песні гучаць па-сучаснаму, уже маладымі галасамі. Таксама можна паслухаць і аўтэнтычныя спевы, як спяваюць гэтыя калыханкі бабулі. Таму эта кніжка можа стаць добрай калекцыяй для вас. Але каб мы проста з вами не размаўлялі, я не асабліва люблю размаўляць, расказваць. Тут все напісана ў гэтай кнізе прадмова, і тут все гэта можна пачытаць, паслухаць таксама калыханкі. Я за тое, каб нам з вами паспяваць. Да. Все гэтыя кніжкі, гэта ўжо не памятаю, якая па ліку кніжка, пачалося са спеўнікаў. Яшчэ ў Беларусі пачал выдаваць спеўнікі, там ёсць народныя, калядныя. Ну, зараз переключыўся на такі дзіцячы фармат. У нас вось выйшоў дзіцячы спеўнік, зараз калыханкі, і ўжо рыхтуецца наступная кніжка, это дзіцячыя забаўлянкі. Таму мы зараз раздадзім вам кніжкі, хто сядзіць, падыміце руку, хто гатовы паспяваць з намі. Можете нават бліжэй падыходзіць. Это добра. Давайте падыходзьце бліжэй, хто хоча з намі заспяваць. Якраз можна і пагартаць, пазнаёміцца з кніжкай. Таму што кніжкі пачынаюць дзейнічаць, калі яны маюць некую сваю функцыю сапраўды, каб людзі па гэтых кніжках спявалі і гучалі. Ну і вось, першая наша калыханка про катка, такі вось сумны каток, які вось нешта з ім здарылася. Я гэту калыханку сам запісаў у вёске Выдрыца, гэта Крупскі раён. І тут расказваецца, да, штосьці вось здарылася з гэтым катком, і мы будзем яго лікаваць. І зноў-такі, да, калыханка падзяляецца на две часткі. Спяваецца пра птушак і спяваецца пра катка. А мелодыя вельмі простая. Ну што, гатовы? Паспяваем разам. 10-я старонка. Люлі, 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 пайшоў коцік у гулі. Люлі, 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 пайшоў коцік у гулі, памарозіў лапкі, палез на палаткі. Стали ножки греться, негдя катку деться. Полез баён дали, дык боится пани. Полез баён выше, ды боится мышай. Ну вось як пачуваннем супакоіцца ваш такі унутраны дзіцёнак, так? Вось. Вельмі пяшчотная мелодыя, і часцей за ўсё яна паўтараецца весь час вельмі проста, нават калі вы ніколі в жыцці не спявалі, калыханкі пайшлі ад замоў, іх вельмі проста спяваць, прамаўляць. Давайте наступны варыянт. То бок калыханку можна было спяваць, пакуль дзіця не засне, пакуль вы самі не супакоіцесь, і тэкст дадаваўся, але мелодыя заставалася адна.
Давайте, другий вариант. Люли, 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 прилетели гули, стали сокотати, а что курам дати? Дайте курам гречки, каб нясли яе. І далі знову гэты варіант. Люлі, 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 пайшоў коцік у гулі, памарозіў лапкі, палез на палаткі, стали ножки греться. Полез баён далей, дык боится пани. Полез баён выше, дык боится мышей. Супер, можна себе похлопать. Ну тут розныя, кажу, калыханкі ёсць нават з Падляша, але я вам хочу прапанаваць зараз заспяваць калыханку вельмі прыгожая, не, мы пазней. Давайте баю-баю Нестерка. 36-я сторонка, ось тут такі персонажы. Гэту калыханку я пачуў ад нашай казачніцы. Вядомая казачніца Ларыса Рыжкова, яка, на жаль, сышла ў іншы свет, але ў яе быў гурток, які называўся «Калыханка». І калі я ще ў Мінску запрашаў яе на свае спеўныя сходы, яна прыязджала са сваімі гэтымі дзеткамі, і яны спявалі вельмі часта гэту калыханку. Таму мне асацыявалася гэта калыханка з гэтай казачніцай Ларысы Рыжковай. Вельмі простая калыханка. Зараз я вам наспяваю матыў, і мы будзем яе спяваць далей. Баю, баю, Нестерка, а на лето шестерка. Давайте разом. Баю, баю, Нестерка, а на лето шестерка. Так, і вельмі проста, да? Вот все калыханкі часта вось на матыў калыхання, такога вось, як замовае калыхання. Але вы можете спяваць іх вельмі і ціха, але гучней часам трэба было заспяваць, каб дзіця пачула тэкст дакладна, пра што тут. Ну што, паехалі спачатку. Баю, баю, Нестерка, а на лето шестерка. Баю, баю, Петрачок, а на лето 7 дочок. Баю, баю, малое, а на лето другое. Одно будет нянька, а другое лялька. Одно будем колыхать, а другое забавлять. Пойдите, мамка, у аусеть, і другое прынясець. Дзякуй. Ну вот сапраўды такая медытацыя, да можна ізноў паўтараць. І часам бывало такое, што ўжо словы сканчаліся, і маці прыдумляла: ой, пойду я в агарод. І можна таксама вам далей, вось вы ведаеце уже мелодыі, яна вас вельмі фіксуецца, да? Вось вы паспяваеце адну-две калыханкі, і яна будзе у вас весь час гучаць, і часам, да, калі сканчаюцца словы, хочацца там далей працягнуць, і можна свае словы імправізаваць. Моя улюблёная калыханка, сторонка 28, запісана у вёсцы Хатынічы, гурт Хатовічы. Вось такія бабулькі вельмі файна наспяваюць, і такая песня ўжо мае такі сюжэт цікавы, духоўнага кшталту. Тут мы еще, да, тут такі прыгожы мірскі замак намаляваны. Я вам наспяваю, но уже трошки складаней, але вельмі проста все равно. Давайте послухайте першы куплетик, я заспяваю першы радочек. Люли, люли,
люлі спать, а я буду колихать. А я буду колихать. Можем разом спробовать, несколько разов повторим и запомнится. Люли, люли, люли спать, а я буду колихать. И кожен раз. А я буду колихать. Зрозуміло? Запомнили? Давайте ще разок повторимо і почнемо спочатку. Люлі, люлі, люлі спать, а я буду колихать. А я буду колихать. І потім з цього рядка починаємо далі. А я буду колихать, Божа Маті помогать. А Божа Маті помогать. З того ж рядка. Божа Маті помогать, а Бог буде годовать. А Бог буде годовать. А Бог буде годовать, ангел буде охранять. Ангел буде охранять. Люли, люли, люли спать, а я буду колихать. А я буду колихать. Ось така піщотна колиханочка. Ну і ще одну. Сторонка 24. Саме вельми простая такая. А ти каток шери. 24. А ти каток шери, прийди повячерай, будеш у нас ночевать, малу Галю колыхать. Да, и тут можно было подставлять имя, кому вы менавіта спеваете, кому вы звертаетеся. Ну и ось на такі мотиви. І вона вже такої форми, что адрознивается, есть первый рядок, адрознивается, и другие адрозниваются. Две частки быть собой в этой колыханце. Давайте еще разок. А ты, каток шери, прийди повячерать, будешь у нас ночевать, малу Галю колыхать. Ой, не приду, я собачки боюся, я собачку навяжу, лусту хлеба положу. Давайте только вы. А ты, шери, иди повячерай, будешь у нас ночевать, малу Галю колыхать. Ой, не приду, я собачки боюся, я собачки навяжу, лусту хлеба положу. Дякую, дякую, дякую. Ну, я думаю, ще познайомимося сьогодні з таким прикладом. Це вже колиханка, яка переходить в такий формат забавлянок. Часом, ось кажу, наші песенки деляться. Колиханки, каб заколихати, супокоїть дитя, забавлянки, каб подзабавить. Але основна так само функція знайомить дитя со світом природи. Ось тут співається про тих,
жывёл, вось коткі, гулі, куры, якія жылі сярод, вось сярод людзей, сярод народа. І мне вельмі падабаецца, як зварот да дзіця: ай люлю, мой маленькі каралю. Старонка 56. І тут уже насамрэч ідзе такі дыялог вось паміж дзіцём і вось такая маленькая такая гісторыя. Ай люлю, мой маленькі каралю. Ай люлю, мой маленькі каралю. Давайте разом. Ай люлю, мой маленькі каралю. Ай люлю, мой маленькі каралю. Далей така быццам бы размова. Баба, а можа нам карову прадаць? І спяваем далей. В стадоле, на новым правозе. Ай люлю, мой маленькі каралю. Ай люлю, мой маленькі каралю. А можа тая карова худа? І худа, можа сене уда. Ай люлю, мой маленькі каралю. А можа дзед крычаць на цябе будзе? Не будзець, а я не баюся. Ай люлю, мой маленькі каралю. Ай люлю, мой маленькі каралю. Дякую, дякую. І максимально хотілося так само зафіксувати, донести слови і мову, гаворки, які характерні. Ось як там наспівала нам бабуля, так хотілося заховати. Ось каб гэта гаворка, каб гэта рэгіянальная асаблівасць калыханак, яна жыла далей. Таму што з часам сустракаецца, сапраўды, што ў спеўніках робіцца максімальна літаратурная мова, але мы тым самым выгубляем вось гэты каларыт, асаблівасць, адметнасць вось гэтых нашых гаворак. Таму ёсць тут і палескія калыханкі, і з розных куткоў Беларусі. Ну што, сябры, калі ёсць у вас пытанні, можна мне задаць, я таксама раскажу ці пра калыханкі, ці агулам пра сваю творчасць, ці пра наступныя прэзентацыі і так далей. Калі ёсць пытанні, кажыце. Я могу дать микрофончик вам. Атрымалася знайсці тэкст, не ведаеш матыў. І як вось спрабаваць спяваць? Вось тут уже складана. Часам, в залежнасці якога рэгіёна калыханка, часам гэта мелодыя фіксавалась дзесьці. То бок ёсць нейкі тэкст, калі ёсць уже звесткі, адкуль гэта калыханка, напрыклад, там Пружанскі раён, можна знайсці, пашукаць ужо падобныя запісы, дзе знаходзіліся, і часта рэгіянальна спявалася гэта калыханка вось на гэты матыў. То есть можна ўжо неяк супаставіць гэтыя словы. Але вось кажу, што мы зрабілі, каб было прасцей, ноты перадаюць толькі фіксавана, вось каб разумець мелодыю, ноты ёсць, але яны не перадаюць каларыстыку, яны не перадаюць вот эти все прыўкрасы, якія, напрыклад, заспявала жанчына. Таму мы максімальна хацелі перадаць, можна это все паслухаць на QR-кодах. Таксама можете звяртацца да мяне, у меня вельмі шмат архіваў наконт песен, наконт тых же калыханак. Магчыма, у меня ёсць такая калыханка, якая не вошла в кніжку, і я вам скіну мелодыю, і можна будзе спяваць. Вось. Таксама з іншымі песнямі. Так. А якое самае моцнае пачуцце вы як бы пражылі, калі спявалі? Можа быць, самі сабе, бо калі гэта на публіку, я думаю, што не можна так атрымаць нейкую такой духоўны досвід. Можа быць, сам на сам з сабой
І як це було, можна розказати? Для мяне такое вельмі моцнае ўражанне ад спеву. Я нават скажу, я таксама спяваў. Мы паехалі в экспедыцыю, і моя першая самая экспедыцыя, это был 2010 год, з Ірынай Мазюк. Мы паехалі і знайшлі бабулю, ей было 95 гадоў. Вёска, она жыла в такой хаце, просто з некай... І яна стала спяваць свае песні. Потым мы даведаліся, што да яе ніхто ніколі в жыцці не прыходзіл запісваць гэтыя песні. Яна пражыла до 95 гадоў. І вось гэта з ёй весь час было. Яна спявала, але да яе ніхто не заходзіл не запісваць. То бок гэта песні, і я упэўнены, шмат такіх песень, якія знікаюць. Вось просто быў такі носьбіт файны, яны зніклі. Вось чалавек сышоў, памёр, он нікому не перадал гэту традыцыю, гэта сышло. Але был такі вельмі моцны момант, я ехал в экспедыцыю, каб натхніцца фальклорам, таму што у меня толькі паўстаў мой першы гурт «Вурай». Мы пачалі браць народныя песні, іх апрацоўваць, все такое. І тут я хацеў пачуць, як дзейнічае голас на чалавека. Вось. І гэта жанчына пачынала спяваць, у такой вельмі хрипаты был голас ужо ад старасці. І вот все людзі, которые там былі, вось нейкім чынам пачалі адчуваць такой нават фізічны эфект. Калі вот ад голаса пачынае ісці па всему целу дрыжыкі. А са мной былі розныя людзі, там фотографы, которые в жыцці не былі в экспедыцыях, напрыклад, которые, ну, далекі, может быть, ад фальклора, але вот наколькі пачаў дзейнічаць голас, калі пачаліся дрыжыкі. Потым яна пачала спяваць наступную песню, і просто цякуць слёзы, і ты не можаш зразумець, чаму они цякуць. Вось, хаця ты тэкст не разумееш до конца. Она спявала па-палеску, ты до конца не разумееш тэкст, а слёзы просто цякуць. На нейкім такім глыбінным узроўні просто пачынала гэта дзейнічаць. Ну і агулам я потым далей сустракаў і разам нават спяваў. Самы моцны эфект ад спеву, калі я спяваў з такімі людзьмі. Я в Польшы такіх не знайшоў. Але менавіта в Беларусі, калі мы прыязджалі, былі такія бабулі, дзед, з которым мы там у яго ў гасцях заночылі, было 80 год, і мы з ім вось раніца, ён там супа наварыў нейкага, потом, ну давай ісці спяваць, пачынаем спяваць. Вось ты з імі спяваеш, і на нейкам узроўні у тебя просто вось все кіпіць, на нейкам узроўні дрыжыкі па целу, нейкам узроўні просто, ну, такое моцнае ўражанне, захапленне. Вось я як чакаю зноў такіх сустрэч, і каб адчуць гэты эфект. І я таму, кажу, падзяляю нават фальклорных спевакоў, ну, я кажу не пра гурты, а носьбітаў, там бабулі таксама, гэта артысткі, которые уже прайшлі дома культуры, которые просто, калі да них прыязджаеш, они пачынаюць спяваць, і вось так усміхацца, працаваць на публіку. І такія жанчыны космасу, которые будуць спяваць, вось просто глядзець в одну кропку, и ты будешь слухать, и тебе просто дзейнічае так, что твое тело просто дрыжыць. Праз цябе праходзіць гэты голас, і ён настолькі блізкі, вот я адчувал гэты эфект резонансу, калі спявае жанчына, она сидит трошки далей, але голас быццам бы у тебя под вухом. Наколькі моцна вось резануе, наколькі моцна вось гэта абертана дзейнічаюць на слых і все такое. Вось. Кажу, шмат гэта уже даследуецца, нават уплыў голаса на чалавека, на цела, але я кажу, самае такое моцнае ўражанне менавіта з тых часоў, з тых экспедыцый 2010 і так до 2020 года я еще ездил актыўна. Дякую за пытанне. Магчыма, ёсць яшчэ ў каго пытанне? А калі вы былі малым дзіцём, як вас калыхалі? Што вам спявалі? Вось беда, мне нічога не спявалі. Я таксама ніколі не чуў беларускай мовы, я жыў пад Воршай. Моя бабуля трошки на трасянцы размаўляла, але я ніколі не чуў калыханак. Мабыць, таксама это у мяне з'явілася, я не паспеў зафіксаваць нічога ад сваіх дзедоў, ад сваіх бабуль, таму я пачаў зараз актыўна гэта рабіць з беларускай культурай і агулам выдаваць там плыты аўтэнтычных выканаўцаў. А я не чуў. І в прынцыпе, мабыць, была нейкая, памятаю, што былі вось гэтыя, гуляліся пальчикамі, там гусі, там штосьці, там пальчики зажимали, потом еще штосьці. А калыханкі, ну, быў ваўчок, хутчэй за все, реально, может, у меня такая неприязнь до этих калыханок, якія больш с усходу на нас ідуць. Вось такой нейкі брутал был, потому что в наших калыханках таких брутальных сюжетов я не сустракаў. Мяне калыхалі пад
а ушки прилетели птушки, стали куковать и стали, ну, твое имя там, Оксанку звать и по кругу. Ось А, ну такое. супер. А з якого це району? Ивановский район. А Івановський, ну супер. Ну ось це такий, да, приклад, що завсюди починалося. Ці пішов котик, ці люлі-люлі, прилетіли кури, гусі, гулі і так далі. Ну, у Да. нас а ушки, як, ну, не люлі, ну, теж так цікаво. А, Дякую. так. Угу, дякую. А шмат, в основном это Полесье, потому что это больше за все захавалася, и можно было приехать. Полесье от заходнего, больше за все заходнее Полесье, а так само Гомельская, там Туровщина, Столинщина. Так, ну больше за все это так, это заходняя, Драгичинский, Ивановский район. А потом на Гомельщине, так само мы были недалеко от ось, Чернобылю, там так само километров 20, так само записывали. И в Лоевском, так, Лоевском были так само. Ось. А летом мне уразили экспедиции на полночь. Там ось зовсім інша традиція, але ось вельми цікаво було. Ну що, сябри, я думаю, на завершення ми з вами заспіваємо всім відому пісню. Саме, як би це не було складано, але це авторська вже колиханка «Довгий день». І я почав ось просто для ознакомлення співати своїй дочці цю колиханку, і вона її запомнила. Ось вона зараз починає напівати цю мелодію. Я думаю, вона ж, ну, зовсім не просто ця колиханка. Але, на жаль, не включили ми ще одну, яку я люблю співати, тому що мені сказали, що її будуть моцні проблеми з авторськими правами. Це, яку співає Данчик, вельми так само пригожа колиханка. Там, ну, ми заспіваємо «Довгий день». А пошня, 62. Вось гэту вельмі люблю, але в кніжку мы не включили. Спіць над лесам аблачынка, засыпай, моя дзяўчынка. Добрай ночи, засыпай, мой любы хлопчык. А мы спеваем з вами вядомую з дзяцінства «Доўгі дзень». Доўгі дзень, теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень, отползая у далеки. Збегли зайки усе в лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Покрысе на расе потухают зорки с плюшки, гульни все, каски все похованы под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины у гаражи. Ты так само каля мамы, тихо, тихенько ляжи. А я завсюди співаю каля тати. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами засынай. Вось гэта вядомае з майго дзяцінства таксама. Вось этот матыў, гэтыя словы. Дзякую всім шчыра, што паспявалі, што паслухалі. Так, гэту кніжку можна набыць за тым столікам. І запрашаю на наступныя прэзентацыі. 18 гадзін мы сёння прэзентуем дзіцячы спеўнік, якому спаўняецца 100 год у гэтым годзе. І ён будзе ў краме кнігарня «Букіністка». Дзякуй, спявайце і всім добрага такога дзіцячага сна. Дзякуй всім.
А мы працягваем нашу праграму. Вітайце, калі ласка, рэдкую госцю ў Варшаве Вольга Капеева, з якой будзе размаўляць герой сённяшняга дня Владислав Гарбацкі. Вітайце. Так, это табе у меня. Добрый день, коллеги. Рады вітаць. Я сапраўда ўжо сказалі, што Вольга Капеева рэдкая госця прадмовы. І таму такі гонар маю прэзентаваць. І у нас сёння две прэзентацыі з Вольгай, одна тут ёсць. І потым пазней мы скажам, будет еще прэзентацыя. Вольга падрыхтавала новую кнігу, гэтым разам для дзяцей. Мы дзіцячую анталогію, мы пра гэта таксама паговорым. У нас не так шмат часу, таму мы пачнем, Вольга. Так. Насамрэч, вось. Прывітанне. Дзякуй вялікі, што ты даехала. Вольгу, сапраўды, Вольгу Капееву можна часцей сустрэць на кніжных кірмашах нямецкамоўных, у Нямеччыне, в Австрыі, у Швейцарыі. І мне было заўсёды крыху крыўдна, што яна не то, што не даязджае до нас, не таму, што альбо не запрашаюць, ты пра гэта таксама раскажаш. Мы, мажліва, не ўсе сакрэты ведаем, мажліва, ты как раз выдаш і раскажаш, што цябе впершыню запрасілі на прадмову. Вось, таму мы пачнем. Выступ называецца «Функцыянаванне аўтаркі ў новых умовах», в умовах эміграцыі, выгнання, дыяспары. Мы будзем якраз гэтым таксама сёння вырашаць, бо цікава, як аўтары і аўтаркі самі вызначаюць гэта, якія стратэгіі знаходзяць, каб жыць, тварыць, пісаць далей. Мы ведаем цудоўна, што з беларускай мовай мы часта, нам гэта значна цяжэй рабіць, чым нашым калегам, якія працуюць на іншых мовах. Напрыклад, калегі па-расейску часта едуць, і проста па ўсім свеце існуе шмат катедраў русістыкі, і куды могуць проста інтэгравацца наш калегі расійскамоўныя. Беларускамоўных амаль такіх мажлівасцяў няма, правда? Вельмі абмежаваная, скажем так. І таму, але ты якраз адна зноў жа з тых рэдкіх, я так лічу, мажліва, меня паправіш і ты, і калегі, якая няхай не проста, але знайшла свой шлях в умовах выгнання эміграцыі, мажліва, не адразу, мы якраз пра гэта паговорым. І як ты гэта, што гэта за шлях, якія стратэгіі ты знайшла, каб заставацца беларускай пісьменніцай, паэткай, перакладніцай, феміністкай, лінгвісткай і мысляркай. Слово філозаф, можна сказаць, філозафка, альбо Вольга сама любіць слова мыслярка. І гэта таксама вельмі важна, калегі, насамрэч. Мы будзем вяртацца сёння да гэтага слова мыслярства, бо ты пішаш некаторыя эсэ такого філазофскага кшталту, беларусазнаўчы, беларусацэнтрычны, але вельмі часта не па-беларуску. І гэта вельмі важна такое пасланне на захадзе у гэты вельмі складаны час. Пра ўсё гэта, калегі, мы паговорым, і таксама будзем чытаць, будзе чытанка. Вельмі важна чытаць, бо некаторыя кнігі, якія вы бачыце, гэта ўжо кнігі рарытэтныя, альбо замарожаныя, якія не могуць трапіць і прадавацца з Беларусі, вось, напрыклад, тут, і якія выйшлі па-беларуску, але якія чытаюць нямецкамоўныя чытачкі, але беларусы і беларускі часта не маюць доступ. Мы пра ўсё гэта паговорым. І, канешне, калі ласка, у вас ёсць пытанні, калі ласка, адразу інтэгруйце, і мы будзем, каб не толькі мы з Вольгай вяшчалі. Прабачце, што шмат гаварыў, але такі невялічкі ўступ. Может, ты бліжэй сядь, тут так далёка мы сядзім. Вялікі дзякуй за запрашэнне. Сапраўды, але гэта неправда. Я ўжо была на прадмове ў Вільні. Вось, так што вельмі цешуся, што цяпер атрымалася даехаць да Варшавы, у якой я была, напэўна, апошні раз у 17-м годзе. У прадмове менскай ты не ўдзельнічала? Не, напэўна, не. Добра, тады пачнем от гэтых блок пытанняў, які я агучыла, я іх буду канкрэтызаваць. Так. Вот тая сітуацыя, якой апынулись і функцыянуюць беларускія творчыя пісьменнікі, пісьменніцы, увогуле беларусы, беларускі. Як ты гэта называеш? Таму што вельмі часта тут гэта, такая з паняткам вельмі часта много блатаніна. Многі кажуць, толькі з'ехалі, але ўжо не дыяспара. Гэта здзіўляе. Як ты называеш гэту з'яву, як ты апынулась у Нямецчыне, як ты это пісала бы? Дзякую. Я в 2019 годзе атрымала стыпендыю в Грацы
І калі я з'язджала, я не ведала, што я не вярнуся. Я ехала просто на год на літаратурную рэзідэнцыю. Вось, год прайшоў, пачаліся пратэсты, і я не змагла вярнуцца. І таму, вот, можна сказаць, з 19-го году я як, я не ведаю, конік скачу не ў траве з адной стыпендыі на іншую, з адной рэзідэнцыі на іншую, і за гэтыя 5 год гэта моя 8-я адрэса, напрыклад. І, канешне, гэта з аднаго боку это абсалютна літаратурнае жыццё, скажем так. Дагэтуль я працавала ва універсітэце у Менску і магла пісаць і займацца літаратурай, скажем так, больш фрагментарна. Летам, калі былі вакацыі і можна было падацца на нейкую рэзідэнцыю, паехаць і там спакойна папрацаваць. Калі нешта такое большых памераў, мы кажам. Таму што, в прынцыпе, як паэтцы можна пісаць паўсюль, і ў трамваі, і на лекцыі. Вось. Але, канешне, ўжо для такіх больш нейкіх сур'ёзных твораў, не кажу, што паэзія не сур'ёзны твор, але якія вымагаюць проста іншага падыходу, была мажлівасць тады працаваць толькі летам. Вось. І пасля 19-го года моя асабістая сітуацыя кардынальна змянілася, я перастала выкладаць, я перастала бачыцца з людзьмі, я жыву даволі такое аскетнае жыццё, самотніцы, і бачуся з людзьмі толькі калі выязджаю на выступы. Вось. І я мушу сказаць, што, канешне, літаратурнае жыццё, ці нават у нямецкай мове ёсць такое слово літаратур-бетріп, такая, нават не ведаю, як яе назваць, фабрыка. Альбо, бетріп — это даволі такое камерцыйнае слово, альбо нешта пра такое, як функцыянуе як завод, скажем так. І гэта сапраўды так, таму што як там все працуе, гэта вельмі сур'ёзная сфера, гэта прафесійная сфера. Ніхто ад вас не чакае, што вы бясплатна будзеце чытаць, таму што гэта адзін з момантаў, як вы, як творца, можаце зарабляць грошы. Вось. І, напрыклад, мне пашчасціла, я знайшла выдавецтва, пакуль была в Грацы, гэта аўстрыйскае выдавецтва «Дрошель». І яно маленькае таксама, незалежнае. В Австрыі сядзіць, зноў жа для нямецкамоўнай сферы гэта таксама ёсць там такі падзел, таму што ёсць Швайцарыя, ёсць Нямецчына, ёсць Аўстрыя. І, канешне, скажем так, паколькі Аўстрыя меншая краіна, все аўтары аўстрыйскія мараць патрапіць у вялікія нямецкія выдавецтвы. Вось, таму што там рынок, канешне ж, збольшага. Але ёсць і свае плюсы, калі ты знаходзішся ў аўстрыйскім выдавецтве, таму што тады для цябе адкрываецца таксама і Аўстрыя. Вось. І Дрошель пераклала, скажем, іхняя першая кніжка моя была «Camel Travel». Вось. І яна выйшла ў часы пандэміі. І нягледзячы на тое, што гэта былі часы пандэміі, я лічу, яна даволі удала прайшла там, таму што у мяне былі выступы, няхай і онлайн, альбо запрашалі в літаратурны дом, дзе не было гледачоў, яны рабілі, як это называецца, паказвалі праз онлайн, і таксама выходзілі рэцэнзіі, і я магу сказаць, што, канешне, нямецкамоўных рэцэнзій выйшла на Camel Travel значна больш, чым беларускай. Беларуска, напэўна, можа, 2 ці 3 было. І, канешне, Camel Travel ўжо выйшаў, калі я была па-за межамі, якраз в Грацы. Вось. Потым была «Самота», таксама Дрошель выдаў пераклад «Самоты», і яна таксама дагэтуль, я з ёй, мяне запрашаюць на чытанне. І гэта, в прынцыпе, асноўна, як аўтарка альбо аўтар зарабляе. Калі вы ў маленькім выдавецтве, то выдавецтва не можа вам даць шмат грошай, скажем так, ці заплаціць вам за тэкст, але гэта кампенсуецца тым, што вас запрашаюць потым на чытанне. І вы, скажем так, можете зарабляць на чытаннях. Але гэта зноў жа такая латарэя, таму што могуць не запрашаць, могуць сказаць, мы вас ужо ў мінулым годзе запрашалі, і там вялікая, таму што канкурэнцыя, вялікая ратацыя, літаратурныя дамы таксама не хочуць запрашаць аднаго і таго ж аўтарка ці аўтарку кожны год.
і для аўтарак это, канешне, праблема, таму што пытанне, а як тады нам зарабляць і жыць. Вось, так што ёсць таксама свае такія асаблівасці. Так вот, якраз пытанне добра, як жыць, заставацца пісьменніцай, паэткай, беларускамоўнай і зарабляць. Як ты пасля 20-го году, так, за такое пытанне, фінансава, але бок вельмі важны для літаратару, літаратарак? Я думаю, што гэта было магчымым, па-першае, таму што ў мяне былі стыпендыі. Мне не трэба было думаць, як мне плаціць за кватэру, і ці трэба мне ўладкоўвацца на працу, да, і як мне зрабіць візу, каб мяне там пакінулі. Гэта плюс, але з іншага боку гэта заўсёды толькі на год было, напрыклад, калі мне ўдавалася знайсці стыпендыю на год, і, скажем так, ты год атрымаў, і ўжо пачынаеш думаць, а што ж мне рабіць на наступны год, да? Таму гэта такая вечная стрэсавая сітуацыя, таму што нейкага базісу ці такога дому ў мяне не было, і я вось гэтыя 5 год з усімі сваімі валізкамі і ўсім сваім дабром мусіла праз год ехаць на новую адрэсу. І гэта вымагае таксама пэўных, я не ведаю, іншых душэўных сілаў, таму што ты не можаш будаваць сацыяльныя сувязі, таму што ты ведаеш, праз год ты з'едзеш. І вось гэта такі, да, намадычны аспект. Ты вось пытаўся пра назву. Я спрабую працаваць з паняццем намады, таму што, канешне, эксіланты, выгнаннікі, уцекачы і ўсё такое, гэта словы, якія пабудаваныя ці спрадукаваныя з пункту гледжання дзяржавы. І для мяне, як лінгвісткі, важна, як словы паўстаюць, ці адкуль там растуць у іх ногі, да? Вось. І калі мы кажам пра эксілантаў, мы адразу думаем толькі пра тое, хто мы ёсць у адносіны да дзяржавы ці краіны, з якой мы паходзім. І гэта не заўсёды ёсць добра, таму што гэта пэўнае абмежаванне. Вось. З іншага боку, канешне, тэрмін намада, ён вельмі прыцягальны, але ён не беспраблемны таксама. І мне хочацца з аднаго боку працаваць з ім далей, і вось сапраўды зараз будзе выходзіць нямецкамоўная кніжка празаічных тэкстаў, эсэ, дзе я спрабую з гэтым тэрмінам папрацаваць таксама далей. Пры гэтым, як гэта сказаць, заўважаючы ці ведаючы, разумеючы і ягонае пэўнае абмежаванне. Да? Таму што, напрыклад, намадай быць цудоўна, калі ў цябе ёсць еўрапейскі пашпарт ці там еўразвязу, скажем так, да, грамадзяніна, грамадзянкі. А калі сіні пашпарт? Да, я не ведаю, можа сіні яшчэ нечы ёсць, можа французскі, не? Вось, таму, канешне, гэта такая ідэалізаваная рэч, але з іншага боку, зноў жа, мне здаецца, там ёсць шмат патэнцыялу, бо мы шмат у чым ужо усе і так намады. І гэта не толькі датычыцца таго, што мы перасоўваемся, гэта датычыцца таксама моваў, і большасць беларусаў цяпер, якія па-за межамі, яны функцыянуюць як мінімум у 2 мовах, а то і больш. І па ўсім свеце сітуацыя таксама ёсць вельмі шмат сем'яў, дзе там бацькі з розных групаў этнічных ці нацыянальных і карыстаюцца 2-3 мовамі, там, калі яшчэ двое бацькоў з розных краінаў жывуць у трэцяй, там дзіцё атрымліваецца, можа адразу ўжо на 3 мовах размаўляць. І гэта таксама такая намадычнасць у мове, метафарычна кажучы, альбо пра час, калі мы падумаем, у якім часе мы жывем, да, ну тут у Варшаве такі ж час, як і у Нямецчыне, альбо Швейцарыі, у Вільні -1 гадзіна, там у Менску -2 гадзіны, там +7, і ў нас зноў жа цяпер шмат родных, блізкіх, знаёмых, якія жывуць в іншых часавых вымярэннях, і мы таксама робімся такімі намадамі у часе, да, паралельна жывучы ці пераходзячы з гэтых штукаў. Я не кажу ўжо пра гендерныя асаблівасці, да, калі сёння людзі там маладога ці маладзейшага веку ўжо актыўна заяўляюць там, што яны не ён і не яна. Вось. І гэта таксама такі намадызм. Я адразу згадваю таксама маніфест Доны Харавей пра кіберфемінізм і кіборга.
Вось таксама хто цікавіцца, вельмі раю гэты тэкст пачытаць, он конечно не просты, але дае таксама шмат, прычым што тэкст напісаны там 70-е гады. І ты глядзіш і думаеш, ну так, сёння в прынцыпе гэта таксама актуальна. Оля, ты как раз уже закранула важное такое вымярэнне, про якое я хотел говорить. Ты уже как отказываешь на пытанне важное про моўнае твоё намадства. Ты моўная намадка, ты была, і гэта таксама ці дапамагае тебе гэта функцыянаваць в умовах эміграцыі. Ты уже і таксама ты раней была моўная намадка с ангельскай, шмат працавала, але при гэтым ты беларуская пісьменніца. Я хотел как коллеге сказать один цікавы аспект. Немецкая газета одна пишет про Вольгу и пишет немецкая письменница белорусского походження. Я с одного боку, это был комплимент, я вельмі был рады за Вольгу, але з іншага боку я был засмучены, что мы губляем беларускую письменніцу. Ясно, что, можливо, это помылка журналиста, ці он так успрымает, але вось, и ты как раз про это кажешь, про ты моўная намадка, ты працуеш з іншымі мовамі, ты разумееш, что да, по-беларуску тебя не зразумеют, альбо не будут читать. І ты апошнія гады актыўна працуеш уже акрамя ангельскай з нямецкай, пішаш па-ангельску, перакладаеш на нямецкую. Можа паговорить про твои адносіны з нямецкай, з новай мовай, ну не роднай, але не ведаю, якія адносіны, мажліва, уже і родны. Потым вернемся до беларускай, тому что в текстах Вольгі, як у прозе, так і в паэзіі, всюль адчуваецца твой роман з беларускай мовы. Які ён пачаўся, я потом, калі можна буду, нават зачытаю урывачак, які вельмі ўражвае, і меня вельмі кранае здаўна. І вось, хто не чытаў, тут якраз цікавы роман Вольгі Гапевы з беларускай мовай, калі ён пачаўся у Менску, в БССР, але нават у Бішкеку, у Фрунзе, город Фрунзе, там Вольга сутыкнулася з такімі сітуацыямі, якія паўплывалі. Але можа пока про нямецкую мову. Твои адносіны з нямецкай, як ты з ёй працуеш, як ты пачуваешся, і ці згодная з тым, што ты нямецкая пісьменніца беларускага паходжання? Гэта мяне дзівіць, канешне, але да, гэта таксама такія розныя маркетынгавыя хады, ці, як ты кажаш, хто там журналіст, дзеля чаго і напісалі, для каго, пра што і гэтак далей. Я пішу просто, што нарадзілася звычайна ў горадзе Менску, там Беларусь, і далей просто паэтка, пісьменніца без таму што гэта зразумела. І потым я пішу в канцы в біяграфіі, напрыклад, піша па-беларуску і па-нямецку. І мяне гэта задавальняе, таму што ну, гэта не... Канешне, я беларуская пісьменніца. Вось. З беларускім пашпартам. З беларускім пашпартам, так, сапраўды. Нават калі глядзець з гэтага пункту гледжання. Адносіны з мовай не ведаю. Ну, для мяне, як для лінгвісткі, канешне, гэта супер займальна, таму што я для сябе такі эксперымент, які стаўлю сама на сабе, і вось, як это называецца, і ўдзельніца гэтага эксперыменту, і тая, хто гэты эксперымент праводзіць, ладзіць. І мне цікава назіраць, як сапраўды працуе мой мозг, калі пераключаецца з адной мовы на іншую, як я пачынаю пісаць адзін радок па-беларуску, а потым ён далей не ідзе. Я яго перакладаю там на нямецкую, гляжу, што адбудзецца далей. Потым ён не ідзе далей па-нямецку, я перакладаю той, што напісала па-нямецку, на беларускую. І тады ўзнікае вельмі цікавае пытанне для мяне, з якім я таксама працую ці думаю, над якім апошнія некалькі гадоў, гэта праблема арыгіналу. Ці ёсць у такіх сітуацыях арыгінал? І тут я магу згадаць таксама прыклад Ханны Аренд, якая пісала таксама тэксты па-нямецку, потым пачала пісаць іх па-англійску, і потым мне трэба было гэты англійскі тэкст перакладаць на нямецкую. І яна сама гэта ўсё рабіла, і калі ёй раілі там в англійскай мове вось так не пішацца, ці так вось это, яна вельмі злавалася і казала, што ну не. І вот, мне здаецца, чалавек, калі ён пераходзіць, і яна ўжо такім усталым узросце, што было са мной, на іншую мову, то, канешне, хочаш не хочаш, ты ўжо твой багаж, твае валізкі беларускай мовы проста, ну вот, ты не можаш існаваць ужо ў іншай мове без гэтага багажа. Але мне здаецца, гэта робіць цікавым і абагачае таксама і нямецкую мову,
Вось. І мне падабаецца, як нямецкамоўны асяродак ставіцца да, скажем так, прышлых аўтарак і аўтарак, таму што ў іх вельмі шмат людзей, якія перайшлі на нямецкую мову, ці, скажем так, яны пішуць паралельна на сваёй мове і на нямецкай, і яны не ставяцца да гэтага як да нечага такога, што як вы можаце, да вы ніколі не вывучыце мову да такой ступені, каб на ёй пісаць, там, і гэтак далей, гэтак далей. Вось, таму што, мне здаецца, гэта сапраўды узбагачае мову. Канешне, таму што моя нямецкая, гэта, як я напісала ў сваім эсэ, што там з яе тырчаць нейкія там кавалачкі, штушкі беларускай мовы, але гэта прыгожа, гэта цікава. Вось. В іншы бок працую таксама цікава, таму што ёсць вершы напісаныя ўжо па-нямецку, і калі спадарня Валянціна Аксака рабіла са мной гутарку, яна папрасіла: Воля, дашліце, калі ласка, новыя вершы. Я так падумала, што па-беларуску напісаных новых вершаў у мяне вось на той момант не было, былі нямецкія. Я падумала, трэба перакласці. І калі я пачала перакладаць, я зразумела, што гэта не функцыянуе. Ну, ў сэнсе, што трэба яго пераствараць, гэты верш, трэба яго перапісваць, не толькі перакласці, але яго трэба перапісваць. І цяпер я раблю такі эксперымент, таму што быў час, напэўна, можа год, дзе я пісала вершы збольшага па-нямецку. А цяпер, вось пасля таго, як я зразумела, што пераклад не працуе, я вырашыла зрабіць і пачынаць пісаць паралельна. І таму вось раблю такі эксперымент, пішу па-беларуску, нямецку і англійску адразу. Гэтыя тэксты раблю. І цікава, таму што, канешне, я як аўтарка, не перакладчыца, я магу мяняць там шмат чаго. І для мяне гэта таксама паказвае, наколькі мова вымагае ад сябе сапраўды часам думаць у іншых катэгорыях. Я ўжо не кажу пра структуру, але вось менавіта нейкія канцэпты, нейкія словы, нейкія паняцці проста не так функцыянуюць. Калі самыя простыя прыклады браць, асацыятыўныя шэрагі, канешне, розныя таксама. Там адно паняцце, якое ў нас выклікае пэўны шэраг, у нямецкай мове гэты шэраг асацыяцыі выклікаць не абавязкова, што ён будзе. Вось. Таму мой просты адказ гэта займальна, але, канешне, часам я стамляюся. Ольга, может, проиллюструем твой уплыў на нямецкую мову і на нямецкамоўную вось гэту прастору, бо ты як не толькі пісьменніца, паэтка, але як мовазнаўца, мыслярка, як я сказал, вельмі важны гэта твой аспект. Як ты ўплываеш перакладах кніг па-нямецку, альбо, ведаеш, как в Австрии, я ведаю, калі мы з табой там сутыкнулись, бо ты валодала мовамі нямецкай ўжо тады, як ты паўплывала, я не кажу, што ты змяніла всю палітыку Австрыі наконт спрыяцця апісання беларусу, але кропкава ты моцна паўплывала, і в многіх інстытутах змянілі назву афіцыйна не вайс. Раскажы, калі ласка, пра гэта. Так, але гэта не толькі моя праца, гэта праца Уладзіка, таму што ён таксама быў у Грацы, і мы сутыкнуліся, гэта быў якраз 19-20 год, калі, значыць, в австрійскай прэсе пра нас пісалі як Вайс-Русіше і Вайс-Русланд. І гэта, канешне, і нават тлумачышы, нам журналісты казалі, што не, прабачце, вось ёсць стандарт, вот ёсць у нас правілы, і толькі так. Але, як я кажу, мова гэта жывы арганізм і палітычны феномен, з якім можна і варта працаваць. І таму вось цяпер ужо 26-25 год пішуць ужо беларусішы. Вось, так што я да таго, што можна. Швейцарцы все яшчэ трымаюцца Вайс-Русіш. Гэта наш наступны пункт. Будзем ім таксама пісаць. Так, самае цікавае, што нават калі самі немцы, вот Інго Пец, гэта нямецкі журналіст, ён жыве в Берліне, і ён піша для швейцарскай Neue Zürcher Zeitung. І вот летом акурат я, калі там была, разгортваю старонку і бачу там Вайс-Русланд і Інга. І я Інга пишу: Інга, як так? Что это такое? Он каже: Воля, ты не поверишь, я им писал, просил, казал. И все одно вот пакуль в Швейцарии это Вайс-Русіш.
але я працую. Іншы прыклад гэта вось пераклад самоты. Мне падалося, што было б файна пакінуць назву на беларускай мове, таму в нямецкім варыянце яна і называецца самота. Вось. І як падтытул ідзе там «Die Einsamkeit wohnt in Zimmer gegenüber», самота жыла, што пакойна супраць. Вось. І яна даволі добра працуе, і людзі вось заўсёды на чытаннях, яны, правда, кажуць немцы «замота», але окей, і так вось ты ім тлумачыш, што гэта такое, чаму, і вельмі прыемна бачыць, што яны цяпер кажуць гэта слова, яны яго ведаюць. Я заўсёды ім кажу, што это для мяне была такая спроба зрабіць падарунак нямецкай мове, каб у нямецкай мове былі не толькі Чарнобыль і імя аднаго чалавека, якога мы ўсе ведаем, а былі яшчэ нейкія прыгожыя словы кшталту самота. Дякую. Я рады, что все-таки ты не немецкая письменница белорусская, похожая белорусская письменница, поэтка. И тому я вот, коли можно вернуться до твоего роману с белорусской мовой, як он отбывается в умовах намадства, коли мы не кажем выгнання. И так само можешь вернуться крышечку до читания, как ты почитал эти. Ты можешь почитать, что ты там выбрал? 44. Коли просто якраз цікавий момент із книги «Camel Travel». Книга так само, да, электронная и аудиокниги. Есть аудиокнига, есть электронная книга, и вось Скарына Пресс так само будзе рабіць папяровае выданне в 26-м годзе. Да, таму што кніжкі, на жаль, в Беларусі і ўжо, напэўна, дзесьці ў макулатуры. Так. Таму, вось, калегі, таму я, калі можна, некаторыя ўрывкі, якія асабліва мяне ўражвалі, і тут раз гісторыя тут шмат, але у нас часу мала. Адзін урывачак, калі ты апынулася ў Кыргызстане, ў Кіргізіі тады. Аднаго разу, калі я выходзіла з пад'езду дома, дзе мы гасцявалі, мяне заціснулі ў кут мясцовыя хлопчыкі і распачалі допыт. Маўляў, адкуль я такая ўзялася? Я сказала, што з Беларусі, і яны запатрабавалі, каб у якасці доказу я сказала што-небудзь па-беларуску. Малалетнія разбойнікі выявіліся заўзятымі лінгвістамі. Я не разгубілася і пачала рэчытатывам расказваць ім песню з калыханкі. «Па крысе на расе патухаюць зоркі з плюшкі». Такі набор невядомых словаў іх відавочна ўразіў, бо больш яны да мяне не чапляліся. Сама я доўга не разумела, што такое гэтай чароўнай з плюшкі. Але ўжо тады была ўдзячная сваёй мове за тое, што яна выратавала мяне ад хуліганаў. І тут шмат таких падобных іншых гісторый, як мова сапраўды выратоўвае, ты Ольгу выратавала. Там ёсць твоя гісторыя, я не хочу все, как это слово модное, спойлерить. Там ёсць гісторыі першага кахання твои, как таксама, і там беларуская мова всплывае. Таму я вельмі запрашаю, хто яшчэ не чытал. Это просто асалода, і якраз роман Ольгі пачаўся якраз в БССР, и в Киргизии тогочасный, и он доўжыўся дасюль, твой роман. И вот у меня питание было, как тяжко, ты вот выбрала уже стратегию, по-немецку, по-ангельску пишешь, а наколькі мажліва по-беларуску писать, плюс ты сказала про намадства іншая, мова одно, и вот это гендерный аспект. Ці ёсць некая специфика вот авторка, да, функционирование авторки? Как ты думаешь, жанчынам, авторкам, ці цяжэй ім в умовах намадства, выгнання функцыянаваць? Ці калі гэта маргінальная, то это маргінальная прастора, ці ёсць некая спецыфіка, як ты лічыш? Ці гэта універсальна, тут няма якіх аспектаў? Складана. Не ведаю, ці будзе гэта адказам на твоё пытанне, но пакуль ты яго казаў, я чамусьці падумала пра эксіль і выгнання ранейшае, таму што, напрыклад, мяне гэта тэма ніколі не цікавіла, але калі ты сама апынаешся в такой сітуацыі, і тым больш у нямецкамоўнай прасторы у іх даволі таксама доўгая, працяглая і траўматычная гісторыя з эксілем. Напрыклад, пакуль я была в Менску, я не думала пра Ханну Аренд як выгнанніцу, ці што яна была выгнанні. Я не думала пра Томаса Мана, пра Штэфана Цвейга. І все яны былі в выгнанні. І гэта вось настолькі, канешне, такі пласт, з якім нямецкамоўная літаратура працуе. Мне здаецца, сёння гэта для іх таксама новы ўзровень, калі яны выходзяць, таму што
на іхніх прасторах жывуць цяпер шмат іншых экселантаў, і яны ўзгадваюць вось тое, што было з імі в 40-е гады, там в 30-е, калі шмат хто з іх мусіў быў выязджаць з роднай краіны. І мне цікава вось сачыць за гэтымі паралелямі, назіраць і глядзець, што змянілася, ці змянілася, чым мы падобныя, чым адрозныя. І я чытала і чытаю шмат біяграфій людзей, да? Той же самы Томас Ман, ён, канешне, быў вельмі прывілегіяваным становішчы. Шмат іншыя аўтары, аўтаркі, жанчыны збольшага, канешне, ім не так пашчасціла, таму што, па-першае, сітуацыя з жанчынамі-аўтаркамі в той час было праблематычна так быць аўтаркай і неяк зарабляць, але яны былі. І вось манацэнзія — гэта такая архіў, бібліятэка в Мюнхене, яны шмат робяць, шмат працуюць з архівамі, і вось я для іх таксама гэтым годам пішу шэраг эсэ. І вось цяпер пішу пра Анет Кольп, гэта пісьменніца таксама, скажу так, малавядомая, але цікавая. Яна напалову францужанка, напалову немка, і вось перажыла 2 экзілі, і ў другі экзілі яна выправілася, ну, у сувязі з другой сусветнай, калі ёй быў ужо 71 год. І я з жахам подумала, мне 40 вось было, калі я апынулася, і было так няпроста. А людзі вымушаны былі в 70-х мяняць краіну, з'язджаць без мовы, там, ну, карацей, вось. І калі ты все гэта усведамляеш, ты з аднаго боку, як гэта сказаць, адчуваеш, што ты, ну, можам так, не то, што гэтую нейкую дэбільную унікальнасць, а тое, што наадварот ты вось гэта ўжо было, і з аднаго боку не тое, што добра, але і людзі жылі, і людзі працавалі, і пісалі, выдавалі кніжкі, і, канешне, гэта было няпроста, але, ну, гэта мажліва, і застаюцца чалавечыя сувязі, застаюцца ўсё адно сяброўскія сувязі, і гэта дае пэўную надзею, да, што калі яны змаглі перажыць гэта ўсё, выжыць і не падацца песімізму, то і мы таксама можам. Так. Дякую, калегі, я не хочу быць за манапалізатара часу і прасторы. Калі у вас ёсць пытанні, бо у нас уже 10 хвілінаў застаецца до конца, у нас ёсць чытанкі, мы таксама, может, не варта перабольшваць, каб все-таки скарыстацца, калі у вас ёсць пытанні. У меня еще есть пытанні далей, таму калі вы іх рыхтуеце, я только хотел сказать, что о 14:00 будет у іншай прасторы выступ Ольгі, прысвечаны ейнай кнігі дзіцячай. Дзіцячая перакладная анталогія, калі ласка, прыходзьце, каму цікава. І там Ольга будзе не толькі як укладальніца, як аўтарка, як вось, але я не ведаю, ці варта выдаваць. Просто, Ольга, мы сёння пра твой новы амплуа твоё, не, хаця я ўжо оно здаў на твоё амплуа, але прафесійна, так публічна, мне здаецца, впершыню такая прэм'ера адбудзецца. Ольга да ўсяго ілюстратарка, ейная вот гэта анталогія дзіцячая вельмі прыгожая, забегаю наперад, праілюстравана, такой вельмі так, ну, прыходзьце о 14:00, вы пабачыце сігнальныя нумары, бо кніга з'явіцца так у канцы месяца, 27-го, і тады Ольга прыедзе з новымі ўжо прэзентацыямі. Я спадзяюсь, стане частай госці не толькі прадмовы, але ўвогуле там, дзе шмат беларусаў. Таму, калегі, калі у вас ёсць пытанні, калі ласка, іх або каментары, ці проста хочацца нешта сказаць, мы будзем рады все ж таки іх таксама пачуць, потому что про перевыданне Ольга кніжкі уже сказала, агучила, что 26-й год Скарына будет перевыдаваць многие книги, якія вот такие стали культовые, уже культовые, кажу, и моя улюбёная книга, я сразу похвалюсь, Camel Travel, хотя само то так само вельмі вартая, цікавая книга, але моя улюбёная книга, и все, кто читает, мне потом пишут, чему ж, а где, калі будет працяг? Вот пытанне, дарэчы, мне пишут, потому что как бы мы крыху спрычынілись до гэтай кнігі, с тобой разом крыху супрацоўнічалі, мне пишут, не мне, а я не ведаю, ці пишут табе, мне пишут, где працяг, потому что мало. Мало, это так. Ці будет працяг Camel Travel, потому что ты там на пэўным перыядзе спынілася. Я думаю, што, напэўна, вось гэтая моя кніжка, якая зараз па-нямецку будзе выходзіць, яе можна разглядаць в пэўным сэнсе такім працягам ужо жанчына, чалавека, пісьменніца, не ведаю, там, чалавечыцы. Так, чалавечыца. Якая ўжо вырасла і што з ёй здарылася. Я думаю, што вось эта кніжка, але нам трэба будзе зрабіць пераклад. Окей. З перавыданнем тады зразумела, а што
про новинки? Ці пішеш ти что-нибудь, рыхтуеш, ці проза, ці паэзія, ці там эсэ, тому що ти і мислярка, і есеїстка. Ну, зараз я рыхтую зборнік нямецкамоўнай паэзіі. Ён пра наступны год запланаваны. І таксама працую з новым раманам. Раман я пишу параллельно і по-беларуску, і по-нямецку. Пакуль назвы падзяліцца немажліва, ты яшчэ працуеш? Не, пакуль І пра што таксама немажліва? Ну, я думаю, што ён в такой стылістыцы, конечно, будзе больш як самота. Так. Это не працягка мелатрывала. Так, это не само. А калі можна, што я ведаю, ты захапляеш, ты моўная наматка, мы пра гэта кажам, трэба таксама паўтарыць і, мажліва, агучыць. Ты еще перакладніца шматлікіх моваў, в тым ліку з японскай. Рэдка хто працуе у нас з японскай мовы, і не проста там месяц падвучыла і села, ты ўжо шмат год вывучаеш гэту мову, правда? І вот ты выдала цікавыя пераклады з японскай, і ты рыхтуеш новы, калі можна, ці гэта ж рана агучваць, забегаць наперад? Сапраўды, мы выдалі з Галіафамі кніжку Кабаясі Іса, і мне вельмі, канешне, прыкра, што наклад застаўся ў Менску, і ён, хутчэй за ўсё, ўжо знішчаны. Таму што кніжка сапраўды атрымалася прыгожая, і мяне была ідэя зрабіць, там был просто Кабаясі Іса, адзін хайку паэт. Мне была ідэя зрабіць анталогію таксама японскай паэзіі да пачатку, ну, скажем так, 19-20 стагоддзя. Вось, ну, мы паглядзім, ці атрымаецца, у мяне ёсць ужо напрацоўкі. Вось, я думаю, што такія сустрэчы мне таксама дапамагаюць працаваць далей і рабіць унёсак у беларускамоўную літаратурную прастору, таму што, канешне, калі там сядзіш адна недзе на водшыбе у нейкай Швейцарыі, думаеш, боже мой, каму это трэба, да? Такія думкі таксама час ад часу прыходзяць, так што дзякуй вялікі, што такія мерапрыемствы ладзяцца. Дзякуй, што вы прыходзіце, слухаеце нас, чытаеце. Для нас гэта вельмі істотна. Дзякую. Калегі, яшчэ у нас 2-3 хвіліны, прабачце, каб пытанне все-таки мы пачулі. Калі ёсць жаданні, каментары, пытанні, мы будзем вельмі рады, каб Ольга адказала. Карыстаецеся, калі ласка, момантам. Калі ёсць. А ці можна атрымаць парады ад чалавека з такім досведам? Напрыклад, ці дастаткова мець, укладваць усе свае сілы, прафесіяналізм і прафесію? Ці будзе гэта чутно па-за межамі, за граніцай, у Еўропе? Ці гэтага дастаткова? Ці ёсць нейкія рысы і адметнасці, у якія трэба ўкладаць свае сілы, каб, ну, як бы выжыць? Вы маеце на ўвазе, ці можна жыць толькі будучы пісьменніцай? Ці правільна я зразумела ваше пытанне? Ці, напрыклад, дастаткова, калі ты ўсе свае сілы выкладаеш і развіваеш сябе як прафесіянала, напрыклад, як пісьменніцу, так, ці гэтага недастаткова, ці гэта толькі адна з 5-6 пунктаў, якія дапамагаюць выжыць? Ну, то бок выжыць, быць заўважаным, быць прызнаным, так? О, за 2 хвіліны я не адкажу на гэта пытанне. Паспрабуй. Просто, мне здаецца, якая у вас мэта? Я, скажем так, я не хочу быць заўважна, я просто раблю тое, што я раблю. Я ведаю, што я раблю гэта добра, і я, ну, да сябе стаўлюся адпаведна. Калі я ведаю, што я не магу нешта зрабіць і напісаць, я не буду за гэта брацца, да? Вось. І потым я веру ў тое, што сусвет гэта бачыць, і ён мяне падтрымлівае. Вось, напрыклад, дзіцячая кніжка, яна доўга ляжала, яна з 21-го года гатовая. І я ўжо, канешне, мне адпусціліся рукі, я ўжо думала, она ніколі не выйдзе. І я спачатку так спрабавала, і там давайце сюды, давайце, і нічога, гэта як зачыненыя дзверы. І я зразумела, окей, трэба гэта пакінуць. І калі прыйдзе час, ўсё адбудзецца. Таму вось, ну, гэта такое цярпенне і разуменне нейкае такое, што ўсё будзе ў свой час, галоўнае верыць у сябе. Вось. Вера ў сябе і давер сабе ў першую чаргу. І любоў да сябе і да іншых. Калегі, дзякую, мы завяршаем, у нас час ужо, але 14:00 працяг будзе з Вольгай, таму, калі ласка, прыходзьце паслухаць Вольгу як дзіцячую пісьменніцу, ілюстратарку, і это будзе прэм'ера таксама. Дзякуй вялікі, калегі.
Мы працягваем наш інтэлектуальны марафон, і я запрашаю на сцэну Владимира Орлова і выдаўца Ярослава Іванюка для прэзентацыі кнігі «Імёны свабоды». Калі ласка, вітайце. Raz. Dobry dzień, drogie siebry. Rady was sustрэць ужо чарговы раз на фестывалі Прадмова, фестывалі беларускай інтэлектуальнай кнігі. Усе імпрэзы, якія ў гэтым годзе прапануе наведвальнікам Прадмовы фонд «Камунікат», яны прымеркаваныя да юбілею 25-годдзя беларускай інтэрнэт-бібліятэкі камунікат.org. My długi czas pracowali wyklucznie jak internet-biblioteka, ale przyszedł 20 rok, zaczęła się wielka białoruska emigracja, dziesiątki i setki tysięcy ludzi zjechali z Białorusi. Okazało się, że naszą działalność, naszą pracę trzeba poszerzać nie tylko jak internet-biblioteka, ale tak samo jak wydawiectwa. I jak raz siądnia, 4. gadawina, kiedy Komunikat wydał pierwszą papierową knigę. To była kniga Władimira Nieklajewa, Hej Ben Ginom, jahony roman, jakoga na той czas nikt z białoruskich wydawców, jakie wtedy jeszcze byli w Białorusi, nie chciał wydać. My ten roman wydali. Pierwszy nakład romana pradał się podczas prezentacji. My wtedy zladzili od razu cykl prezentacji po całej Polsce, gdzie byli wielkie ośrodki białoruskiej emigracji, tak samo u Wilni 2 prezentacje. I z tego czasu Komunikat wydał już больше za 70 papierowych knih. Niektóre nas poprakają, bo raniej biblioteka, online biblioteka pracowała pod lozungiem, jaki prydumał białoruski bard Aleś Kamocki. Bierzesz les, czytaj kniги na komunikat.org. No wiadomo, żeby nie niszczyć drewał i online biblioteka korzystać. Na ten moment już taki potrzebny nam, Białorusam, jaki opinuli się poza mierzami Białorusi, potrzebne tak samo kniги papierowe. I na ten moment już po wszystkim świecie, można сказать, bo nie tylko w Europie istnieje больше za 15 białoruskich niezależnych wydawnictw, jakie takie kniги wydają. Пасля tego romanu Hej Ben Ginom my zустрeli się u Białostoku z Władimирem Orlowym, jaki zjechał z Republiki Białoruś po tych samych przyczynach, co mnogi z was. I pokolki my już raniej wiedzieli jeden jednego, przesiekali się kilka razy, porozmawiali, okazało się, że zaczęli wydawać tak samo kniги u Władimira Orlowa. Za ten czas wyszło już 13 knih u Władimira Orlowa, wśród jakich między innymi pierwsza częstka Imiona Swobody. To można сказать pierwowydanie kniги, jaka wyszła u Bibliotece Radio Swoboda. To już 5. wydanie. Każde z tych wydań było poszerzone i to jest tak samo poszerzone na 40 portretów. Тут to już больше za 410 białoruskich herojów, jakie u różnych aspektach zmagali się za swobodę Białorusi. Odkąd uznikła idea, gospodar Władimir, aby napisać drugą częstkę, tych herojów jeszcze больше? Ну, напевно, не треба тут говорить про велізарную значнасць гістарычнай памяці, якая разам з мовай можа абараніць краіну лепш за любую армію. Мы это цудоўна усведамляем. Я тут згадаю яшчэ словы Тимоті Снайдера, ну, вядома, даследчыка, амерыканскага даследчыка гісторыі якраз нашага рэгіёну. Ён сёлета прачытаў выдатную лекцыю пра Беларусь у Вене. І сярод іншага ён там сказаў, што без гісторыі няма ідэнтычнасці, а без ідэнтычнасці няма супраціву. У дадзенай сітуацыі няма супраціву гэтаму
рэжыму антыбеларускаму. Ну і мы ведаем, што адбываецца ў Беларусі цяпер, як не проста рэдагуецца, вычышчаецца гістарычная памяць. Вот выйшаў недавно, другая частка выйшла падручніка, па-расейску, безумоўна, історыя Беларусі в кантэксце історыі Европы. Да? Па ёй вучацца 11-класнікі цяпер, тыя, хто вступае ўжо ў самастойнае жыццё. Ну і там пераважная частка прысвечаная падзеям. Мы ведаем, якого перыяду. 46 разоў там згадваецца імя Лукашэнкі, один раз імя Владимира Караткевича, напрыклад, згадваецца, там, ну, столькі ж там Васіля Быкова. І яшчэ, можа быць, один прыклад. Цяпер пачалося аздабленне фасаду будынку, новага будынку Нацыянальнага гістарычнага музея. Да, там 55 выяў, звязаных з нашай беларускай гісторыяй, павінны быць. Ну і што? Там няма ні Вітаўта, ні Льва Сапегі, ні Касцюшкі, ні Каліновскага, нашага першага палітыка. Там, калі казаць пра сучаснасць і пра літаратуру прыватнасці, няма Васіля Быкова, няма Караткевіча. Затое ёсць там такія асобы, як біскуп Іосиф Семашка, які ренегат, руйнаваў унію, тут цалкам перайшоў на бок расійскіх каланізатараў пасля падзелаў Рэчы Паспалітай. Ёсць там в этом спісе, в этом пантэоне, які яны склалі, Іосиф Гурко, напрыклад, генерал царскі, які там у руска-турэцкай вайне праславіўся, ну, паходзіць з Беларусі. Ну, я ўпэўнены, што тут ніхто з прысутных гэта імя нават не ведае, да? Там ён будзе, да. Там 5 жанчын усяго, 5, хоць яны выключную ролю ў нашай гісторыі адыгрывалі. Карацей, вы разумееце, чаму я взяўся за другую частку. Ну і у другой частцы, в прынцыпе, структура кнігі такая, як і ў першай. Вот это уже по 1000 сторонок першая частка. До рэчы, засталіся ўжо лічаныя асобнікі, 2 наклады камунікаторг выдаваў. Вот, так што вы яшчэ можаце паспець набыць. І ну, тут мае словы. Увогуле ёсць безліч дэфініцый гісторыі. Мне вельмі падабаецца Жуля Мішле, французская гісторыка, дэфініцыя гісторыя гэта ўваскрашэнне. Ну і тут, напэўна, эпіграфам да этой кнігі узятыя, ну, мае словы «Мы толькі нечая памяць пра нас». І ў кнізе 3 раздзелы. Да Беларусі, пачынаючы з першага падзела Рэчы Паспалітай з 1772 года, і эпіграф да этого раздзела «Межы айчыны пазначым крывёю». Это один з дэвізаў паўстанцаў, да рэчы, 1863 года. Другі раздзел – гэта «Дзеля Беларусі» 1918-91. Вось, калі Беларусь як бы ўжо існавала, але ў якой форме мы ведаем, у форме этой марыянеткавай рэспублікі з этим тэрорам сталінскім, з русіфікацыяй брутальнай. Вот, эпіграф да этого раздзела «Зорку волі ў сутонні абралі яны». І трэці раздзел «У Беларусі» 1991. Ну, в гэтай кнізе 22. С эпіграфам «Дзень пры дні множу знакі свабоды». Ну, зразумела, што героямі першай часткі былі тыя, хто змагаўся супраць расійскае каланіяльнае панаванне. Вот. Але не толькі яны, стваральнікі новай беларускай літаратуры, таму што літаратура гэта магутная зброя, была магутнай зброяй. Стваральнікі Беларускай народнай рэспублікі, а яе па сутнасці стваралі людзі слова, калі разабрацца. Да, это былі публіцысты, літаратары, вось.
І, дарэчы, на этом фасадзе Нацыянальнага музея не будзе Івана і Антона Луцкевічаў, стваральнікаў Беларускай Народнай Рэспублікі, затое будзе тэрарыст Кірыл Арлоўскі, там супрацоўнік НКВД. Ну і я дапоўніў гэты раздзел, скажем, убачыўшы, што далёка не все удзельнікі паўстанняў, кіраўнікі паўстанняў увайшлі з розных прычын у першую частку. Ну, напрыклад, калі казаць пра паўстанне 1831 года. Сябры, я вельмі прашу крыху цішэй там пры ларку з кнігамі, таму што тут вельмі цяжка, вельмі складана размаўляць. Скажем, вот такая особа меня зацікавила, як Францішек Міцкевич, брат Адама Міцкевича, был героем повстання 1831 года. Вось. Альбо, калі яшчэ у крыху ранейшы перыяд перанесціся, перыяд філаматаў, філарэтаў, то таксама некаторыя з іх, а таксама іх як бы ідэолагі, апекуны, і, можна сказаць, такія дзеды беларускай нацыянальнай ідэі будуць у другой кнізе. Гэта прафесары Віленскага універсітэта Ігнат Данілович і Міхал Баброўскі. Ну і калі казаць пра... Я ўжо не буду тут ператамляць імёнамі і прозвішчамі, але хочу сказаць, што сярод герояў старэйшы брат Каліновскага Віктар Каліновскі, які велізарны ўплыў на яго светапогляд меў, ну, не дажыў, сухота яго забілі ў 1862 годзе. Вось. Ну, калі зноў жа гэты раздзел да Беларусі, там у мяне беларускія народнікі, якіх практычна не было у першай частцы. Яны якраз падхапілі ідэю незалежнасці, левытокаў якой стаяў Кастусь Каліновскі, і засведчылі, што эта ідэя незалежнасці беларускай уже незнішчальная. Гэта былі палітвязні, там, ну, самы славуты, можа быць, з іх, з мужчын, гэта Язэп Лукашевіч, які у шліссельбургскіх казематах стварыў турэмны універсітэт. Вот. Сярод жанчын это Геся Гельфман, гераіня народнай волі, мазаранка. Вось. Ну і, скажем, калі казаць пра стварэнне БНР, то у мяне не было, напрыклад, з розных прычын у першай частцы першага старшыні рады БНР. Ён жа быў старшынёй першага ўсебеларускага з'езду. Вот. Это Янка Серада. Ну і зноў жа, калі другая частка дзеля Беларусі, яна папоўнілася і некаторымі ахвярамі ночі расстраляных паэтаў. Але я хацеў бы вам сказаць, што цудоўна, што ноч расстраляных паэтаў, ну, як бы вярнулася ў нашу памяць, калі 132 прадстаўнікі беларускай эліты былі разлучаныя з жыццём, сталінскімі катамі. Але мы не павінны забывацца і пра іншае. Такіх начей і больш страшных начей было некалькі. Вот у ноч 20 снежня 1937 года былі расстраляныя больш за 200 прадстаўнікоў беларускай эліты. Гэта таксама былі гісторыкі, скажем, Васіль Друшчыц, славуты гісторык. Это былі акадэмікі, мовазнаўцы, знакавыя імёны Степан Некрашевич, Михайло Петухович. Там былі наркомы, былыя намеснікі наркомаў, вучоныя, славутыя. Вот ахвяры той ночі сярод маіх герояў таксама, скажем. Вот. Альбо такі цікавы герой, як нарком асветы Владимир Півавараў, які у ГУЛАГу, будучы, стаў кіраўніком першага паўстання, вязняў паўстання Усінскага паўстання 1942 года, сапраўднага паўстання, калі абезброілі канваіраў, калі праводзілі баі з гэтымі НКУсаўцамі, дзесяткі паклалі гэтых сталінскіх паслугачоў перад тым, як
як іх таксама знішчылі. Ну і нам, вот, может быть, камусьці ўяўляецца, дзякуючы этой ночи паэтаў, што былі рэпрэсіі, ну, супраць людзей слова найперш. Але вы ведаеце, была спланаваная акцыя, малавядома таксама, супраць беларускіх мастакоў. У лістападзе 1937 года, у першыя дні лістапада прайшлі арышты беларускіх мастакоў. Ефіма Мініна, сябра Шагала, забралі. Дарэчы, не габрэй, старавер, а са старавераў выдатны мастак, экслібрыст, якого выставлялі пры жыцці ў Лондоне, там, в Лос-Анджелесе. Забралі тады у Москве, забралі Романа Семашкевича, сябра Юрыя Лесы, там, Паўстоўскага, якія набывалі яго разам з калекцыянерамі маскоўскімі, набывалі яго працы, калі ён яшчэ студэнтам быў. Вось. Альбо забралі таксама Хрыстафора Даркевіча, які адраджаў тэхніку фрэскі ў той час. Все яны былі расстраляныя тады ж у лістападзе 1937 года. Ну і спыніўся я пра герояў другога раздзела. Ну і калі пра трэці раздзел у Беларусі, то ён ужо даведзены у мяне да восені 25-го года. Ну і сярод іншых герояў там дэпутаты незалежнасці, тыя, хто вярталі незалежнасць, вот, і якіх ужо, на жаль, нема з намі. Гэта Мікалай Аксаміт, Барыс Дюнтер, Ігор Пырх, палкоўнік міліцыі, дарэчы, які быў в апазіцыі БНФ, вот, Михаил Крыжановскі, светлыя памяці. Ну і героі, ну, зусім блізкія да нас па часе. Алесь Пушкін, канешне, Вітольд Асурак, Міраслаў Лазоўскі. Ну і мы думалі, што гэта кніга будзе 366 герояў мець, па герою на кожны дзень. Але паколькі выхад яе крыху затрымаўся, то герояў ужо таксама больш за 400. Пакуль выйдзе кніга, яна, відаць, будзе абсалютна сувымерная з першай часткай. My najpierw na ogół думали, что махчима wydanie гэтых imionów swobody, гэта nie będzie druga czastka, a prosta popełnienie этой pierwszej, ale u pewny moment zrozumieli, że гэта nie atrzymaється popełnić kniги, jaka jej tak ma 1000 już stronek. Wiadomo, że pracując nad drugą czastką imionów swobody, u heroi jakoj nie trzeba nikomu z nas śpieszać, тому что Spadaru Władimir u imionach swobody pisze tylko про tych, jakie już odeszli, zakończyli swój ziemny szlak, tak że nie śpieszajmy się u heroi imionów swobody. Pracując nad tej drugiej czastką, wy wiadomo, że korzystali się swoim opytem pracy nad pierwszej czastką. Czy byli niejakie nieczekane odkrycia podczas pracy nad другой часткой имёнаў свободы? Так, дзякую, гэта добрае пытанне, спадар Ярослав. Вы ведаеце, былі, ну вот я зараз скажу такое імя, якое, як я высветліў, нават гісторыкі прызабылі, нават гісторыкі паўстання, так штосьці цьмянае памятаюць. Быў такі герой паўстання 1863 года, Езафат Агрыска, ну, з Полаччыны родам, назвалі яго ў гонар Езафата, пакутніка уніяцкага Кунцевіча. Марылі бацькі пра такую духовную кар'еру, але ён паехаў у Петербург, атрымаў там прафесію юрыста і, ну, яшчэ студэнтам звязаўся з патрыятычнымі коламі, причем и теми з Речи Посполитой выходцами, и з расейскими революційными колами. Это вот вельми цікаво. Перший збор творов Добролюбова, який колись сказав, да, посмотрим еще, что скажут сами белорусы, да. Ну, там прочитався у Некрасова, в інших там такие знищальные характеристики. Так от, перший збор творів видав, якраз заснувавши свою друкарню,
Езафата Грыска. Калі пачалося паўстанне, яго прызначылі камісарам, прадстаўніком у Петербурзе, варшаўскі ўрад. Ён быў добрым канспіратарам, но яго высачылі, потым яго ў 64-м арыштавалі, асудзілі на смерць, замянілі потым 20 гадамі катаргі, но гэты чалавек не скарыўся, і на катарзе ён стаў адным з кіраўнікоў кругабайкальскага такого паўстання палітвысланцаў і паліткатаржан, якія таксама са зброяй у руках змагаліся, вырваліся з неволі, хацелі заснаваць рэспубліку Славяна-Славія, ну, безумоўна, разграмілі это паўстанне. І Езафата Грыска, якія, глядзіце, якія аналогіі з сучаснасцю. Яго асудзілі на 4 гады адзіночнай камеры. З ім было забаронена размаўляць. Было забаронена нават называць яго імя турэмнікам. Да яго можна было 4 гады звяртацца толькі нумар 11. Толькі вот турэмнік мог звяртацца да яго. Нумар 11 і міску яму давалі. Да, вот такая вот гераічная асоба. Альбо, скажем, ну, яшчэ такі адзін прыклад. Ну, мы все ведаем добра Андрэя Хадановича. Но ў нашай літаратуры быў іншы Хаданович, вельмі таленавіты, таксама толькі яго жыццё абарвалася ў 26 гадоў. Гэта быў Ігор Хаданович, і я ведаў, што яго забіла там нейкае хуліганьё, нейкая бойка была. Ну, насамрэч, я вот унік в эту справу, знайшоў там запісы Караткевіча. Ігора Хадановича ў 66-м годзе, каля рэдакцыі штотыднёвіка «Літаратура і мастацтва» забілі за беларускую мову, пачуўшы беларускую мову. І у сваім дзённіку Караткевіч пісаў: «Хавалі бедалагу Ігора Хадановича, таленавіты хлопчык, бедны хлопчык, гэтая свалата, якая забіла, і словы яе. Раечка, подожди, я тут одного пшека научу говорить по-русски. І вось свалаце, забойцу, дадуць максимум 8 год, а чалавеку, які абяцаў расцвісці ў неабыякога празаіка, магіла. Я люблю людзей, это все я цытую Караткевіча, але менавіта таму гэткіх, як тое быдла, што гаспадарыць у нашым горадзе, да яшчэ ногі на стол кладзе, я прилюдна вешаў бы, збіць, а пасля вярнуцца, наваліцца на сплываючае крывёю і дабіць тупое быдла, якое влезла да суседа, жарэ ў ягонай хаце, да яму ж на стол і сярэ. Узяло ды забіла. Напісаў Караткевіч тады вот у студзені 66-го года. І 3 кнігі Ігора Хадановича выйшлі пасмяротна. Пры жыцці ён ніводнай не ўзяў. І апошняя вот выйшла ў 23-м годзе. Ну і, можа быць, яшчэ адзін прыклад, таксама цікавы. Гэта наша першая феміністка, Соф'я Самардзіна. Ну, такая дзяўчынка, якая ў нясвіжы прыйшла на свет, трапіла ў Петербург і апекаваўся там сябра бацькоў Карней Чуковскі. Яна стала каханкай Маяковскага, потым северяніна. Вось, там вандравала з імі, выступала, потым ужо у савецкі час яна выйшла замуж за Язэпа Адамовича, вось, які нацыянал-камуніст, старшыня ўраду, які рэальна займаўся узбуйненнямі Беларусі, вярнуў Магілёў, Віцебск, Гомель у склад Беларусі, Смаленск не паспеў. А ў іх бываў Маяковскі, прыязджаў на выступы, бываў дома прыняты, ну і яны сядзяць за столом, это засталося таксама ў спамінах, і Маяковскі кажа: слухай, кажа, Софочка, ну ты так раньше классно, значит, одевалась, тебя бы сейчас приодеть. Ну, а она кажа, там муж сидит, старшыня Совнаркама, кажа: слухай, Володя, ты так меня раньше хотел раздеть,
скорее, а теперь одеть хочешь, да, ну, это наша первая, можно сказать, ну, белорусская такая феміністка, якая потым, як жонка ворага народа, Адамович застрэліўся, таксама 10 гадоў атрымала, такі вот страшны лёс быў. Ну, толькі пару прыкладаў, іх больш. Ад гэтага часу, як мы сустрэліся са спадаром Уладзімірам у Беластоку ў 22 годзе, tak jak ja zgadał, wyszło już 13 knih spadara Władimira w Fondzie Komunikat. My paczali z wydania Ordenu Białej Myszy. Heta na dzień narodzenia spadara Władimira na 25 żniwnia. Heta hawaruka wywiedali kalipa winszować z dnią narodzina Władimira Arlowa. No i jeszcze u historii współczesnej Białorusi 25 żniwnia heta tak sama wielmi dobra, wielmi ważna data. Od tego czasu my z knihami spadara Władimira zjeździli, można сказать, amal usiu Europę. Gdzie my nie byli? No nie byli na przykład u Paryży, u Madrycie nie byli, u Afinach, u Grecji. Zapraszajcie, przyjedziemy. No 15 krain. Ale podczas tych podróżów tak samo dowodziła się nam sustrakаться z rozpowiadami про tych ludzi, jakich portrety znajdą w nowej czasce imionów swobody. Ну, сапраўды былі такія сустрэчы, новыя імёны, якія дзесьці існавалі там на краі свядомасці, вот, але не як героі кнігі, але вот сидзім у Стокгольме ў гасцінным кватэры Змітра Вассермана, які кіруе там народнай амбасадай Беларусі. Ну і гучыць вот улюбёны анекдот Ярослава: «Мойша, вы счастлив? А что делать?» А Змитер Вассерман, земляк мой там з Прызвіння, ён кажа: «А у вашей кнізе будзе Мойша Гутман?» А вы ведаеце, што Мойша Гутман пісаў першую устаўную грамоту БНР, і дома гэта ў яго адбывалася. Ну, яшчэ там было пару чалавек, і другую яны пісалі ў яго дома. Вот, ну, трэці ўжо без яго ўдзела там па розных прычынах. А потым Вассерман кажа: «Ну, а Ісаак Лур'е, ён жа стварыў прэс-бюро у Скандынавіі Беларускай Народнай Рэспублікі. Вот привезли, напрыклад, таких двух герояў. Ну, альбо, скажем, мы приехали у Лювені, у Бельгії на магілу Міколы Равенска, ну, який написал музыку да магутнага Божа. Вот, а наши гаспадары кажуць: «А давайте мы теперь...» Равенский, безумовно, у меня был. А давайте-ка мы еще на одну белорусскую могилу съездим. Мы приехали в Брюссель, а там Янка Жучка похованный, сябра Рады БНР и инженер-конструктор с европейским именем, який там был одним з керівників этой вот белорусской супольности у Бельгии. Там и дякуючи йому церква, где там каля сотни прихожанов повстала, а вот в Антверпене. Вот такі яшчэ один прыклад. Ну и, конечно, поклонились мы могиле у Висбадене, могиле Бориса Кита, одного з самых вядомых у свеце беларусаў. Гэта 1000 кіламетраў, якія мы пераехалі ў асноўным машынай разам. Я руліў. Валерка Булгакаў нават аднойчы запрапанаваў, што гэтая моя машына, калі ўжо будзе накатаных 1 000 000 кіламетраў, то мне не трэба яе прадаваць, a передać u Muzej Wolnej Białorusi, kab wiadomo było, na jakiej maszynie katali się my z Władzimirem Arlowym. U hety czas naszych podróżów wy szmat rozkazywali tak samo про to, że podczas pracy nad różnymi knigami, u tym liku i nad knigą Imiony Swobody, zdarali się niejakie mistyczne rzeczy. Właśnie jak chociażby pisałszy Orden Białej Myszy, u waszej mięskiej kwatery zawieli się białe myszki. A czy była taka mistyka tak sama podczas pracy nad tej drugiej czastką? Ну, ведаеце, я ўнук ведзьмаркі, я веру у такія містычныя рэчы, яны са мной здараюцца сапраўды. Вот калі вы набудзеце першую частку, адгорнеце старонку 30-ю, убачыце там героя паўстання 1831 года Міхала Валовіча. І ён трымае там свайго сябра Артура Завісу за руку. Іх абодвух этой расійскія каты потым пазбавілі жыцця.
Але калі мы працавалі над першай часткай з мастаком-дызайнерам, і вот на маніторы мы праглядаем першыя 100 сторонак, асобны файл, і дызайнер, ну, не вельмі абдумана, вядомы наш дызайнер, дарэчы, не вельмі абдумана кажа, ты паглядзі, як хлопцы пяшчотна за рукі трымаюцца. І ўвесь набор, все 100 сторонак разваліліся на жучкі і павучкі, і мы потым по файліку збіралі. Ну, а ведаеце, калі столькі герояў, да, вакол цябе, гэта і шчасце, ты не самотны, як бы, але гэта і такая непростая жыццёвая экзістэнцыйная сітуацыя, таму што яны пачынаюць як бы метафізычна, а часам амаль фізычна ўплываць на цябе, спрачацца, сніцца, там, пагаджацца, не пагаджацца. І вот толькі адзін прыклад з працы над другой часткай. Я вырашыў напісаць пра нашага пісьменніка-эмігранта Міколу Целеша. Ну, гэта другая хваля гэтай, пасля другой сусветнай вайны, хваля эміграцыі. Ён жыве ў Нью-Йорку, ён трымаецца ў баку крыху ад эміграцыі, хаця яны і друкуюць яго. Вот. Але ён лістуецца з Максімам Танкам, да іх дадому пачынаюць прыходзіць супрацоўнікі савецкага консульства, агітуюць вярнуцца. І ў 76-м годзе ён выходзіць з кватэры сваёй і нікуды не прыходзіць. Ён знікае в 76-м годзе. Обрываются следы. И вот я пишу про его текст, и я сканчиваю этот текст. Хочется сподеваться, что Максим Танк тут ни при чем. И как раз у гэтыя дни мне приходит лист от громадянки Америки Кэрол Типтон, якая по-ангельску мне пишет: «Господар Владимир, я прочитала вашу книгу «This country called Беларусь», краіна Беларусь по-ангельску, я вот цікавлюся гісторыяй, у мяне ёсць беларускія карані, што вы яшчэ параеце мне пачытаць, ну я ёй там параіў нешта па-ангельску, свае пераклады. Вот. І ў мяне просто вот на маніторы вот гэтыя дні, ну разам з іншымі такімі там чарнавікамі, Мікола Целеш. Я атрымліваю ліст зноў ад Кэрол. Яна піша: «Господар Владимир, вялікі дзякуй вам, што вы калісьці згадалі майго бацьку і яго кнігу». Я пишу: «Кэрол, а як звалі вашего бацьку і што за кніга?» І нам мне піша: «Бацьку звалі Мікола Целеш, і кніга «Хмары над бацькаўшчынай». У мяне заварушыліся валасы на галаве ад гэтага супадзення, але это толькі пачатак гісторыі. Я пишу: «Кэрол, ці можете вы что-нибудь новое сказать про это загадковое зникнение?» И Кэрол мне пиша: «Господар Владимир, насамрэч яна Чеслава, названая была хрышчаная Чеславай, и она мне пишет: «Господар Владимир, теперь якраз полиция проводит расследование, бо парэшты майго таты былі знойденыя на дне сажалкі закінутай у штаце Нью-Йорк. Пры ім была валізка з рукапісамі. На жаль, рукапісы сапсаваныя. Але якраз дзякуючы гэтым рукапісам усталявалі, ну, ідэнтыфікавалі яго. Ну, і вы, можа быць, хто чытае навіны, ведаеце, што у кастрычніку адбылося пахаванне на беларускіх могілках в Ізбрансвіку вот этих парэшткаў Міколы Целеша. І мы з Кэрол працягваем ліставацца, таму што на пахаванні былі дэтэктывы, якія сказалі, што пакуль што відавочна, што это было забойство, это была гвалтоўная смерць. І апошняе, што мне Кэрол напісала, яна мне напісала, што ў яго смерці вінаваты ягоны найлепшы сябар. Пакуль што гэтыя словы не расшыфраваныя. Вот такая гісторыя. У мяне, правда, ёсць яшчэ пытанне да спадара Владзіміра, але можа нехта з вас хацеў бы яшчэ запытаць нешта. Калі ласка. Вось перад вашей размовы вы дали определение истории, что это у воскрессе, так?
І я хотіла запитатися, що таке, по-вашому, ідентичність і чому люди вибирають помирати ради її? Что такое идентичность? Ну, ведаеце, ёсць рэчы, дзе можна, як і пра гісторыю, ну, безліч дэфініцый даць. Ну, для мяне ідэнтычнасць — гэта все-таки усведамленне сябе часткаю таго ці іншага народу, нацыі. Вот. І усведамленне, ну, якое дыктуе табе твой модус вівенді, твой лад жыцця, калі хочаце. І мы ведаем з гісторыі сусветнай, з гісторыі прыватнасці літаратуры еўрапейскай, што ёсць мноства прыкладаў, калі людзі па крыві зусім іншыя, скажем, як Адальберт Шамісо, да, француз, які стаў класікам нямецкай літаратуры, які абраў для сябе нямецкую ідэнтычнасць, так? Ну, это выбор особы. Тут не толькі і не столькі гены, можа быць, дыктуюць. Ну вот, я б так адказаў коротко. Czy jest jeszcze niektóre pytanie? Kiedy nie ma, ja chciałbym przeciągnąć to, pro co wy rozpowiadali u odkazie na pierwsze pytanie. Właśnie pro te postaci, jakie teraz będą na budynku Nacjonalnego Muzeum, gdzie wy zgadali, że będzie usiało tylko 5 żonczyn, a wiedzę już, że wy tak samo pracujecie nad czerwową knigą, mianowita pro żonczyn. Rozumiem, że u tej knizie znajdą się jakraz portrety tych, jakich nie chapiła na budynku tego muzeum. Да, вы ведаеце, сябры, сапраўды вот з працы над этой другой часткай выплыла ідэя новай кнігі, і я ўжо на ёй працую, і она будзе называцца «Прыўкрасныя жанчыны ў гісторыі Беларусі». Там будзе каля 150 гераіняў, і, канешне, храналагічныя межы будуць пачынацца з першай нашай славутай нараджэнкі, скажем, нашай зямлі, з Рагнеды, першай вядомай з гісторыі жанчыны. Увогуле, я там пишу прадмове пра феномен беларускай гісторыі. У беларускай гісторыі жанчыны самых першых яе стагоддзяў адыгрывалі значна большую, чым у іншых народаў, ролю, часам лёсавызначальную. Як, скажем, тая самая Рагнеда, якая ўратавала дынастыю Рагвалодавічаў, захавала незалежнасць полацкага княства, як Ефрасіння Полацкая. Вось. І гэта вот цяпер такая шчаслівая і нелёгкая таксама праца. Я вот в атачэнні гэтых сваіх гераінь, таму што я зноў і зноў вяртаюся да ранейшых, ад нашых сучасніц пераходжу туды. Там таксама будуць тыя, чый жыццёвы шлях ужо завяршыўся. Вось. І вот адна з апошніх гераінь гэта будзе Майя Яніцкая, выдатная мастацтвазнаўца наша, якая калісьці мне юнаму, які як бы знайшоў для сябе Беларусь, ну, зрабіла самую выдатную ў маім жыцці экскурсію па музеі народных промыслаў і ремёстваў, які тады быў у Заслаўі в этом кальвінскім зборы. Кніга будзе завяршацца аповедам пра маю бабулю, бабу Авгінню, бабу Женю, як і завяршаецца вот першая частка імёнаў свабоды, бо это вельмі тыпова для майго пакалення, калі менавіта бабулі нам перадавалі не савецкі беларускі код, такі культурны, гістарычны, былі першымі нашымі настаўніцамі мовы, гісторыі, вот светлая памяць маёй бабулі. Ну, і я спадзяюся, што з дапамогай вот майго дарагога, я б сказаў, геніальнага проста выдаўца Ярослава Іванюка у 26 годзе не толькі другая частка імёнаў выйдзе, але і выйдзе кніга «Прыўкрасная». Warto dodać, że te księgi, spodziewam będą wydane saprawdy Fondem Komunikat razem z suwydawcą Centrum Białoruskiej Kultury u Białegostoku.
Ja chciałbym jeszcze na koniec przygadać ten anegdot, pro jaki spadaru Władimir skazał i kontekstu, jakim ten anegdot mnie najbardziej podoba. Kiedy komunikatu 23 godzie był zablokowany, do mnie zwierнули się żurnalisty z prośbą prokomentować, czemu was zablokowali. I jeden z żurnalistów z Budźmy zrobił takie gruntowne interwiu pro sam komunikat i wtedy na koniec było pytanie: Jarosław, a nawożto wy усім tym zajmujecie się? Może lepsze wam być etnicznym Polakiem i prosto nie dumać pro białoruską kulturę? No ja właśnie mianowicie wtedy pierwszy raz tak podumał, no nawoż tam mnie hety komunikat? No właśnie temu i hety anegdot mnie najbardziej podobaється. Może wy szczęśliw? A co делать? Jarosław, wy zajmujecie się białoruską literaturą. A co robić? To dla mnie prosto tak naturalne. I ja naprawdę szczęśliwy, że mogę zajmować się białoruską literaturą, że mogę wydawać takie książki jak u Władimira Orlowa, że mogę na komunikacie zbierać te książki, jakie u Białorusi ekstremistkie, zabronione, że budu tak samo wydawcą nowych książek наша сённяшняя гостя Владимира Орлова. Великий вам дзякуй. Дякую вам. Ну і, дорогі сябры, сёлета камунікат 25 гадоў, як вы бачыце, яшчэ раз звярніце увагу, адзначае. І вы вельмі дапаможаце камунікату, ягоным аўтарам, калі набудзеце кнігі, выдадзеныя камунікатам. Дзякуй сардэчна. До конца году таксама прымаем усе віншаванні, падарункі, пажаданні. Дзякуй сардэчна. Дякуй. Господи, Степан. Щепана, все. Мне треба вийти погуляти. Щепана Твардаха 0 і розмова про українську, російсько-українську війну. 2 секундочки перепинкую, запрошую на сцену видавця і перекладчицю. Дякую.
Добрый день, шановное господарство. Меня зовут Андрей Янушкевич. Я представляю видавецтво Янушкевич и книгаўка. Со мной побач Наста Карнацкая, литературный оглядальник, автор подкаста «Беллит». Галоўны рэдактор нашего выдавецтва и просто хороший человек. И мы сегодня собрались с нагоды выходу новой книги по-белоруску, а менавіта перакладу найноўшага романа польскага пісьменніка Шчэпана Твардаха «Нуль». Для нас был великий гонор выдать гэтую книжку. Я асабіста ўжо давно сачу за творчасцю гэтага аўтара. І калі я даведаўся, што новы роман Твардаха будзе прысвечаны, напэўна, самай балючай тэме у сённяшніх палітычных дзеях, гэта расійска-украінская вайна, то, безумоўна, я не мог прайсці міма як выдавец. Кніга выйшла ў Польшчы 25 лютага гэтага года. Адразу стала сенсацыяй на мясцовым рынку. Вось. І мы выдалі гэтую кнігу па-беларуску 6 лістапада гэтага года. Прынамсі для нас, для нашага выдавецтва, гэта быў самы хуткі пераклад за ўсю нашу дзейнасць. Літаральна прайшло паўгады з моманту выхаду арыгінала. Ну і я як бы вельмі ўсцешаны, што у гэтай перакладной гонцы мы на другім месцы. Перад намі выпусцілі пераклад «Нуля» толькі Германія. Толькі Германія, ну аб гэтым крыху пазней. Вось. І атрымліваецца, што прайшоў літаральна месяц пасля таго, як кніга выйшла, мы паспелі яе прачытаць і купіць правы на гэтую кнігу. То бок гэта, асабліва ў такія часы, гэта вельмі важная тэма, на якую кнігі важна выдаваць вельмі аператыўна. Таму што гэта ўсё, што адбываецца па гарачых слядах, і гэта тое, што трэба зафіксаваць у моманце, і паколькі Твардах чалавек, які сам неаднаразова ездзіў туды і бачыў гэта ўсё на свае вочы, то бок гэта не чалавек, які знакаміты польскі пісьменнік, які вядомы ў Польшчы, і калі для беларусаў, калісьці, калі мы выдавалі яго першую кнігу, яго імя было абсалютна новым, незразумелым, для палякаў гэта важная асоба. І таму, калі чалавек вось такога ўзроўню раптам піша кнігу пра вайну ў суседняй краіне, то гэта адразу выклікае нейкія пытанні. І да Твардаха былі ў тым ліку такія пытанні адносна таго, а ці не пазёрства гэта. І ён сваімі учынкамі, сваімі дзеяннямі, ён як валанцёр ездзіў таксама на фронт, ён шмат дапамогі туды пастаўляў. Ён сваімі учынкамі і сваёй кнігай паказвае, што для яго гэта не пазёрства, для яго гэта творчы акт. Плюс гэта такі гуманістычны чалавечы акт. Ён не можа прайсці міма гэтага як чалавек, але таксама як творчая асоба, што ён можа зрабіць, ён можа данесці гэтую гісторыю для людзей, улічваючы, што ён мае вагу ў свеце, ён папулярны не толькі ў Польшчы. Ён можа зрабіць так, каб гэтую кнігу прачыталі на іншых мовах, каб як мага больш людзей пра гэта даведаліся. Таму для нас было вельмі важна зрабіць гэта хутка, каб беларусы таксама прачыталі гэта як мага хутчэй. От сапраўды я пагаджуся з Настай, што кніга вельмі шчырая. Кніга на нерве, она
постоянно трымаць себе як чытача, ну не тое, што ў тонусе. Твае эмоцыі цэлы час чытання знаходзяцца на мяжы. Адчуваецца, што Твардаху баліць гэтая тэма. Вось гэтая вайна, якая адбываецца ў суседняй краіне. Я, можа, крыху распавяду для пачатку, хто такі Шчэпан Твардах. Бо гэта ўжо другая кніга, якая выходзіць па-беларуску. Першая пад назвай «Кароль» выходзіла на пачатку 2023 года. Шчэпан Твардах – гэта пісьменнік, які належыць да сярэдняга пакалення. Яму зараз 45 гадоў. І агульнапольскую вядомасць ён набыў прыкладна 12-13 гадоў таму. За гэты час ён выпусціў ужо дзесятак раманаў, шмат апавяданняў і нават драматургічныя творы. Я спецыяльна не падлічваў колькасць гэтых раманаў, але пачынаючы з 2012-13 года кожная ягоная кніга у Польшчы чакаецца і з'яўляецца безумоўнай літаратурнай падзеяй. Некаторыя рабіліся сенсацыяй і супер бестселерамі, ну, некаторыя не, але ніводная з іх не была незаўважнай. І, напэўна, першы поспех, якім здабыў Твардах, гэта быў раман «Морфій», напісаны выдадзены ў 2013 годзе. Ну, а затым ён замацаваў поспех раманам «Кароль», які выйшаў у Польшчы ў 2016 годзе. Быў прададзены некалькімі сотнямі тысяч экземпляраў. Па ім быў пастаўлены шыкоўны серыял кампаніі «Канал Плюс», які на сённяшні момант лічыцца адным з самых відовішчных серыялаў, якія калі-небудзь выходзілі ў Польшчы. Ну і вось на пачатку года газета «Выборча» рабіла такі рэйтынг найлепшых 25 кніг, якія выйшлі ў Польшчы ў 21 стагоддзі. І «Кароль» увайшоў у гэты спіс. Я, можа, папрашу Насту коротенька распавесці, пра што «Кароль». «Кароль» — гэта такая даволі брутальная кніга пра Варшаву 30-х гадоў. Гэта горад, у якім тады паміж сабой спалучаліся, перакрыжоўваліся польская культура і габрэйская. І гэта гісторыя баксёра Якуба Шапіра, які акурат належаў да гэтай габрэйскай часткі. І гэта гісторыя яго узлётаў, падзенняў. І гэта кніга, у якой вельмі шмат апісанняў менавіта Варшавы. Калі вы жывяце ў Варшаве, то гэта цудоўная кніга для таго, каб вандраваць па Варшаве, і вы пасля таго, як прачытаеце гэтую кнігу, ужо не зможаце хадзіць па Варшаве, не ўяўляючы, што дзесьці ў нябёсах лётае кіт. Гэта такі фантастычны элемент гэтай кнігі, але збольшага яна вельмі рэалістычная. Яна таксама, як і кніга «Нуль», яна вельмі падрабязна апісвае многія фізіялагічныя рэчы, то бок Твардах абсалютна не баіцца быць шчырым у гэтых рэчах. І гэта проста вельмі захапляльная кніга, якая, мне падаецца, што спадабаецца і тым, хто любіць літаратуру дынамічную, сюжэтную, жанравую, і тым, хто любіць літаратуру нейкую больш глыбокую, інтэлектуальную, тому што гэта кніга, якая спалучае ў сабе гэта. Ён праз нейкія такія сцэны боек, праз сцэны
таго, як людзі змагаюцца за пэўную ўладу, ён паказвае нейкія больш глыбокія рэчы. І ў гэтым твардах сапраўды майстар, ён можа захапіць кнігай так, чтобы вы нават не зразумееце потым, што вы прачыталі штосьці неверагодна глыбокае, настолькі гэта лёгка чыталася. І ўвогуле фішка твардаха, там, дзе ён як бы у яго атрымліваецца найлепей, гэта творы, абапертыя на гісторыю. Хочацца сказаць, што ён піша гістарычныя раманы, але гэта не так. Ён піша пра рэчаіснасць, але рэчаіснасць гістарычную. Ягоныя кнігі гэта сапраўдныя машыны часу. Яны настолькі атмасферныя, настолькі вобразныя, што ты нібы перасяляешся. Вот як у каралі ў 1937 год і ўдзельнічаеш у гэтых падзеях. Роман «Покора» прыкладам адбываецца у гады Першай сусветнай вайны і пасля. І ўзнікае пытанне, адкуль гэты інтарэс да гісторыі? Я думаю, бо вось гэта тое, што адбываецца цяпер, гэтая украінская вайна, для твардаха хутчэй за ўсё таксама гісторыя. І ўзнікае пытанне, адкуль гэты інтарэс? Я думаю, справа ляжыць у ідэнтычнасці твардаха. Як нацыянальнай, так і светапогляднай. Справа ў тым, што Шчэпана Твардаха вельмі цяжка назваць такім простым словам польскі пісьменнік. Па нацыянальнасці ён сябе ідэнтыфікуе як селезец, шлёмзак. Прытым выступае за культурную аўтаномію Сілезіі, вельмі радыкальна, заўсёды публічна і не, скажем, не выбірае слоў, каб крытыкаваць і польскі ўрад, і еўрапейскія ўлады, там, дзе яны пасягаюць на правы нацыянальных меншасцяў і гэтак далей. Ну, прыкладам, калі ён ужо стаў знакамітым, ён дамогся ад свайго выдавецтва, каб яго творы паралельна выдаваліся не толькі на польскай мове, але таксама і на сілецкай. Вось. Ён, нягледзячы на тое, што на сёння з'яўляецца адным з найбагацейшых пісьменнікаў Польшчы, па-ранейшаму працягвае жыць у сваёй роднай вёсцы пад Вроцлавам. Вось. І ўсе ягоныя творы яны пра пошук гэтай ідэнтычнасці. Ён нарадзіўся ў Сілезіі, краі, які да другой сусветнай вайны знаходзіўся у складзе Германіі, так? Пасля вайны перайшоў у склад Польшчы. Гэта сапраўдны такі кацёл нацыянальнасцей, дзе, як гэта было паказана ў рамане «Покора», да 1914 года ты вызнаваў нямецкую ідэнтычнасць, а калі паўстала польская дзяржава, шмат хто прачнуўся і адчуў сябе палякам, і вельмі шмат сямей, дзе адзін брат лічыць сябе немцам, другі сілезцам, трэці палякам, чацвёрты чэхам. І ва ўсіх ягоных творах ты бачыш гэтае перапляценне лёсаў, нацыянальнасцяў, пошукаў сябе. Шчыра кажучы, мяне, калі я пачаў знаёміцца з творчасцю гэтага пісьменніка, менавіта гэты момант у ягоных творах закрануў мацней за ўсё.
Бо мы таксама метаемся паміж ідэнтычнасцямі. Мы беларусы, але размаўляем па-руску. Маем там за нами каталіцкае веравызнанне, хтосьці лічыць себе Маем карту палякам. поляка. Да, хтосьці лічыць себе палякам, хтосьці называе беларусам. Я ўжо не кажу пра мноства там сумесных шлюбаў, калі праваслаўныя женяцца на каталічках і наадварот. Ну, а плюс яшчэ і пратэстанты ёсць, так? Так што ягоная творчасць в этом плане вельмі блізкая. Шчэпан Твардах заўсёды меў актыўную, публічную, такую палітычную пазіцыю. На яго падпісана мноства людзей у сацыяльных сетках. Паўсюдна ён бароніць вот эту аўтаномію Сілезіі, не цураецца супрацоўніцтва там з буйнымі кампаніямі. І я хацеў бы закрануць такі момант цікавы. І от марыш аб тых часах, калі такое будзе даступна і нашым літаратарам. То есть, каб вы разумелі, якую вагу могуць мець пісьменнікі ў Польшчы, некалькі гадоў Шчэпан Твардах быў амбасадорам маркі «Мерседес». То есть, ён паяўляўся у рознага роду рэкламах менавіта гэтай аўтамабільнай маркі. На такую ролю запрасілі не спортсмена, не рок-зорку, не зорку эстрады, а пісьменніка. Нам до гэтага яшчэ трэба расці. На пачатку года выдавніцтва літарацкія, дзе апошнюю дэкаду Шчэпан Твардах выдаваў свае творы, пахвалілася, што ўжо прададзены 1 мільён экземпляраў. Калі браць у сукупнасці ўсе ягоныя творы, 1 мільён. А калі ўлічыць тыя кнігі, якія выходзілі на іншых мовах, то я думаю, што гэта перавысіць якіх 1,5 мільёна. Тым больш, што ён выходзіў на 30 мовах свету. І чым яшчэ адметны «Нуль», вось гэты найноўшы раман, тым, што гэта першая кніга, дзе Твардах звяртаецца да чыстай сучаснасці, да той рэчаіснасці, у которой мы з вами насамрэч жывём. Наста, пра што «Нуль»? Чым адметны гэты раман? Сапраўды, гэта кніга пра рэчаіснасць і, наколькі я ведаю, Твардах хацеў напісаць нон-фікшн. Ён хацеў сабраць нейкія гісторыі, паколькі ён сам ездзіў ва ўкраіну неаднаразова. Ён хацеў напісаць кнігу пра тое, як там ёсць, і зрабіць гэта дакументальнай літаратурай. Але ён зразумеў, што дакументальнай кнігі з гэтага не атрымаецца, таму што вельмі шмат праўды ён хоча расказаць. І тады давядзецца хаваць імёны, давядзецца штосьці пераробліваць. У любым выпадку дакументальная кніга не будзе такой шчырай, як яму б хацелася. І гэта парадокс у тым, што, каб напісаць пра нейкія сучасныя падзеі, аўтару трэба напісаць не дакументальную кнігу, а мастацкую, для таго, каб сапраўды быць шчырым у гэтым. І гэта кніга пра сучасную вайну. І я, як чалавек, які ўсёй душой не любіць ваенную літаратуру абсалютна, і я працягваю яе чытаць для таго, каб зразумець парадокс. Я спрабую, таму што пісьменнікі гэта такія разумныя людзі, якія часам нам тлумачаць нейкія простыя рэчы пра рэчаіснасць. І я хачу, каб вось хоць хтосьці з пісьменнікаў мне патлумачыў, для чаго гэта робіцца,
Для чаго людзі ваююць? Гэта пытанне, якое задаюць дзеці звычайна бацькам. А чаму адбываюцца войны? І вось я жыву на свеце больш за 30 гадоў, я працягваю задаваць гэтае пытанне, і ў кожнай кнізе я знаходжу нейкія такія невялічкія часткі адказаў на гэтае пытанне. І Твардах спрабуе мне расказаць пра гэта, але разам з тым ён вельмі далёкі ад таго, што мы прывыклі чытаць. Беларуская літаратура пра вайну і вёску. Здаецца, мы, як ніхто, ведаем пра ваенную літаратуру ўсё, але мы выраслі, выхаваліся на ваеннай літаратуры савецкага ўзору. Для нас ваенная літаратура — гэта штосьці гераічнае. Гэта штосьці такое вельмі высакароднае. Быць салдатам — гэта вельмі вялікі гонар, гэта вельмі пачэсна змагацца за сваю краіну. А Шчэпан Твардах проста ўшчэнт разбівае ўсе вось гэтыя ўяўленні пра гераічнасць вайны, пра нешта такое пафаснае. Ён абсалютна не пафасны. І гэтая кніга брудная, напоўненая вульгарнасці. І калі я чытаю водгукі людзей пра тое, што «А навошта ў гэтай кнізе так шмат лаянкі?», мне хочацца проста гэтым людзям прапанаваць схадзіць на лінію фронту і паслухаць, як там размаўляюць людзі. Наўрад ці яны размаўляюць паміж сабой як інтэлігенты. І у гэтым шчырасць. Было б дзіўна, калі б Шчэпан Твардах напісаў гэтую кнігу літаратурнай мовай. Яна не павінна быць такой, калі ўжо ён хоча напісаць шчырую кнігу. І гэта кніга, чаму яна называецца «Нуль». «Нуль» — гэта такая апошняя кропка, тэрыторыя твая, пасля якой ужо пачынаецца вораг, па сутнасці. Калі вось тлумачыць гэта такой простай дылетанцкай мовай, як разумею, гэта я, чалавек далёкі ад гэтага свету. Гэта месца, дзе вось ты максімальна блізка знаходзішся да чалавека, з якім змагаешся. І гэта месца, у якім, як быццам бы мне падаецца, судзячы па гэтай кнізе, у людзей проста адключаецца нейкая частка мозгу, і ты проста ўсё, што ты робіш, гэта ваюеш. І тут гісторыя, вось у нас такое беларускае выданне, оно больш класічнае ў плане афармлення. Калі вы бачылі польскае выданне, то на задняй частцы вокладцы знаходзіцца конь. Я калі пабачыла гэту вокладку ўпершыню, у меня было неразуменне, бо спераду яна была даволі класічная, жоўты фон з чорнымі літарамі, а ззаду раптам конь. Яшчэ не проста конь, а конь, у якога садраная шкура. І гэта было вельмі незвычайна, і толькі прачытаўшы кнігу, я зразумела, да чаго там гэты конь. Бо галоўны герой гэтай кнігі, ён паляк, але ён мае украінскія карані. І ён трапляе на вайну паводле ўласнага жадання. Ён ідзе туды спачатку валанцёрам, а потым ён сам трапляе ў акопы. І вось гэта ягоная вайсковая мянушка конь. І таму гэта такі своеасаблівы сімвал гэтай кнігі. І вось гісторыя ў гэтай кнізе — гэта вайна вачыма гэтага персанажа, які шмат разоў на гэтай вайне губляе сябе, губляе ўсе сэнсы, але як быццам бы ён прыйшоў на гэтую вайну, таму што яму ўжо няма чаго губляць. У яго было жыццё стабільнае ў Польшчы, але так склалася. У людзей ёсць свае прычыны для таго, каб ісці на вайну. І ён проста аказваецца на гэтай вайне. І вось гэта гісторыя гэтага чалавека. Я хотел бы додать, что вот метод Твардаха, ягоны падыход да творчасці і конкретно до гэтай кнігі, як по мне, добра апісаны в одной фразе, якая змешчана ў канцы у гэтай кнігі у ноцы ад аўтара. Я зацытую. «Нуль» — гэта кніга пра сапраўдную вайну, але апісаныя ў ёй героі і падзеі выдуманыя. Бо мусяць такімі быць, каб я мог расказаць пра гэтую вайну як мага больш праўдзіва. Вось уменне, вот, ведаеце, іграць з гэтай парадаксальнасцю, пісаць фікшн, мастацкую прозу, але адначасова быць настолькі пераканаўча рэчаісным, ты настолькі верыш гэтай кнізе, што сапраўды ўрэшце рэшт разумееш, што гэтага можна было дабіцца толькі мастацкімі метадамі. Што мяне ўразіла ў гэтай кнізе, што яна пра вайну, але яна вельмі антываенная. Тут Твардах піша пра бессэнсавасць вайны.
Ён прамаўляе вуснамі галоўнага героя, калі яго пытаюцца: «А чаго ты пайшоў на вайну?» Ён адказвае: «Я не ведаю. Я толькі ведаю, што мушу тут быць». Галоўнага героя мучае гэтае пытанне, таму што ён разумее гэты стан безвыходнасці. На гэтым нулі, на гэтым апошняй лініі фронту, дзе далей толькі чыстае поле, лётаюць дроны, і варта толькі высунуць там галаву з бліндажа, ці дзе яны там сядзяць, каб ты атрымаў пулю. І ў той жа час у гэтай безвыходнасці гэтага стану, гэтага становішча, які ўжо працягваецца в Украіне 4-й год, у гэтай безвыходнасці і ёсць надзея, таму што такіх, як гэты конь, не адзін. Ваяроў, якія знаходзяцца на гэтым апошнім нулі, шмат. Я хацеў бы звярнуць яшчэ увагу на адзін аспект. Наста сказала, што гэтая кніга зусім не гераічная. І гэтая кніга не падобная, скажам, на творы ўсім нам знаёмага Васіля Быкова, дзе пераважае тэма экзістэнцыяльнага выбару. Тут хутчэй гэтага не знойдзеш. Перад героямі не стаіць пытанне выбару. Яны проста сказалі сабе, што яны мусяць тут быць. Вось. Гэтым самым паказваецца абсурднасць вайны. Паказваецца, што ваеннымі метадамі ты ніякіх праблем не вырашыш. Што захоп тэрыторыі, захоп зямлі гэта таксама нішто ў параўнанні з жыццём і смерцю канкрэтнага чалавека. Ва ўкраіне, дарэчы, гэтую кнігу прынялі вельмі прахалодна. Калі я не памыляюся, гэта ўвогуле адзін з першых мастацкіх твораў пра ўкраінскую вайну, напісаны неукраінскім пісьменнікам. І гэты бескампрамісны погляд Твардаха, які ускрывае вось гэтае, ведаеце, такія ўнутранае жыццё, будні, паўсядзённыя будні жыцця жаўнераў на лініі фронту, расказвае розныя гісторыі. Ну, напрыклад, я вот зараз узгадаў, расказвае гісторыю пра жаўнераў, добраахвотнікаў з Калумбіі, якія, ну, не то, што іх накіраваў наркакартэль, але ім было сказана: хочаце стаць мужчынамі, паязджайце на вайну. І калі там загартуецеся, вяртайцеся. А ім страшна лезці пад пулі. Яны з далёкай Калумбіі тым больш не разумеюць толкам, за што яны ваююць. Вось. І яны ваююць перадусім за сябе. Адна з самых моцных сцэн у кнізе — гэта калі галоўны герой кнігі, конь, пасля ранення апынуўся на кароткім адпачынку ў Кіеве,
Зайшов у пристойний ресторан, ці то випити кави, ці то випити пива, і убачив компанію молодих людей, по яких одразу було видать, що вони з кримінального світу, які приїхали на шиковних Геленцвагенах, заказали себе самую дорогую ежу и вырашали свои некие питания, зразумело, под российский шансон. И в этой сцене вот это, ведаете, сутыкнение вот двух светов. Свету человека, який побывал на войне, а гэтая вайна адбываецца ў гэтай дзяржаве вельмі блізка. І свету вот гэтых людзей, якія таксама нібы ва ўсім жывуць, але для іх гэтых всіх ваенных жахаў не існуе. Яны рашаюць свае прывычныя, напэўна, для іх праблемы. І абсурднасць гэтай сітуацыі падкрэслівае яшчэ больш той жах, тую, не ведаю, амаль што лаўкрафтаўскую паўсядзённасць, якая сёння пануе, сёння валодае братэрскай нам Украінай. Вот. І калі вось вы кажаце пра два светы, я, чытаючы гэтую кніжку, я не магла не праводзіць бясконца паралелі з іншай ваеннай кнігай, якую я акурат нядаўна перачытвала, бо яна выйшла па-беларуску. Гэта раман Рэмарка «На заходнім фронце без перамен». І гэтая кніга пачынаецца, в прынцыпе, прыкладна, як і творы Рэмарка, толькі з тым адрозненнем, што у іх там былі, я не ведаю, і прыт, і тэлеграф, а ў наш час гэта дроны і старлінкі. А ўсё астатняе не змянілася абсалютна ніяк, і гэта той жа бруд, гэта тыя ж людзі, якія сапраўды часам не разумеюць, для чаго яны тут знаходзяцца. І вось акрамя таго, што Твардах паказвае нам вось гэты свет, каб мы зірнулі на гэта без гераізму, без нейкай там пафаснай патрыятычнай шырмы, ён таксама гаворыць пра тыя рэчы, пра якія, я думаю, што мы ўсе збольшага думаем, часцей мужчыны, паколькі ўсё ж такі вайна гэта сапраўды справа мужчынская. І гэтае пытанне, а ці пайду я абараняць сваю краіну, калі вайна прыйдзе ў маю краіну. І гэта такое пытанне, на якое немагчыма адказаць, пакуль ты, зразумела, не трапіш у гэтую сітуацыю. Але як быццам бы вельмі часта людзі, якія абмяркоўваюць вось пытанне вайны ва ўкраіне, яны разважаюць на гэтую тэму, што ці сапраўды я мушу ўзяць у рукі зброю і пайсці аддаваць сваё жыццё проста таму, што я, так склаўся лёс, я нарадзіўся менавіта ў гэтай краіне, і цяпер яна знаходзіцца ў такой небяспецы, а чаму я мушу гэта рабіць? І гэта таксама такія важныя пытанні, і вось цікава, што Твардах галоўным героем гэтай кнігі, хоць там ёсць іншыя таксама яркія персанажы, галоўным героем кнігі ён робіць не ўкраінца. Ён робіць галоўным героем паляка, хоць і з украінскімі каранямі. І мне падаецца, што таксама такім чынам ён дадае новых разважанняў, а навошта гэта робяць іншыя людзі. Ладна, зразумела, каб ты тут нарадзіўся, ты хаця б быў нейкі сэнс у абароне сваёй зямлі і сваёй краіны, але ты па сутнасці ускосна маеш дачыненне да гэтай краіны, што цябе трымае тут. І тут ужо паўстаюць пытанні абсалютна іншыя, зноў жа пытанне ідэнтычнасці, якое закранае Твардах і ў іншых сваіх кнігах, адносна таго, што чалавек раптам асэнсаваў, што ён мае украінскія карані. Хаця ён паляк, і ён мог бы жыць у спакойнай, у Польшчы абсалютна без аніякіх пытанняў, мыцца ў душы, мець нармальную гарачую ежу. Але замест гэтага ён абраў іншы шлях. І гэта таксама цікавае пытанне, што кіруе такімі людзьмі. І чаму людзі выбіраюць ісці ваяваць, напрыклад, за нейкую іншую чужую краіну. Хоць чужую ускосна, але тым не менш. Бо там на вайне ва ўкраіне ёсць людзі, якія да ўкраіны сапраўды не маюць ніякага дачынення, нават ні каранямі, ні продкамі, ні сваякамі. І гэта таксама вельмі цікавыя рэчы, пра якія таксама Твардах крыху гаворыць у сваёй кнізе. І таксама я б хацела зачытаць, я чытала рэцэнзіі людзей, простых звычайных чытачоў, не літаратурных крытыкаў. І
адна дзяўчына вельмі прыгожа напісала пра гэтую кнігу, я спадзяюся, вы зразумееце па-польску. Осмеліся ствердзіць, że нуль to książka, która jest zbyt dobra, by jej nie przeczytać. Jednocześnie ośmielę się stwierdzić, że нуль to książka, po którą drugi raz nie sięgnę. То бок гэта сапраўды такі твор, якога як быццам бы адзін раз табе дастаткова прайсці праз гэта, каб зразумець і запомніць, бо мне здаецца, што сцэны з гэтай кнігі яшчэ даволі доўга будуць прыходзіць, магчыма, да мяне ў нейкіх такіх страшных снах, а можа быць не снах, калі я буду чытаць нейкія рэальныя гісторыі з навінаў, я буду ўяўляць сабе персанажаў з гэтай кнігі. І сапраўды у кнізе шмат цікавых персанажаў, і ўсе яны, апісваючы іх, твардах пастаянна шукае адказу на гэтае пытанне. Як ты тут апынуўся? Што ты тут робіш? Я там 1,5 месяца назад у Фейсбуку выкладваў фрагмент романа пра так званага ждуна, пра чалавека-алкаголіка, які ўжо сам сябе добра не усведамляючы апынуўся в гэтым бліндажы на лініі нуля. Ну, здавалася, поўная дэградацыя. Твардах яго так і апісвае, што адзінае, аб чым ён марыць, гэта стакан гарэлкі і каб вярнуўся Савецкі Саюз. І тое, што адбываецца потым з гэтым ждуном, ну, ты такога дакладна не чакаў. Не буду спойлерыць, таму не буду расказваць далей. Яшчэ б я хацеў сказаць, што у чым сакрэт прозы Твардаха? Гэта той рэдкі выпадак, калі пісьменнік умее сумяшчаць белетрыстычнасць стылю. Ягоныя кнігі сапраўды чытаюцца лёгка, з багаццем мовы і вобразаў, з такой жорсткай пастаноўкай сапраўды важных для сённяшняга чалавека пытанняў. Гэтыя пытанні універсальныя, якія датычаць і сэнсу жыцця, і камунікацыі паміж людзьмі, і нейкіх светапоглядных момантаў. І дзякуючы гэтаму творы Твардаха сапраўдная інтэлектуальная высокая проза. Вот это умение суместить такие рэчы, як лёгкасць, белетрыстычнасць з аднаго боку і вот такі высокую прозу, інтэлектуальную прозу, я думаю, менавіта гэта падкупае дзесяткі, сотен тысяч чытачоў гэтага польскага пісьменніка па ўсім свеце. Ну, на сённяшні дзень я думаю, што ён уваходзіць у сімвалічную тройку, пяцёрку найбольш вядомых пісьменнікаў Польшчы. На першым месцы, безумоўна, гэта Вольга Такарчук, нобелеўская лаўрэатка, ну але Шчэпан Твардах займае таксама в этом, скажем, рэйтынгу вельмі дастойнае месца. Кожны ягоны роман не падобны, а нуль выдзяляецца асабліва тым, што ён пра рэчаіснасць, тым, што ён пра ўкраінскую вайну, тым, што, не пабаюся сказаць, у ім Твардах так адшліфаваў сваё мастэрства аповеду, што недарма крытыка называе гэты роман адным з яго найлепшых.
і ставіць на другое месца пасля караля. Можа, Наста, вы зачитаеце нам фрагмент? Я зачитаю, але спачатку скажу, што акурат нядаўна ў Германіі газета Der Spiegel паставіла, то бок у іх там, зараз я скажу, як это называлася, найлепшая кніга, якая выйшла ў Германіі ў 2025 годзе. І Твардах заняў другое месца. Менавіта гэтая кніга у рэйтынгу на другім месцы, то бок не толькі мы, хто бліжэй, але Германія, якая трохі далей, ім все роўна цікавая гэтая тэма. І у тлумачэнні, чаму гэтая кніга апынулася на другім месцы, параўналі Твардаха з Хемінгуэем. Па кім звініць звон з гэтым раманам. Так. Ну і каб вы трошкі акунуліся ў атмасферу рамана, як быццам бы там недастаткова ўсяго, што навокал, такі невялікі ўрывак, які гэта самы пачатак твора, таму тут не будзе ніякіх спойлераў, але ён сапраўды уводзіць у твор і вельмі паказальны. Раздзел 1. Нам пізда, кажа пацук. Ён глядзіць у неба праз шчыліны ў замаскаваным смеццем і дзёрным уваходзе ў вашу яму. Непадалёк павольна нясе цяжкія хвалі і напластаванні крых ваш бацька Дняпро, адвечны, непераножаны дамбамі, якія патапілі парогі ў веснавых водах. Ноч над вамі яснее тварам вашай маці, месяца, і ў гэтым святле ўзлятае ўгару дрон, сярэдні бомбер з цеплавізарам. Ваш. Ваш, бо убачыўшы сваім чорным вокам белае цяпло пацука, што высунуўся з ямы, замест гранаты скідвае 2-літровую бутэльку з-пад кока-колы, невядома навошта абкручаную срэбнай ізастужкай. А потым, гудучы прапеллерамі, нахіляецца і ляціць туды, адкуль прыбыў, на другі бераг вялікай ракі. Бутэлька плюхаецца ў гразь за некалькі метраў ад вашай ямы. Абураны халтурай пілота, пацук круціць галавой і, трохі шчакаўшы, прыслухоўваецца. Можа, там ёсць і іншыя, чужыя дроны. Цішыню парушаюць толькі ракатанне вялікай ракі, далёкі грукат ад прылётаў расійскай артылерыі і, не такое гучнае, буркатанне вашай, з іншага берага, падобнае да далёкай буры. Гэта наша арта працуе, кажа пацук, спрабуючы ўзбадзёрыцца. Наша, пагаджаешся ты. Так, працуе. У гэтым цяпер уся вайна. Арта працуе, а вы сядзіце ў яме і чакаеце, пакуль тая арта папрацуе па вас. Разгробшы маскіроўку ўваходу, пацук павольна вылазіць з ямы і паўзе ў бок бутэлькі. Паўзе адначасова хутка і грузна, нібы вялікая земнаводная, брудна-шэры ад гразі ў сваім выленілым мульцікаме. Хапае бутэльку і паспешліва вяртаецца ў яму. Вялізны трытон у броніку і касцы. Ты выключаеш чырвоны налобны ліхтарык, дастаеш сцізорык, які перад ад'ездам атрымаў ад сястры на 42-й дзень нараджэння, хоць і не святкаваў, бо тады ўжо не мог святкаваць дзень нараджэння і яшчэ не ехаў на вайну, толькі гуманітарку вазіў. Нож вельмі добры. Ты ведаеш, што каштаваў ён дорага. І часта вострыш яго аб керамічны брусок. Таму цяпер лёгка разразаеш ізастужку, якая склейвае палавінкі бутэлькі. Унутры змесціва 2 амерыканскіх вайсковых сухпайкоў МРІ, але без іхняй звычайнай групавой упакоўкі, з якой іх давялося дастаць, каб увапхнуць у бутэльку разам з пачкам цыгарэт, запальнічкай і паперкай, на якой ваш камбат уласнаручна напісаў: «Перажыце сябе, хлопцы». Гэтыя словы напісаныя па-ўкраінску, а ты не ўмееш чытаць рукапісную кірыліцу, толькі друкаваную, бо ніколі не хадзіў ва ўкраінскую школу. Але пацук умее, бо ва ўкраінскую школу хадзіў. Таму ў голас зачытвае табе гэтыя агідныя, бессаромныя словы. Беражыць сябе, хлопцы. Як можна берагчы сябе на горшым беразе ракі? А не пайшоў бы ён нахуй, кажаш ты. Невядома, напісаў гэты камбат па дурасці ці саркастычна. Але табе гэта вельмі не падабаецца. Нахуй, згаджаецца пацук. Пераклад Кацярыны Маціеўскай. І трэба сказаць, што перад перакладчыцай стаяла даволі складаная задача, бо тэкст Твардаха гэта наслаенне польскай мовы з украінскімі выразамі на рускай мове. Сустракаюцца англамоўныя фразы. І гэта ўсё аўтар выкарыстоўваў не дзеля нейкага лінгвістычнага жанглёрства, а каб паказаць кантэкст, паказаць дух, асяроддзе, вось тое, дзе знаходзяцца жаўнеры, як гэта ўсё
як гэта все выглядае, і каб перадаць гэтую рэальнасць. Вы ўжо зразумелі, што тэкст вельмі натуралістычны. Аўтар сапраўды не саромеецца ў выразах. І, безумоўна, гэтую кнігу нельга даваць дзецям, бо яна будзе траўмаваць. Яна можа і траўмаваць дарослага, калі ў яго слабая псіхіка, таму што гэта вельмі жорстка. Гэтая рэальнасць, а мы з вами, як ні круці, жывем у цяпле і спакоі. Гэтая рэальнасць вельмі б'е па тваіх эмоцыях і па тваім мозгу. Можа, будуць нейкія пытанні да нас па тэме і не па тэме рамана. Калі няма пытанняў, раскажу такую асабістую гісторыю. Акурат цяпер гэтую кнігу, паколькі у Беларусь гэтая кніга яшчэ не з'яўляецца нейкай экстрэмісцкай ці забароненай, але мы спецыяльна зрабілі гэтую кнігу у папяровай форме, або таксама у нас на кнігаў.com можна купіць электронную версію гэтай кнігі, каб гэтая кніга адразу была даступная для тых, хто жыве ў Беларусі. І цяпер акурат у электронным фармаце гэтую кнігу чытае мой айчым, муж маёй маці, які ўкраінец. Ён жыве ў Беларусі ўжо даволі шмат гадоў, і апошні раз, каб я бачыла яго з кнігай, гэта было хіба ў маім глыбокім дзяцінстве. Гэта чалавек, які, ён працуе будаўніком, і ён не тое, каб у яго асабліва ёсць час і сіла на тое, каб чытаць кнігі. Але калісьці ён прачытаў «Інтэрнаты» Жадана, гэта яшчэ адна кніга, якую варта было б згадаць у кантэксце сённяшняй размовы. Ён прачытаў «Інтэрнат», ён быў уражаны гэтай кнігай, і цяпер ён чытае «Нуль», і ў яго вельмі шмат уражанняў, таму што, па-першае, ён мог бы быць тым чалавекам, які акурат знаходзіцца там, таму што ён нарадзіўся ва ўкраіне, ён пражыў там вялікую частку свайго жыцця, і ён згубіў на вайне сына. І ягоны сын загінуў за 50 кіламетраў ад дома ягоных бацькоў пад Харкавам. І таму цяпер ён чытае гэтую кнігу, і ён уяўляе, што ён таксама мог бы быць там, на гэтым месцы, разам са сваім сынам. І для яго, ён чытае гэта, і я запытваю яго: «Вадзім, навошта ты чытаеш гэтую кнігу?» То бок мы, людзі, якія далёкія ад гэтага, якія знаходзімся, не ведаю, у бяспецы, у цяпле, сапраўды, як сказаў Андрэй, мы можам чытаць гэтую кнігу як такую страшны фільм жахаў. Але навошта ты чытаеш яе? Ён кажа: «А я хачу гэта рабіць, таму што для яго гэта вельмі важна». І мне падаецца, што нам сапраўды, як людзям, якія знаходзяцца ў цяпле, таксама важна чытаць такія кніжкі, каб не забываць пра тых, хто зараз знаходзіцца не ў цяпле. Дзякую, Наста. Тут я не ведаю, што дадаць. Я толькі паўтаруся, што для нас вельмі важна было выдаць гэтую кнігу хутка. Тут мы, што называецца, не хацелі трымаць час. Не таму, што яе актуальнасць можа зайсці, а таму, што лічым, што яе павінен прачытаць кожны беларус. Што, каб зразумець, у якім часе мы жывём, каб лепей зразумець тое месца, той стан, які нас агарняе. Украінцы ўсё-такі нашы суседзі, і тое, што адбываецца в Украіне, вельмі прамым чынам закрывае нас. Таму яшчэ раз паўтаруся, гэта кніга, гэты раман варты для прачытання на любой мове. Польская, беларуская, нямецкая, неважна. Дзякуй вялікі.
Дзякуй вялікі. У нас 5 хвілінак перапынку і вельмі цікавая размова пра перспектывы беларускага кнігадруку, пра песімістычную і аптымістычную версію гэтых перспектываў. Шмат у зале беларускіх кнігароў, можна задаць ім гэтае пытанне, як яны бачаць будучыню. 5 хвілінак і пачынаем.
що ми говоримо, це було зрозуміло. Починаємо? Дмитрий. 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 Сідай. Вітаю. Сябри, вітаю. Вялікі дзякуй, што долучыліся да чарговай імпрэзы на фестывалі. Гэта будзе дыскусія, размова, дыскусія выдаўцаў на тэму перспектываў беларускага кнігадруку, аптымістычнай і песімістычнай візіі. Я Ігор Іванов, я з выдавецтва «Скарына Прэс» з Лондону, і з намі Дмітрий Строцаў, Андрей Нушкевич, Павел Антипов і Андрей Бондаренко. Розныя выдавецтвы: Гутенберг, Мяне няма, Янушкевич і Хохрах Мінск. Я хочу задаць спачатку пытанне уводнае. Мы ўсе выдавецтвы з-па-за Беларусі. Як вам здаецца, ці мы застаемся, ці ёсць нейкі агульнабеларускі кантэкст, ці мы цяпер, гэты свет для нас раздзяліўся на две часткі. Выдавецкая справа там у Беларусі і выдавецкая справа тут у дыяспоры. Ці можам мы гаварыць пра нейкі агульнабеларускі кантэкст выдавецкі? Хто хоча пачаць гэтую размову? Маецца на ўвазе агульнабеларускі кантэкст як нешта супольнае з эміграцыяй і з жыхарамі Беларусі? Ну вот у мяне ў самога пытання, таму што наша тэма перспектыва беларускага кнігадруку. Што мы маем на ўвазе, пра што мы будзем гаварыць пра беларускі кнігадрук? З аднаго боку, разумееце, думаю, тут все з намі пагодзяцца, што аб'ядноўвае беларускіх кнігавыдаўцоў, ды і ўвогуле, чаму мы з'яўляемся беларускімі выдавецтвамі. Таму што вы выдаем кнігі на беларускай мове, мы выдаем кнігі для беларускай аўдыторыі, і, в прынцыпе, тут не важна, дзе жыве наш патэнцыйны чытач. Амерыка, Брытанія ці сама Беларусь. Калі ж браць у інстытуцыянальным плане і нельга так казаць у аўдыторным, у плане аўдыторыі, то, безумоўна, мы падзеленыя. І, скажам, для майго выдавецтва у 22-м годзе, калі я пераехаў сюды ў Варшаву, пачалася новая эпоха. І мне не адразу закрылі ліцэнзіі, але вельмі хутка далі зразумець, што на кнігавыданні ў Беларусі з майго боку я мушу паставіць крыж. Мне не дадуць гэтага рабіць, і ні я, ці там нейкія маі памочнікі там не маглі б свабодна працаваць. А ўлічваючы яшчэ тыя бар'еры, якія выстроіла беларуская ўлада, каб кнігі, якія выдаюцца выдавецтвамі у эміграцыі, з цяжкасцю даходзілі да жыхароў Беларусі, ну, то можна сказаць, што мы все-таки падзеленыя. І гэта таксама, дарэчы, падстава для песімізму, таму што гэтыя бар'еры будуюцца эфектыўна. Так. Ці ёсць падставы казаць пра тое, што ёсць нейкая агульная кнігавыдавецкая супольнасць
Може бути, хтось має інший досвід? Ну, у мяне крыху іншы досвід, тому што я ў Беларусі не быў яшчэ кнігавыдаўцом, таму што ў Беларусі гэта вельмі цяжка было зрабіць. Я далучаўся да некаторых серыяў, я штосьці там рабіў. А ў Польшы запросто можна было стаць кнігавыдаўцом, якім я і стаў. І, ну, канешне, песімістычная штука ў тым, што нашыя кніжкі да Беларусі менавіта з вялікімі цяжкасцямі даходзяць. І ў сэнсе гэтыя кошты, якія тут з'яўляюцца прымальнымі, для беларусаў, я так разумею, ўжо крыху так кусаюцца. Вось. Але ўсё ж такі, ну, ў сэнсе супольнасць выдавецкая, ясная рэч, існуе, бо мы камунікуем з нашымі калегамі з Беларусі таксама. І, ў прынцыпе, ну, некаторыя нашы кніжкі ўсё ж такі даходзяць да Беларусі, і пра іх у Беларусі чулі. Таму, ў прынцыпе, калі хтосьці вельмі-вельмі захоча, я думаю, што ён кніжку можа там дастаць. Так. Але ўсё ж такі, ну, наша дзейнасць, яна як бы не фармуецца. Я подозраю, што ніводзін з нас не можа сказаць, што нашы выдавецтвы фармуюць праграму, думаючы пра Беларусь, таму што, ну, нерэалістычна, каб наклады траплялі у Беларусь у нейкіх значных памерах. Добра. Ты сказаў, Павел, пра тое, што ты не займаўся выдавецкай справай у Беларусі, і ў цябе, і вот тут якраз з'явілася эта магчымасць. Мне здаецца, што досвед Гутенбергу той же самы, што Гутенберг з'явіўся, таму што, ну, давялося з'ехаць, так? Гэты досвед, ён... Як, гэта ад болю вы стварылі выдавецтва, ці вочы адкрыліся раптам на... Нет, на самой справе мотором нашего выдавецтва з'яўляецца Валентина Андреева, якая сёння тут, на жаль, не прысутнічае. Я ёй больш дапамагаю ў гэтым са свайго боку, бо я арт-дырэктар выдавецтва. Але, ну, агульныя стратэгічныя рашэнні мы, конечно, прымаем разам, і гэта было такое рашэнне. Мы рабілі адзін вельмі цікавы беларускі, вельмі патрэбны ў той момант праект. Это был календарь мовавольных. Ён быў на 4 мовах. Тады мы вырашылі і нашыя патрэбы, патрэбы беларусаў у чымсьці вельмі сваім такім, і таксама падтрымаць яшчэ Украіну. Мы зрабілі календарь слоўнік, які быў па-беларуску, па-польску, па-украінску і па-ангельску. Это был 22 год, такая была атмасфера, што, ну, трэба было гэта зрабіць. Але потым мы так, ну, добра спрацаваліся, і мы ўжо гэты праект выпускалі, пачалі мы яго рабіць яшчэ падпольна ў Беларусі, а выпускалі ўжо тут у Польшы, у Кракаве. І, ну, у нас адбыўся вельмі такі пазітыўны досвед, і мы вырашылі, ну, у Валентины была заўсёды мара выдаваць беларускамоўныя кніжкі, і яна прафесійны рэдактар, мае профільную адукацыю. І в Беларусі гэта папросту было, ну, вельмі цяжка, то бок асабліва для чалавека, які не меў бізнес-досведу, это было, ну, цяжка ў Беларусі. А тут аказалася сапраўды, што гэта можна ўзяць і зрабіць, калі ў цябе ёсць энергія, жаданне, ну, помыслы нейкія такія, ёсць ідэя, ёсць бачанне, і, ну, сапраўды, ну, толькі твоя рашучасць акрэслівае, ну, чым можна гэта зрабіць. І мы, канешне, не ведаючы, што гэта такое, увязаліся ў гэта, але, ну, мы ўсё яшчэ на такой інерцыі едзем ужо, ну, амаль 3 гады. Так што гэта, ну, вельмі цікавы досвед і вельмі такая, ну, натхняючая праца, сапраўды, бо негледзячы на тое, што мы раздзеленыя, як Андрей правільна сказаў, але я бачу такое, ну, і Андрей, канешне, усе выдаўцы гэта бачаць, напэўна, але мы, ну, да нас увесь час прыходзяць людзі, якія прыязджаюць з Беларусі, якія ў Польшу трапляюць, якія ў Кракаве, там, напрыклад, нават праездам прыходзяць, купляюць кніжкі, замаўляюць і везут у Беларусь вельмі шмат. То бок людзі нават такімі
нават ну, просто такими вялікімі торбамі прыходзіць чалавек, забірае 10-12 кніжак, кажа, я павезу, і нават ёсць такія людзі, якія рызыкуюць весці забароненыя кніжкі. То бок, ну, мы іх папярэджваем заўсёды, там, што гэта небяспечна, гэта не варта рызыкаваць, а людзі кажуць, я ведаю. І так упарта везуць. А яшчэ я хацеў сказаць, што нібыта мы раздзяліліся на две такія супольнасці, але калі глядзець на соцсеткі, ці гэта можа ў мяне такая бурбалка, ці, ну, але я, напрыклад, вельмі часта трапляю на людзей, якія вельмі моцна цікавяцца беларускімі кніжкамі менавіта ў Беларусі. Яны кажуць, я вось пачаў чытаць па-беларуску, і што вы параіце? І вельмі шмат раюць, і зразумела, гэта часцей за ўсё замежныя выдавецтвы, так? І чалавек кажа, так, я замоўлю, і там, а вось я атрымаў там з Польшы пасылку. Яны, ну, то бок, сапраўды гэта патрэбна не толькі тут, хаця дыаспары, канешне, таксама. Дмитрий? Но есть еще другой аспект единства, это, скажем, единство авторского поля. Вот. Дело в том, что я занимаюсь изданием поэзии. Это никогда не было коммерческим предприятием. В Беларуси этим занимался полуподпольно. То есть у меня был сам издат, у меня было незарегистрированное предприятие на протяжении 20 лет. И никого это не занимало. Это не были никогда большие тиражи. Но мне было очень важно, чтобы выходили книжки у белорусских авторов, у тех, кто живет в Беларуси. Вот. В моем случае это продолжается в полной мере. Потом книга сейчас, даже если мы живем в одном городе, мы с теми, с кем мы работаем над проектом, можем лично не встречаться. Мы общаемся через интернет. Да? Вот. И моя команда в значительной части дома. И мне кажется, это тоже некий фактор единства. Безумовно. Вот. И потом, то есть мы здесь в некой такой посольской миссии. То есть мы помогаем белорусским авторам найти аудиторию за пределами Беларуси. То есть я, например, сейчас вот как бы беру на себя такую ответственность, ставлю перед собой задачу издавать белорусских авторов на европейских языках. То есть, и это как бы, ну, не надо сильно искать вот эти как бы основания для этого единства. Надо просто быть едиными и как-то решать вот эти вот общие задачи. Вельмі добра. Пакуль што мы паговорили, мне здаецца, пра такі пра культурніцкі аспект выдавецкай справы, я б хацеў бы зрабіць крок, можа, у бок бізнеса, выдавецкай справы як бізнеса тады. Як вы думаеце, ужо у кожнага з нас ёсць нейкі досвед у гэтай справе выбудоўвання сваіх бізнес-мадэляў? Якія бізнес-мадэлі для беларускіх выдавецтваў тут у замежжы могуць працаваць? Што мы ўжо даведаліся, што працуе для нас, што вы думаеце можа працаваць у будучыні? Я гляджу, Андрэй ужо мае мікрафон, пачынайце. Ведаеце, да паўнавартасных бізнес-мадэляў нам яшчэ далёка. Окей. Чаму? Таму што рынак беларускай кнігі вельмі кволы. Ён не, скажам, некія такія базавыя прынцыпы, на якіх існуе рынак, у нас пакуль яшчэ на такой зараджальнай, даволі прымітыўнай стадыі. Але асабліва тут, дзе калегі ўвогуле пачыналі з нуля, мне таксама прыходзілася, хоць я меў нейкі партфель і гэтак далей, мы все пачыналі працу так ці іначай у новых, незнаёмых умовах. І ведаеце, спачатку я быў на такой пазіцыі, ды і ад сваіх калегаў чуў, што ё-маё, все паламалася, все нам паламалі.
вырвали з родной Беларусі, былі вымушаныя сюды пераехаць, хто добраахвотна, хто пад прымусам, тут то мовы не ведаем, то незнаёма і гэтак далей. Але паглядзіце з іншага боку, гэта вялікі плюс для нас. Гэта вялікі шанец, што мы, працуючы тут, маем магчымасць пазнаёміцца наўпрост, як працуюць сучасныя друкарні, як працуе падатковая сістэма ў Еўрапейскім Саюзе, як працаваць з бухгалтэрыяй, як наладжваць стасункі, адносіны С почтой. і з кур'ерскімі службамі, да, і з партнёрамі з другіх выдавецтваў. Ведаеце, мне пашчасціла за апошнія 1,5 гады пазнаёміцца з такімі даволі ўплывовымі польскімі выдаўцамі, і яны табе тлумачаць пэўныя элементарныя рэчы у гэтым выдавецкай справе, і для цябе адкрываецца цэлая Амерыка. Вось. Ну, ведаеце, гэта тое ж самае, што атрымаць адукацыю у якім-небудзь берлінскім ці егелонскім універсітэце. Уяўляеце, які багаж ведаў у нас будзе, і з чым мы можам вяртацца на Беларусь. А яшчэ хацеў бы сказаць, што нават калі мы арыентуемся толькі на эміграцыю, мы так ці інакш працуем на Беларусь. Таму што наш прадукт – гэта кнігі на беларускай мове, а гэта належыць беларускай культуры. І ад гэтага факту не адмахнешся. Як бы нас не заціскаў Лукашенка, ці якія ягоныя памагатыя ў выглядзе Бондаравай, гэтыя факты культуры, ну гэты культурны прадукт мы робім фактам. І ён рана ці позна будзе даступны любому беларусу. Я думаю, што для нас гэта павінна быць вялікім рухавіком у нашай дзейнасці. Андрей, так, а про бізнес-модель? Ну, бізнес-модель такая, паціху патроху. Я, напрыклад, пра сябе магу сказаць, што я падняў за вялікую цяжкасць, як для лёгкавагавай катэгорыі. Я маю на ўвазе выпуск накладаў. То есть то, што я рабіў вялікія наклады апошнія 3 гады, а гэта было вынікам той эйфарыі, у якой мы жылі ўсе 22-гі, 23-й год. Я ўжо ў мінулым годзе убачыў, што ўсё гэта спадае, а ў гэтым годзе, ну што грэха таіць, давайце казаць, што мноства людзей адварочваюцца ад беларушчыны. Таму што у іх ёсць іншыя справы, ці па нейкіх іншых прычынах, ці ў рускамоўным асяроддзі ім прывычней і камфортней знаходзіцца. Так выглядае сённяшні час. Вось. Я казаў пра наклады, так? Ну і все-таки трэба прыводзіць сваю дзейнасць да таго адпаведнага стану, каб кожны з нас меў рост, ну а рост любога выдаўца залежыць ад аўдыторыі, залежыць ад чытача. Не ад нейкіх там дармовых грошай, датацый знешніх і гэтак далей, а менавіта, каб быў чытач. Будзе чытач, будзе беларуская кніга. Ну, вы зрабілі стаўку таксама на пэўнай, на нейкай такой, на вертыкальнай мадэлі. У вас кнігарня ёсць, напрыклад, так? Вы выдаеце кніжкі, вы прадаеце кніжкі. Але вы таксама прадаеце кніжкі праз Allegro, Amazon, Empik. Што працуе? Вот, што рэальна працуе для...
Працуе ўсё, тут далёка, ну, гэта не сакрэт, тут не сакрэт беларускага там бізнесу ці якога. Чым больш у цябе каналаў продажаў, тым лепей. Іншая праблема гэта цана гэтых каналаў. Напрыклад, мы ўлезлі в Amazon і ўлезлі так даволі такой шырокай поступ'ю, але аказалася, што не па сеньке шапка шыта, мы занадта малыя, каб на гэтым Амазоне знаходзіцца. То есть все-таки Amazon гэта кантора для вялікіх выдавецтваў, для масавых стабільных продажаў. Мы гэтым пахваліцца не можам. У нас у багажніку, ну не ведаю, 5, 6, 7 таких, нават не тое, што бестселлераў, а кніг, якія прадаюцца стабільна. Все астатняе прадаецца вот так. І з прыпынкам сэрца. Вось. Тут часта не ўгадаеш, што і як, калі. Астатняе, і проста Amazon патрабуе грошай за складзіраванне, за час і гэтак далей. Менавіта таму Джозеф Безос, да, яго завуць? Безос, самы багаты чалавек на свеце. Тым ліку і маім коштам. А все астатнія каналы працуюць і мы польскія маркетплейсы, Allegro і Empik. Но найбольш нам прыбытку, канешне, дае продаж праз інтэрнэт, на кнігаўкаком у сваёй інтэрнэт-краме і стацыянарная кнігарня ў Варшаве. Можна, я тады запытаюся другога Андрэя. У вас параўнальна вялікае выдавецтва, але вы не маеце кнігарню ў Кракаве сваёй, здаецца, правільна? Чаму вы не прыйшлі да мадэлі вертыкальнага распаўсюду яшчэ? Мы з часам прыйдзем да гэтай мадэлі. Нават мы зараз ужо разглядаем акурат наша месца вельмі прыгожае, вельмі атмасфернае, дзе ў нас зараз офіс. Яно ўжо трохі, мы перарослі магчымасці гэтага месца, мы шукаем патроху сабе новую сядзібу, ну і адпаведна там ужо улічваем, што будзе кнігарня. Так, ну, але кнігарня гэта таксама, кнігарня гэта асобны бізнес, то бок гэта асобная адміністрацыя, асобная, ну, то бок, напрыклад, можа у Варшаве так, але мы не ўпэўненыя, напрыклад, што ў Кракаве кнігарня можа сама себе акупаць, таму што, ну, колькасць беларусаў уцікаецца, людзей, якія цікаюцца беларускімі кніжкамі, ну, можа не на парадак, ну, але ў разы, напэўна, меншая, чым у Варшаве. Але, ну, гэта значыцца, што тады трэба альбо ўваходзіць з кімсьці ў партнёрства. Мы думалі, напрыклад, пра людзей, якія вытвараюць і прадаюць беларускія сувеніры, там розныя там мерч такі з беларускай тэматыкай. Альбо, напрыклад, ужо прадаваць і мясцовыя якія-небудзь, напрыклад, сувеніры, як робяць гэта у Літве крамы беларускія. Яны там прадаюць, ну, не толькі беларускае штосьці, а і для турыстаў, які, ну, агульна такое, з мясцовай тэматыкай. Але гэта мы будзем яшчэ разглядаць. Я магу сказаць, што у нас пэўны час, у нас таксама быў, ну, і ёсць, спачатку была такая схема продажаў менавіта праз наш сайт, але з часам такія, ну, дробнагуртовыя продажы праз партнёраў, яны ў нас трохі ўжо, ну, перабольшылі продажы праз сайт, і мы гэта павялічваем патроху. У нас, напрыклад, нашыя кніжкі прадаюцца ўжо, здаецца, ў 14 афлайн-крамах. Частка з іх у Польшы, там, здаецца, 5, а рэшта гэта у нас нават ужо ў Штатах 2 фізічныя крамы, дзе прадаюцца нашыя кніжкі. Адбылася дайверсіфікацыя. Так, і гэта, канешне, для выдавецтва лепшая такая мадэль, таму што гэта менш адцягвае табе, бо гэта раздробны гандаль, і ён, канешне, забірае вельмі шмат часу, рэсурсаў,
трэба лепш, каб на гэта был асобны чалавек, а гэта значыцца асобныя выдаткі і такое. Гэта што датычыцца бізнес-мадэлі. Але я хацеў бы яшчэ наконт бізнес-мадэлі, наконт гэтых спадаючых накладаў, пра якія Андрэй казаў. Ну, у нас ніколі не было, ну, не ніколі, а ў сэнсе, што мы яшчэ замала працуем, каб у нас была такая ідэя, там, ну, альбо там задача вялікія наклады рабіць. Але мне падаецца, што зараз я бачу, што добра працуе такі падыход, калі кожнае найменаванне, кожны тытул, ён сам па сабе прыносіць не шмат даходаў, але калі гэтых тытулаў шмат, сапраўды, ну, мы заўважылі такую рэч, што прадаецца ўсё. Вось няма такой кніжкі, якая б лежала вось мёртвым грузам і не прадавалася. Толькі што адна кніжка будзе прадавацца паўгады, а другая наклад будзе прадавацца 3 гады. Але калі яны гэта, то гэта ўсё, ну, кожны тытул гэта маленькая альбо трохі большая крынічка, і калі ў цябе ёсць, ну, дастатковы партфель, гэта табе дае, ну, фінансавую плыннасць, так? І тады ты можаш займацца сапраўды там новымі праектамі і нават штосьці ўкладаць уласныя сродкі выдання новых твораў, новых аўтараў нават беларускіх. Андрэю, я вярнуся да вас яшчэ, таму што мне цікавая мадэль таксама, здаецца, вы адзіныя сярод нас, хто запрашае аўтараў да інвеставання ў кнігі, так? Можа быць, крышачку праз момант паразмаўляем, але калі ўжо вы прыгадалі вот гэты вот распаўсюд праз дыстрыбутараў, можа хтосьці іншы можа распавесці, як вашыя кнігі прадаюцца. Мне здаецца, што, Павел, вот у цябе шмат перад замоваў, перад тым, як кніга выходзіць, так? Ну, в прынцыпе, наша мадэль, я, в прынцыпе, шмат пра яе расказваў, бо, ну, бо калі мы з'яўляліся, мы не ведалі, у нас не было, в прынцыпе, ніякіх інвестыцыяў, у нас былі проста ідэі, і мы не ведалі, ці ёсць у нас чытачы. І вось, каб даведацца, ці ёсць у нас чытачы, мы аб'явілі перадпродаж. І ў сэнсе гэты перадпродаж, ён, ну, перасягнуў нашы чаканні. Вось. І зараз мы, у прынцыпе, ну, так як у нас ўсё ж такі яшчэ няма ніякіх такіх вольных сродкаў, каб адразу друкаваць наклады. Вось. Мы заўсёды робім гэтую вось штуку з перадзамовай. Я не ведаю, ну, напэўна... Гэта вельмі цяжка. З майго досведу гэта вельмі цяжка збіраць грошы папярэдне на кнігі. Як вам атрымліваецца? Мне падаецца, гэта зусім не цяжка, таму што, ну, ў сэнсе ты, ну, па-першае, ты бачыш, наколькі гэтая кніга запатрабаваная, па-другое, ты, в прынцыпе, ну, мы ж не толькі кніжку выдаем, мы ж не кажам, вось такая назва, купляеце. Мы распавядаем пра гэту кніжку. У нас працуе каманда дызайнераў, каб распавесці пра гэтую кніжку не толькі з боку, ну, наратыва гэтага моўнага, да, а з боку візуальнага наратыву. І гэта, ну, в сэнсе, а зараз в інтэрнэце гэта, ну, в сэнсе, людзі гэта таксама бачаць. І, ну, у нас даволі простая формула, колькі перадзамоваў памножаная на 5, такі наклад. Вось. Што тычыцца, ну, таму для нас гэта, ну, в прынцыпе, адзіны магчымы варыянт існаваць, бо пакуль што, ну, в сэнсе, зараз з'яўляюцца людзі, якія ўжо бачаць, што, в сэнсе, наша дзейнасць даволі паспяховая, і хтосьці хоча дапамагчы, хтосьці хоча ахвяраванне даць, да, і, ну, мы вельмі вітаем такія крокі, конечно, да, гэта нам дапамагае ўсё ж такі заставацца на плаву. Але ўсё ж такі асноўная наша мадэль, да, это перадзамовы. Вось, што тычыцца распаўсюду, все як ва ўсіх, просто што ў нас, конечно, не кожны маркетплейс, кожны Алегра, кожны там Амазон, яшчэ штосьці, гэта, ну, гэта рэальна асобная крама. І мы, у прынцыпе, пакуль што засяродзіліся на сваёй онлайн-краме, офлайн пакуль што не збіраемся рабіць, і таксама мы засяродзіліся на тым, што мы працуем таксама, ну, просто з іншымі фізічнымі крамамі, каб яны за нас гэтую працу рабілі па продажу нашых кніг. Дмітрый, у вас, мне здаецца, вельмі адметны спосаб
ну, існаванні распаўсюду, так, ваших кніжак. Вы не друкуеце вялікіх накладаў, так? Но, опять-таки, та модель, которую я принял, которая мне показалась наиболее жизнеспособной и защищенной в той ситуации, когда у меня нет просто никаких возможностей, нет своего жилья и нет представления о ближайшем будущем, это модель, когда весь производственный процесс в моих руках, то есть я готовлю макет, я закупаю бумагу, я сам печатаю книгу практически в домашних условиях, и нет никаких тиражей. Вот. Я думаю, что эта модель тоже интересна для рассмотрения вот в наших условиях. Так. Особенно для молодых людей. Допустим, какая-то есть группа, хотят попробовать заниматься книгой. Это наименее рискованная история, вот мне кажется. У меня есть прекрасный совершенно пример. Это такая француженка белорусского происхождения Виржини Шиманец, которая живет, вот вы знаете ее хорошо, она живет в Париже, она очень активно поддерживала Беларусь и белорусских художников, артистов в начале 2000-х, а сейчас она занялась книжным издательством, но пошла вот таким путем, то есть у нее в квартире несколько станков, и она готовит книги разных форматов. Вот у меня, вот обратите внимание, на стенде книги, то есть это одна конструкция, один формат. У нее 1,5-2 десятка самых разных форматов, сложнейших. Вот. И в январе месяце я поеду брать у нее мастер-класс, потому что мне уже тоже наскучила одна модель, я хочу вот как-то расширять свои полиграфические возможности. Так, вельмі цікаво. Тады я вярнуся да Андрэя з Гутенберга запытацца, як працуе гэта мадэль суфінансавання. Гэта дапамагае? Гэта перспектыўна ўвогуле? Вы гэта раілі б? Ну, мы пробуем гэта, то бок у нас на пачатку у нас просто не было іншага выйсця. Калі мы пачыналі ўвогуле без капіталу. Ну, просто гринфілд абсалютны, і у нас былі толькі нашы галовы і досвед. Больш нічога не было, і нават пакуль мы не атрымалі, ну, пакуль у нас не дазрэў ужо, не друкаваўся ў друкарні першы наклад, мы нават не мелі офіса, а працавалі з дому, то бок, ну, нам, па сутнасці, патрэбны быў не столькі офіс, сколькі склад, каб дзесьці трымаць першыя нашы выданні. Але ёсць дастатковая колькасць беларусаў, которые хочуць падтрымліваць беларускае кнігавыданне. Хтосьці просто гэта можа сабе дазволіць спансараваць, хтосьці можа дазволіць пазычыць, хтосьці з адсоткамі, хтосьці без адсоткаў. І, канешне, з аўтарамі, ну, не заўсёды аўтары самі інвестуюць у свае кнігі, але, прынамсі, мы з аўтарамі часта дамаўляемся менавіта на мадэль роялці, і інвестар, які ўкладваецца ў выданне кніжкі, ён таксама атрымлівае зварот гэтай, ну, пазыкі, ён атрымлівае па меры яе, ну, продажы кнігі альбо гульні альбо чагосьці такога. Андрэю, патлумачце гэту мадэль, бо магчыма, што это незразумела. Ну, напрыклад, Значыць, што якісьці адсотак ад кніг? Ага. Напрыклад, прыходзіць аўтар і кажа, у мяне ёсць раман, так? Нам раман падабаецца, мы думаем, трэба яго выдаць. Не, лепш, напэўна, раман гэта даволі, ну, кніжка
без картинак гэта даволі проста, гэта нават можна. А напрыклад, гульня. Вось у нас было адзін з першых нашых праектаў была гульня. Такая сур'ёзная, шматкаляровая, і з карткамі, і з фішкамі, і з правіламі, і ў добрай кардоннай скрынцы. І вось быў аўтар, які намаляваў гэтую гульню, прыдумаў механізм, намаляваў, падрыхтаваў макеты. Быў інвестар, які хацеў гэта ўкласці, і былі мы, якія арганізоўвалі ўвесь выдавецкі працэс. І, адпаведна, мы заключаем дамову з аўтарам і заключаем дамову з інвестарам на такіх умовах, што з кожнага проданага экземпляру аўтар атрымлівае такой адсотак, інвестар атрымлівае такі адсотак, і яны як бы рызыкуюць разам з намі, то бок яны атрымліваюць штосьці толькі калі прадукт прадаецца. І вось такая бізнес-мадэль, якая адзіная для нас магчымая. То бок мы не можам плаціць ганарары наперад, мы не можам увогуле гарантаваць зварот сродкаў, таму што прынамсі мы не можам гарантаваць зварот сродкаў у пэўны акрэс часу. Адпаведна, людзі, якія гатовыя з намі разам рызыкаваць, з намі разам і атрымліваюць вынікі гэтага, нейкія профіты з гэтага рызыка. Вось так. Цікава. Может, давайте подумаем, что могло б дапамагчы зрабіць... зразумела, што можа дапамагчы беларускай выдавецкай справе. Окей, адзін чалавек просто памёр, і ўсё мяняецца ў гэтым свеце. Але давайте не пра гэты сцэнар. Які... 20... 20... Окей. Я пакуль што пра таго думаю, ладно, паговорым пасля таго, хто яшчэ там. Практычна, што б, напрыклад, мы, выдаўцы, што супольнасці вакол нас, што чытачы, што нейкія арганізацыі, якія існуюць вакол кніг, што магло б адбыцца, што мы маглі б зрабіць, каб свет для нас быў святлейшы, весялейшы. Я гляджу, што мікрафон у Андрэя Янушкевіча. Я пачну здалёк адказваць на гэтае пытанне. Глядзіце, калі ў цябе выбар, калі ты робіш цвёрдую вокладку, а цвёрдую вокладку, як правіла, трэба рабіць у афсетнай друкарні, якая не друкуе наклады менш, чым 500 экземпляраў. Вот у цябе выбар. Зрабіць 500 экземпляраў ці 1000. Чаму я так загаварыў? Таму што калі ты робіш 1000 экземпляраў, сабекошт асобніка зніжаецца на 35-40%. Это вельмі істотныя лічбы. Это, адпаведна, цана кнігі для пакупніка канчатковага, канечнага, змяншаецца на 20-25%. Вось. І табе, як выдаўцу, выгадна. Таму часта такія даволі вялікія наклады, а для іншых краін, для іншых рынкаў, як там польскі, літоўскі ці шведскі, там 1000 кніг, 1000 экземпляраў, гэта такі зусім невялікі наклад. Дык вось часта такі наклад з'яўляецца проста неабходнасцю. Калі ты хочаш выдаць прыстойнае выданне, тым больш, калі яно там у цябе змяшчае 700 сторонак. Выдаваць яго ў мяккай вокладцы гэта такое сабе рашэнне для якасці. І ты разумееш, што ты павінен быць на такой стадыі развіцця, дасягнуць такой стадыі развіцця, каб мець магчымасць выдаваць такія наклады і такія кнігі. Ва што ўпіраецца гэтая праблема? Нам патрэбна перадусім аўдыторыя. Чым больш чытачоў, чым больш продажаў. Чым больш продажаў, тым больш ты можаш забяспечыць большыя наклады,
а значится выпускать книги больш низким сабекоштам, знижаць цены, што адпаведна таксама добра для пакупніка. Вось. Але кніга адрозніваецца ад нейкага тавара, як там Так. свечка ці я не ведаю. Вось гэта, ведь самае галоўнае пракляцце выдаўца якое? Угадаць з накладам. Таму што паўстае яшчэ, вот для мяне гэта вельмі балючая праблема. Я часто не разумею, чаму мои калегі на гэтым не засяроджваюць увагу. Важна не проста прадаць умоўны наклад. Яшчэ важнае пытанне, як хутка яго прадаеш. Прадаць 1000 кніжак за 5 гадоў такое сабе мастацтва. Тым-то і справа, калі ты робіш асабліва першасны наклад, ты павінен вызначыць такую ягоную лічбу, такі сабекошт, каб ён прадаваўся хутка. А аўдыторыі няма. Ці аўдыторыя сустракае кнігу па невядомых для цябе прычынах прахалодна. Ну, ты дзесьці штосьці вось з гэтым таксама не ўгадаеш, разумееце? І все, ты в засадзе. Бо, разумееце, чаму важна, каб гэта все адбывалася хутка? Таму што вот у мяне, а мы стараемся стварыць такую сістэму, да, не толькі выпуска кніг, але продажаў. Заклалі стацыянарную кнігарню, аренда кожны месяц. Там павінны працаваць працаўнікі. Заробак трэба плаціць кожны месяц. Я б з задавальненнем плаціў бы раз у 3 месяцы, і мяне не было б на этой дыскусіі. За склад трэба плаціць. Мне недавно пабываў на складзе наш один з самых досведчаных выдаўцоў Ігор Логвінаў. Шкада яго няма, ён бы пацвердзіў. Ён пабачыў, што ў мяне робіцца, і задаў пытанне, ад якога я ўпаў. Не, ён такі мне кажа: «І ты собираешься все это продать?» Глядзіце, але ж продажы ўпіраюцца не проста ў параўнальна невялікую колькасць патэнцыйных пакупнікоў. Яны яшчэ ўпіраюцца ў нейкую інфраструктуру, якой няма. Маркетинг і дыстрыбуцыю, правда? Можа хтось... Здаецца, Андрэй тут хоча штосьці не пагадзіцца ці пагадзіцца. Не, я хочу сказать, что моя думка такая, и пакуль что вось моя думка была такая з самага пачатку, калі мы пачыналі, і яна пакуль што не змянілася, што галоўнае гэта, скажем так, дайсці да максімальнай колькасці беларусаў, нават тых, якія не маюць яшчэ звычкі чытаць беларускамоўныя кнігі. Бо беларусаў нават калі мы кажам толькі пра замежных беларусаў, так, якія за межамі Беларусі, бо па розных падліках іх ад 800 до 1000 до мільёна, так, чалавек. І все вельмі цёпла ставяцца да Беларусі, і все вельмі так, гэта так, наколькі вядома, то бок, розныя ёсць там. Нават калі мы выключым тых беларусаў, якія, напрыклад, жывуць і працуюць у Расіі, і іх, напрыклад, беларускамоўная літаратура не цікавіць, але тыя, хто выехаў, напрыклад, у Штаты, там, у розных краінах Еўропы знаходзяцца, у Польшы, у Польшы это зразумела і больш-менш ведаюць. А вось праблема ў тым, што аграменная колькасць беларусаў папросту не ведаюць пра нашы існаванне, так? І гэта вось гэтай той самай, і мы пакуль што яшчэ не можам намацаць тую мадэль маркетинга, якая дазволіць нам папросту паінфармаваць іх аб нашым існенні. Вось. І мне падаецца, што пры такой колькасці беларусаў, якія патэнцыйна могуць чытаць нашыя кніжкі, пусть нават не беларускі, няхай нават не беларускамоўныя, а рускамоўныя беларускіх аўтараў, як выдае, напрыклад, «Мяне няма», добрых, альбо
так Хохрот, так Змитер. Вось. Праблема тая ж самая. Людзі папросту не ведаюць, што гіганцкая колькасць беларусаў не ведаюць, што ёсць класныя беларускія кнігі, класныя беларускія выдавецтвы, таму што не ведаю чаму. Таму што вось так. Калі ласка. Просто пытанне было ў тым, што мы можам яшчэ зрабіць для таго, каб яшчэ больш людзей чыталі нашыя кнігі. Каб наша жыццё было цікавейшым. Так, але ў мяне тут такое, я не ведаю, ці то песімістычнае, ці то аптымістычнае разважанне, што, в прынцыпе, мне падаецца, што мы ўжо нічога не можам зрабіць для гэтага, але ў прынцыпе тое, што мы робім, гэта вельмі важна, і мы проста павінны працягваць рабіць тое, што мы робім, і ў прынцыпе гэта ўжо шмат. Мне падаецца... Ага, Андрей Анушкевич. А я думаю, что забылись мы на один вельми важный момент. Наши выдавецтвы не занимаются стабильной рекламой, на основе доброго, якостного маркетингу. Кто из вас крутит платную рекламу в соцсетках и контекстную в Гугле? Никто. Хто мае на полставки, на 0,25 ставки професійного маркетолога, рекламщика? Справа ў тым, што маркетолог, які займаецца, не ведаю, продажаю IT-паслуг, напрыклад, альбо маркетолог, які займаецца продажам беларускіх кніжак, я скажу так, іх проста у нашым поле абзору не існуе. Мы прабавалі працаваць з некалькімі вельмі дасведчанымі маркетолагамі, але яны папросту апускалі рукі і казалі, што тут іншая спецыфіка. І мы да сённяшняга дня шукаем людзей, якія ў гэтым кірунку маглі бы працаваць, пакуль што... А ў мяне такі досвед таксама ёсць, што знайсці спецыяліста складана, але я за гады сваёй дзейнасці зразумеў, што калі ты не будзеш гэтым займацца, ты будзеш у мінусе, што так ці інакш гэтым трэба займацца. Так, наша бяда, што ты не можаш знайсці спецыялізаванага кніжнага маркетолага, але я зараз для сябе паступова раскрываю, што ў прынцыпе законы продажы кніг, тым ліку і нашых, яны насамрэч падпарадковваюцца тым жа самым маркетынгавым правілам, што і ўсе там іншыя сферы этого. Наша, ведаеце, якая бяда, што калі ўзяць весь наш супольны каталог, у нас выпускаецца мала кніг. Гэта праблема. І нема дынамічнага росту, каб мы з года ў год выдавалі все больше і больш кніг. На жаль, топчемся на месцы. Тое ж самае з аўдыторыяй. Я бачу, што яна не тое, што яна не расце, но яна скукожваецца. Бачу, што шмат людзей, якія куплялі кнігі год, два, тры назад, сёння ўжо гэтага не робяць. Гэта таксама падстава для таго, каб задумацца. Вось. Калі гэта ўсё будзе, все гэтыя, скажем, правілы продажаў, вся гэтая рэклама, яна запрацуе. Таму што гэта працуе ў Польшчы, гэта працуе ў Літве, ў Германіі. Мы нічым не горшыя, не адметныя. Карацей, трэба зрабіць наступны крок. Окей. Я бачу, што мне паказваюць, што ў нас 5 хвілінаў застаецца. Можа быць... Ага, гэта пытанне. Я ўжо спужаўся. Можа быць, тады давайте дамо слово, кто хочет задать питание, так? Спасибо большое. У меня вопрос про то, что можно сделать лучше. Я говорила, с многими из вас по отдельности, но, наверное, я бы хотела, чтобы как-то вы это все вместе подбили. То есть я тот читатель, который читает почти все. Я ваша целевка. Я, к сожалению, в очень дальней отсюда стране. Я принципиально не покупаю бумагу, потому что ее придется бросить там. То есть я готова платить за электронку те же деньги, что за бумагу, если она будет, а есть не все.
как бы я уверена, что вот это тот путь, что мы можем сделать лучше, даже если сейчас издательствам это трудно, дорого, как бы, но мне кажется, вы теряете именно ту целевку, которая может читать, которая уехала, которая далеко. Ну и там, приезжая куда-то раз в год, как бы невозможно начитать все то, что как бы за год издали. То есть, ну, расскажите, пожалуйста, то есть, ну, почему этого нет, как бы, ну, она совсем не продается, ну, то есть, ну, как минимум она должна там отбиваться. Электронные книги, я добра чую. Так? Да, все верно. Есть тут два аспекта. Першае, тое, што, напрыклад, тыя кнігі, якія перакладаюцца, асабліва заходнія, у іх вельмі моцныя, вельмі высокія патрабаванні адносна капіявання, піратства, вось гэта ўсяго. Яны дазваляюць прадаваць электронныя кнігі толькі праз вызначаныя пляцоўкі, якія там беруць амаль палову коштаў гэтай кнігі, і яна атрымліваецца амаль што даражэйшая за папяровую, каб у нас было ну, магчымасць на ней неяк зарабляць. Таму што найбольшыя выдаткі на кнігу гэта не папера, гэта падрыхтоўка, гэта рэдактура, гэта карэктура, гэта макеты, ўсё гэта шрыфтаванне, вокладка. Вось. Гэта адносна перакладальных кніг, а адносна беларускіх мы робім гэта зноў-такі маленькае выдавецтва мае маленькія магчымасці. То бок маленькую каманду, адпаведна, гэта ўсё пытанне часу. З'яўляецца час, мы робім яшчэ штосьці. Так? Мы пакуль што толькі адрозненне ад Андрэя Янушкевіча, напрыклад, які ўжо... Колькі ты гадоў займаешся ўжо гэтым? Не. Электроннымі кнігамі? Не, увогуле кнігамі. Кнігамі. Ну, карацей, з сярэдніх векоў, які займаецца там ужо, і досвед, і партфель, і ўсё это. Мы просто, ну, у нас, мы роснем, і з кожным крокам мы штосьці робім. Мы, напрыклад, вось усе беларускамоўныя кнігі, беларускія менавіта кнігі беларускіх аўтараў, мы зараз намагаемся зрабіць у электронным выглядзе, і нават тыя навінкі, якія ў нас выйшлі, зараз ужо можна будзе, ну, ці ўжо можна, ці можна будзе купіць у бліжэйшым часе. Так што так, мы над гэтым працуем, канешне. У каго пазітыўны ёсць досвед выдання электронных кніг? Он у мяне. Калі ласка. Ну, по-першае, мы прадаем свае электронныя кнігі на Google Books і на кнігаў.com. Я не ведаю, хто там з праваладальнікаў ставіць нейкія абмежаванні, каб кнігі прадаваліся на спецыяльных платформах. Мне зараз тут іншы досвед паявіўся. Калі я заключаю дамовы, то ад нас уже пачынаюць патрабаваць, каб правы прадаваліся не толькі на папяровыя, а і на e-букі. Вось. У сэнсе перакладаць вашыя кніжкі на іншыя мовы, яны хочуць... Не, калі мы купляем кнігі, каб абавязкова купляліся правы не толькі вытворчасць папяровых і e-букаў. Ну, сапраўды, сёння сітуацыя ў свеце выглядае так, што, ну, добра, вынесем задушкі аўдыабукі, хаця гэта таксама важна, но сёння гэта як бы норма, што, вот паглядзіце Польша, дзе мы знаходзімся. Тут, калі адбываецца прэм'ера кнігі, у 90% выпадкаў адразу выдаецца папяровая версія і электронная. Сёння чалавеку проста даецца выбар. Хочаш купляць гэта, хочаш купляй гэта. Наконт мы паступова таксама пераходзім да гэтай схемы. Вот, напрыклад, 0 Шчэпана Твардаха, які мы выдалі 6 лістапада, мы адразу выдалі в электроннай папяровай версіі. Я даўно чуў і зараз чую вот этой перасцярогі, недзе і сам баюся, што электронная кніга перабівае продажы папяровай. І ў той жа час ведаю, што гэта неправда. І сёння што я назіраю? Што электронную версію шмат купляюць у кніжак у краінах, дзе папяровая кніга цяжка даступная. З-за геаграфіі, коштаў дастаўкі,
Ну, подумайте сами, доставка в Беларусь, когда ты хочешь посылку отправить. У Беларусь такая же цена с Польшей, как у Австралии. И часто белорусу выгоднее купить электронную, хотя, щиро кажучи, белорусы вельмі пассивные покупники. Найбольш гэта далёкія і такія перадавыя багатыя краіны, як там Канада, Америка, Швеция и так далее. Я только вельмі коротко додам мои некие размышления по поводу этих электронных книжек. Чому у нас яны не продаются? У нас попросту нема крамаў, якія бы занималіся продажам электронных кніжак. Мы, ну, у сэнсе, ну вось, можа праз Янушкевіча, я не ведаю, да, калі гэта магчыма. Але я таксама, ну, у сэнсе, што кніжкі папяровыя мы навучыліся рабіць і прадаваць. Кніжкі электронныя рабіць, у прынцыпе, не цяжка, але прадаваць мы іх не вучыліся. У нас няма рытэйлераў гэтых электронных кніжак, і мы не ведаем, як гэта рабіць, таму вось у нас, напрыклад, 1000 экземпляраў папяровай кніжкі і 10 купленых электронак. Ну, у сэнсе, гэта проста непараўнальна. Вось. У мяне той же самы досвед, што продаж электронных кніг нам шмат парадкаў ніжэйшы за папяровыя. Ну вот ну так, гэта трэба пра гэта думаць. Мы прадаем кнігі праз Google Books, праз Apple, праз Kobo самастойна, як у Андрэя Янушкевіча праз веб-сайт мы не прадаем. Але у мяне вот ёсць подозрение, что белорусы охотней бы купили, каб яны спампавалі і сабе пакінулі гэты файл, а не так, як праз Google Books, где там будуць яшчэ абаронены гэты файл. Карацей, у нас просто, мне здаецца, у нашай аўдыторыі няма яшчэ звычкі купляць электронныя кнігі. Андрей Бондаренко уже. Мы вельмі часто сутыкаемся с таким, что люди кажут: не, я хочу папяровую книгу. Это не значит, что не патрэбна электронные патрэбны, і будем гэта рабіць, але я заўважыў такую рэч, што мне падаецца, што для беларусаў, асабліва за мяжой, асабліва для тых, хто далёка сапраўды ад Беларусі, мы тут пра здарову, а хтосьці там у Канадзе, там на Філіпінах, вось у нас такая геаграфія цікавая бывае. Вось. І людзям патрэбнае нейкае матэрыяльнае пацверджанне, што яны беларусы. То бок, каб на паліцы стаяла беларуская кніжка, вось яна такая відавочная, там не дзесьці ў цябе там айпадзе, так, альбо ў кіндле, а сапраўды вось такая. А калі яшчэ некалькі, ну ты ўжо ввогуле беларус. Может быть, яшчэ ёсць пытанне? У нас ёсць час на одно пытанне і кароткія адказы. Добра, калі пытанняў няма, может быть, падсумуйма, хто... Но нас попросили подумать про оптимистичные, пессимистичные какие-то перспективы. Может быть, начнем с Дмитрия. Вы худший оптимист и пессимист, коли вы думаете про белорусскую книжную справу? Я издаю поэзию, и я оказался в такой ситуации, когда я за 3 года издал 30 книг, у меня никогда не было таких замечательных темпов. Я в контакте с десятками авторов, и в этом плане у меня огромный оптимизм. Я живу, то есть у меня очень наполненная жизнь. Что касается каких-то стратегий, я в свое время много уделял внимания проблемам эмиграции, эмиграции после распада Российской империи, когда за пределы там, империи выехали миллионы людей, и открывались и буйно цвели издательства в Праге, в Берлине, потом в Париже, а потом они все схлопнулись и исчезли. Вот, то есть надо каким-то образом жить, чтобы мы не становились эмигрантскими издательствами. Вот как это сделать? Вот, надо прилагать какие-то особые усилия, да, чтобы мы оставались нужны быть на материке. Организаторы прадмовы наступного года уже слухают и записывают, я думаю, идеи для наступной дискуссии. Андрей Янушкевич, оптимист, пессимист? Ну, я худший пессимист.
Але мой аптымістычны заклік такі: купляйце кнігі, Дякую. а мы будзем выдаваць. Павел? Не, ну я аптыміст, просто трэба рабіць тое, што мы робім, і не схлопнуцца, як казаў Дзіма. Андрей? Ну, мы у Гутенбергу адназначна аптымісты. Ну, яшчэ столькі ўсяго не зроблена, каб рабіць нейкія высновы. Трэба прайсці вельмі шмат яшчэ такіх рубежоў, каб увогуле зрабіць нейкія высновы, чи варта, чи не варта, чи там песімістычная перспектыва. Пакуль яшчэ трэба працаваць і працаваць. У мяне досвід, які базуецца на лёнданскім досвідзе беларускай супольнасці, якая ніколі не спынялася з 1946 года, і на тым, як я рос там у 90-е гады, на чым я выхоўваўся, як аказалася, я чытаў гэтую эмігранцкую літаратуру, якую перадрукоўвалі ў часопісе «Спадчына» і так далей. І вот мяне як падлетка эміграцыя сфармавала, пры тым, што яна сядзелі ў 50-е, 60-е, 70-е гады дзесьці там у Брытаніі і пісалі у цемру, закідвалі, не ведаючы, што з гэтым усім будзе. Быў Савецкі Саюз, БССР, якія там надзеі ў іх былі, што нешта разваліцца. Не было зваротнай сувязі. І вот у гэтым сэнсе я аптыміст. Я просто раблю тое, што мне падабаецца, а што там будзе праз 20 гадоў з нашымі гэтымі кніжкамі. Ну, я спадзяюся, што новае пакаленне прачытае і зменіць Беларусь у нейкім. Вялікі дзякуй усім. Вялікі дзякуй, што вы прыйшлі на гэтую размову, і дзякуй прадмове за арганізацыю. Дастаткова паглядзець, у якой шматлікай колькасці універсітэты ўсё яшчэ вывучаюць расійскую культуру і расійскую мову. І я задаю пытанне, чаму гэта не датычыць іншых славянскіх моваў. Вядома, я не патрабую, каб, напрыклад, выкладалі эстонскую мову адносна маленькую, але давайте памятаць, што, напрыклад, у кантэксце ангельскай яе таксама не вывучаюць праз прызму каланіялізму 18 стагоддзя. And actually, I think we need to also educate a new generation of teachers. Because now, if you think about Russian culture or teachers that are teaching Russian culture and language, then I'm not saying that all of them, but quite many of them anyway, their education comes from imperial thinking. So we need a new set of education planning, curriculum, everything. Everything needs to be
remodeled and reconstructed, and that is something that I don't see actually anyone except maybe we here and then the Ukrainians and the Balts being very much interested, and not even in Finland, which is definitely one of the strongest supporters of Ukraine as such. І сапраўды, калі казаць пра расійскую мову і культуру, я лічу, што наогул павінна сфарміравацца новае пакаленне адукатараў, новае пакаленне настаўнікаў, якія не будуць выхаваны ў гэтай імперскай парадыгме. Павінна стварыцца новыя адукацыйныя праграмы, павінна адбыцца такая рэканструкцыя. І, на жаль, я не бачу, што гэта адбываецца нават у кантэксце Фінляндыі, якая досыць актыўна падтрымлівае Украіну. But this is not an impossible job at all. I mean, it has happened before. I mean, colonial thinking has been deconstructed and decolonized, but it just needs a lot of work. And it's also need a lot of work from feminist movement, because Western feminist movement hasn't been very much interested in any Eastern European matters. Тут мы, вядома, правялі дэкаланізацыю і дэканструкцыю каланіялізму, таму гэта магчыма. Але варта памятаць і пра пытанне, звязанае з фемінізмам, якія ў цэнтральнай ва ўсходняй Еўропе наогул выклікаюць невялікую зацікаўленасць. And something that when I'm trying to convey what I'm talking about, because if I'm referring to myself as a post-colonial author, that is something that majority of Westerners actually don't understand. They just there's a blank expression on their face, and they ask me to elaborate what I mean. Ну, я наогул сама говорю про себе, што я посткаланіяльная аўтарка, і шчыра прызнаюся, што на Захадзе людзі удакладняюць, што ж гэта такое, часта я мушу ім гэта тлумачыць. But now I actually found a new expression that actually might be more understandable to Westerners. And, well, thanks to Me Too movement, people started to talk about male gaze in culture world, in movie industry, and so on. And now we have actually, we can see that movies have changed. There are more female characters speaking, for example. And there is a difference in the camera work, for example. So we need to do the same thing for the Russian gaze. And that is something that I need to, this is just, me trying to find ways how to explain something to people who haven't thought about it at all. But we need to decolonize the Russian gaze over actually everything. Але, безумоўна, гэты працэс магчымы. Мы, напрыклад, бачым, як гэта адбываецца ў кантэксце фемінізму, што ўсё часцей галасы і ў творах, і ў фільмах аддаюцца жанчынам. Гэта займае час. Таму такі ж працэс павінен адбыцца і з дэкаланізацыяй у кантэксце расійскай мовы і культуры. Дзякую. Мы да тэмы фемінізму і твайго фемінізму мы якраз вернемся хутка вельмі. І у меня апошняе пытанне такое, хоць палітычна і ідэалагічнае. Меня заўсёды ўражвала і ўражвае тое, што акрамя таго, што ты пішаш цудоўныя мастацкія тэксты, ты шмат выказваешся на тэму, пра якія толькі што ты сказала, у эсэ, сваіх шматлікіх эсэ. І заўсёды ўражвае твой такі аналітычны падыход, і на палітычныя тэмы ты часта даеш адказы вельмі паліталагічныя, што палітолагі не могуць так справіцца. Я, напрыклад, сваім студэнткам я выкладаю паліталогію, і пытанне фінляндызацыі гэтай вядомай з'явы, яны не разумеюць нічога з тэкстаў палітолагаў, я даю твоё інтэрв'ю, і все становіцца зразумела. Так, это вельмі так ўражвае, што не палітолагі, не навукоўцы, а пісьменніца можа патлумачыць гэта куды больш даступней. І якраз пытанне ў звязку з гэтым, пасля таго, як Фінляндыя далучылась да НАТО, ты лічыш, што Фінляндыя пазбавілась гэтага комплексу, гэтай праблемы фінляндызацыі? Ці што ты пра гэта думаеш? Well, the biggest change in Finland after the large-scale invasion started in 1922 was that the public language changed overnight. It was just, like that. Before, and even after the war started in 2014, the public language in Finland was very cautious about Russia.
in a way that it is very difficult for Estonians to understand, because at the same time Finland is supposed to be, you know, on the top level of the freedom of expressions, and you have that chance to, you know, use your language and you don't. So in a way that's a psychological thing, obviously. Так, безумоўна, у Фінляндыі, напрыклад, пасля 2022 году шмат што змянілася, калі казаць пра публічную мову і пра наогул кантэкст і ацэнку Расіі. Але да, раней былі вельмі мяккія выказванні адносна расійскага кантэксту, што асабліва вельмі дзіўна, бо мы памятаем гісторыю Фінляндыі і маглі б спадзявацца, што Фінляндыя, краіна, якая вельмі моцна звяртае ўвагу на тую ж свабоду выказвання, будзе больш такой, скажам, конкретно у своей публичной мове. But in 2022, after the language changed completely, and also already the fact that people started to, and politicians, I mean, people might talk, but politicians and leaders started to talk about the war as war, and not as a conflict, but also as a Russia, as an aggressor. So that was, and I think that really, like, it made it so much easier in Finland. But it doesn't mean that I wouldn't be concerned about the return of the Finlandized language. I mean, that is something that we know historically. And if you have a kind of psychological not tendency, but, you know, history, psychological history with Finlandized language, then it is actually easy to return to that as well. Безумоўна, пасля 2022 года гэтая мова рэзка змянілася, яна стала больш адназначнай. Вайну у публічным кантэксце называюць вайной, а не нейкім канфліктам. Расія гэта, безумоўна, дзяржава-агрэсар, і хоць, вядома, гэтае такое вяртанне да фінляндызацыі, яно часам праглядаецца, і я думаю, што гэта можна абгрунтаваць нашай гісторыі, на псіхалогіі нашых грамадзян. And also now there's an ongoing public conversation about Russian narrations, which is actually something that is happening first time in public conversation in Finland, that every single person has become aware of the psychological war, hybrid operations, and that the language is connected to that. So people are much aware of the language, and that is definitely, if there's anything positive about what's happening right now, then that's the silver lining. I see that actually it is possible, you know, to, even though yesterday you didn't think about it at all, then certainly you can be very much aware of the power of the language. Але цяпер вельмі актыўна звяртаецца ўвага на так званую на расійскую нарацыю, магчыма, першы раз у нашай гісторыі, нашай грамадскай прасторы, бо мы бачым, што гэтая гібрыдная вайна становіцца ўсё больш актыўнай, што мова гэта адзін з яе інструментаў, і гэта сапраўды адзін з невялікіх пазітываў гэтых працэсаў апошніх гадоў, калі мы бачым, што раптам людзі пачынаюць задумвацца над пытаннямі, на якія яны раней наогул не звярталі ўвагі. And I'll give one example of how sensitive the public language and conversation about Russia was. For example, that was already after Crimean Peninsula was occupied, when our foreign minister said publicly that Russia is a threat. And he actually was referring to a report from our security police. So in a way, it wasn't his opinion, he was reporting the fresh report. But when he said that in a conference, it became a scandal, because you are not supposed to say that. І тут, наприклад, така гісторія з скандал, який у нас меў месца пасля таго, як Крым уже быў акупаваны. Наш міністр замежных спраў гаварыў пра справаздачу паліцыі, як бы проста цытуючы гэта, ну і ён ужыў такое неадпаведнае слово, што проста расейцы прыйшлі у Крым. То бок, і гэта сапраўды выклікала вельмі вялікую дыскусію, вельмі вялікі скандал.
Калегі, пачынаем рыхтаваць пытанні, у меня еще шмат пытаний, я одно агучу, и потом все-таки хотел бы, как у нас часу уже будет мало заставаться, как вы так само поспели поставить свои пытания. Як и обещал, мы вернемся до темы фемінізму, твайго фемінізму. Феміністська прызма вельмі моцна прысутнічае ў тваіх тэкстах ва ўсіх, мастацкіх і немастацкіх. Это той моцны пункт, які мяне асабіста вельмі вабіць. Не все твои протагонистки феминистки, вядома, але ты все анализуешь, описываешь, всюд присутнічает моцная феміністская прызма. І што цікава ў мастацкіх тэкстах, што ты трымаеш пэўны баланс, ніколі твои тэксты мастацкія, романы не ператвараюцца в памфлет, в нейкі ідэалагічны тэкст. Ты, як табе гэта ўдаецца, як ты з гэтым працуеш, можаш падзяліцца? Well, simply, have female characters with things to say. Ну, просто у меня такие моцные женщины, яких я стараюсь зробити натурально. Yeah, so in a way, the question I get quite often is a question I really don't actually understand, and I'm quite often asked that, why do you have so strong female characters? The question itself is a bit odd. And I'm not thinking when I'm writing characters if they are weak or strong. I mean, you don't think like that. And my only explanation for these questions is that when women are given, that they are the main characters or the protagonists of a text, that makes them strong. And that just, that's a weird idea that if a female gets pages, that is being strong. And I don't understand this, but that tells something about the world. Ну, щиро кажучи, мені часто задають питання, чому жанчыны ў твоих творах настолькі моцна, але калі ты пішаш твор, ты не задумваешься, ці гэта характар моцны, ці ён слабы, ты просто яго опісваеш, і калі ты даеш яму жыццё на старонках твоей кнігі, то ён знаходзіць сваіх протагоністаў, і у мяне просто так атрымліваецца, таму я не заўсёды нават разумею добра такія пытанні. Але я якраз не ставлю пытанне, што чаму не моцна, я якраз не сумнеюсь. І прыклад Беларусі 20-х гадоў, жанчыну ў белым, только показывают это и демонструют, что яны моцныя, это прыклады з жыцця, таму я не ставлю пад сумнеў. Мне цікава тады далей, калі можна, што ты думаеш пра ўдзел мужчыны ў фемінізме, і хто твои арыентыры, натхнітелькі ў фемінізме, хто цябе натхняе, з'яўляюцца твоімі нейкімі арыентырамі ў фемінізме? Well, I think feminism is something that, supports equality for men as well. Isn't that should be clear, but obviously it seems that it is not. And also the freedom from traditional roles. And that, again, is very much a political issue, as we know now that Russia is waging a war saying that it is defending the traditional values as an excuse for the invasion and imperial thinking, then this is actually very much in the center of the war as well. Так, безумоўна, мужчыны таксама павінны, варта, каб яны ўдзельнічалі ў фемінізме, хоць гэта не заўсёды настолькі відавочна, але тут часта мы памятаем і гаворым пра традыцыйныя каштоўнасці, якія выкарыстоўваюцца ў палітычным кантэксце, і нават у тым ліку цяпер тое, што адбываецца, мы памятаем з боку Расіі, яе імперыялізм, ён таксама часта абгрунтоўваецца гэтай абаронай традыцыйных каштоўнасцей. But when it comes to so-called traditional values, then that means that kind of future it's not a very good future for the men either, because that means that you have to die in colonial wars. І таму, безумоўна, што нават цяпер гэтая будучыня для мужчын не надта вясёлкавая, бо калі ты памрэш у каланіяльнай вайне, ну і што з таго, нават калі ты мужчына. Добра, калегі, пытанне, калі вы гатовы, я магу заступіць, калі ласка. Thank you so much for this very inspiring talk, and I would like to highlight and maybe put together 2 points you were talking about and maybe ask you for a comment. It would be, on one hand,
this gap you were describing that we don't have in Western Europe, Eastern European authors writing about their experiences. And on the other hand, the decolonizing reading of Russian culture, I think it has to be put together, because only decolonizing reading is not enough. It's very important, but it's not enough, because the spotlight remains on Russian culture. And even if we are talking about canceling, the spotlight remains on Russian culture. I was in a conversation with an Ukrainian author. We were talking about that this canceling of Russian culture is actually a privilege too. And they don't understand that it's a privilege to be cancelled, because Belarusian culture can't be cancelled in Western Europe because it's not here at all. And this new generation you were talking about of teachers, we really do need them. And I think maybe it can be a new air from different spaces, cultural spaces, not in terms of new people who had read new books, but also we from Belarus teaching at Western European universities and so on. It can be a way, I think. What do you think about that? That's a very good point. I mean, also the cancelling. I mean, think about, we are all very much interested in forbidden literature, and that is something we don't want the Russian literature to turn into. That is a very good point. And actually, Nigerian author Chimamanda Adichie is very famous for her speech about danger of a single story, which is a very good speech or talk about how dangerous is to have. I mean, of course, her perspective is from Nigeria and from Africa, but I think it also goes very well for what we are talking about here, is that I mean, think about, what even we know about Africa, and then we talk about African literature, even though, we could have literature from all those countries. And then we could say something about Africa, but we don't. And the same goes also for it is anyway the number of titles or the variety of titles, which is, I think, actually our strongest weapon against Russian soft power in culture. It is the variety and the multipolarity of different voices from Eastern European countries. And I'm still awaiting, for example, a new book series in Finland or in Sweden or wherever about major Eastern European classics, for example. Then I might be able to read Belarusian authors as well more. But already this kind of, nobody's discussing about this importance of this, because then we could actually teach, we could have recommended reading lists. It is important that every single person have the access to good literature in their native language. So this could be a European Union project, but I haven't heard anyone. Of course, I know that book industry is struggling, but I don't think that's enough for an excuse at all. But I don't see that happening at the moment. For example, in Finland, the publishing houses, they feel that they are obliged to publish a new book about Ukraine and about Russia, but so nothing else.
Так, сапраўды, калі мы вяртаемся да гэтага пытання канцэлінгу і забароны, то часта гэта забарона на выклікае дадатковую зацікаўленасць. І, безумоўна, каб тое, што забаронена, яно яшчэ можа, наадварот, больш прыцягваць. І у тым ліку, калі мы гаворым пра афрыканскую літаратуру, то часта варта памятаць, што яна складаецца з вельмі вялікай колькасці розных літаратур, але мы вельмі мала пра яе насамрэч ведаем, бо колькасць твораў яна вельмі вялікая, і ў тым ліку ў кантэксце таго, што культура гэта ўсё ж такі вельмі моцная зброя, і розныя галасы ўсходняй Еўропы таксама варта было б пачуць. Я наогул думаю, што варта было б стварыць такі праект Еўрапейскага саюза па пашырэнні веду, ну але мы бачым, што такіх праектаў няма, і я б ахвотна прачытала ў Фінляндыі пра новыя кнігі, пра такія моцныя галасы ўсходняй і цэнтральнай Еўропы. And I think there's also I think there's also a kind of desperate quest for a good Russian. And that is something that, you know, and of course, I'm not saying at all that we shouldn't publish Russian authors in exile or new Russian. Of course, why not? But it doesn't mean that it should be like the dominant quest for and sometimes I even feel that it's almost like that they are representing, you know, I don't know, hope. But why it has to be a Russian that is, you know, representing the hope for for new Eastern European culture? I mean, it doesn't have to be, but in a way that there is this desperate quest for the good Russian, and that's not the first time, sure, but I mean, there are other possibilities as well. So, yeah. Так, мы тым больш бачым такое своеасаблівае расчараванне, якое ў тым ліку адлюстроўваецца ў гэтых пошуках добрых расейцаў, добрых расійскіх аўтараў. Безумоўна, такія ёсць, і нават некаторыя шукаюць у іх надзею, але я не зусім разумею, чаму надзея павінна быць звязана менавіта з гэтымі расійскімі аўтарамі. Ну, табу як бы вось так. Можна яшчэ задаць адно-два пытаннічкі. Калі маеце, падымайце рукі, каб я бачу, хто хацеў бы яшчэ спытаць. Окей, а можна я тады? Я спытаю па-беларуску, каб ашчадзіць час на пераклад. Я вельмі шмат чытаў, што вашы кнігі весь час сказалі, што ну, яны могуць ужо быць там намінаваныя на Букер, на Нобелеўскую прэмію, на такія прэстыжныя ўзнагароды ў літаратурным свеце. Наколькі вы наогул ставіцеся з... Ну вось, якое ваше стаўленне да гэтага кшталту ўзнагарод? Гэта штосьці дадае да асабістай там павагі пісьменніку, ці гэта дадае штосьці ў літаратурным плане, ці дадае ў папулярнасці? Вось што для вас гэтыя все вось адзнакі літаратурнай славы так званай? For translated literature, the big prizes are very important because translated fiction is struggling everywhere. So in that way, that's a huge economical bonus for publishers and translators as well, because if we don't get translations, then actually translators are out of job, and if they are out of job, then we don't have translators. Ну, калі казаць пра гэтую прэмію, то, безумоўна, не спрыяюць колькасці перакладаў, але гэта крыху замкнутае кола. Каб атрымаць гэтую ўзнагароду, маюць быць пераклады, а калі гэтыя пераклады ёсць, ну, як бы ўжо перакладчыкам, у прынцыпе, няма чаго рабіць. And so, but then again, the people... Well, I don't know. The most important literary prizes are very much, you know, Anglo-American centered. But on the other hand, all the big prizes and Nobel prizes, they are actually, the juries consist of people who read in very many languages, which is a good thing. But I think we should have actually more
literary prizes let's put it like that. We should have literary prizes which help to sell the book as translations. At the moment, of course, Nobel and Booker, they are so big, but then there are also other smaller prizes which are, in France and in Germany, but they are not that known that they would help to sell the rights for the translations. So there is something that should be done with these, especially with the countries where translated fiction is struggling. Так, безумоўна, я лічу, што гэтых літаратурных узнагарод нават павінна быць больш, каб гэта ўсё спрыяла таму, што літаратурныя творы лепш прадаюцца, бо, безумоўна, Нобелеўская прэмія па літаратуры спрыяе таму, што з'яўляецца большая колькасць перакладаў, большая колькасць чытачоў і чытачак, але ёсць вельмі шмат розных іншых узнагарод у той жа Францыі, у той жа Нямецчыне, якія не настолькі добра вядомыя, ну і не настолькі спрыяюць павелічэнню колькасці чытачоў. Калегі, пытанняў я маю одно пытанне, якое варта задаць, я думаю, оно такое вельмі моцнае, асабліва з улікам таго, што адбываецца з правамі ЛГБТК+ у Беларусі, у Расіі. Для Софі якраз з'яўляецца такой моцнай змагаркай за правы ЛГБТК+, і в творчасці Софі таксама прысутнічае гэта тэма. Варта сказаць пра твой другі раман, які я вельмі люблю, «Бэбі Джейн», калі я правільна вымаўляю. Гэта якраз такой тэкст пра адносіны, кахання, адносіны паміж двумя кабетамі, лесбійкамі, такой зумрочаны партрэт пакалення Празак, і ты якраз, што многіх уразіла, ты якраз в тэксце напісала, показала, што тэму гвалту таксама внутрі не толькі гетера пару, ты пра гэта шмат пішаш, гэта тэма дамінуе, але внутрі лесбій альбо геев таксама тэма гвалту прысутнічае, і гэта многіх уразіла. То бок гвалт гэта ўласцівасць увогуле ўсіх людзей, ўсяго чалавецтва. І ці ты працуеш з іншымі, ці ты пішаш тэксты новыя, дзе будуць галоўныя героі, геройкі, асобы ЛГБТК+. Well, I cannot say anything about the new novel because it's still my baby. So but actually, I did write a play, Strawberry Fields, which was premiered in Finnish National Theatre, and it is related to these matters. It's a contemporary drama. And it's about the characters are not in Russia, but it is related to the what's the English word for the corrective therapy of the sexual. Yes, yeah. Так, я зараз нових таких великих мастацьких творів не пишу, але акурат працюю над драмой, над п'єсою, яка називається «Палі клубніцаў», і яна буде поставлена в Національному театрі, де у приватності будуть такі питання, про які ви спитали, так зв'язані в тим ліку з колективною терапією. Дякую, колеги. На жаль, ми вимушені вже спинятися. У нас шмат питань наступних. Ми поговорили про те, що Софі ще й сценаристка, вірші. Так само на тексти Софі ставляться п'єси, опери. Але коли у нас, коли організатори дозволять, колеги, коли організаторки дозволять, ми дадим час на питання, бо я, коли зрозумів, було питання. Все. Тоді, на жаль, я сподіваюся, ми завершаємо. Мы в ближайший час повинны сустрэцца, калі з'явіцца пераклад Софі на беларускую, і тады мы зможам працягнуць наш дыялог і запрасіць Софі уже на наступную прадмову зноў Варшаву ці яшчэ куды-небудзь. Дзякуй вялікі, што прыйшлі, дзякуй Софі. І калі будуць пытанні ўжо па-за кулуарам,
Шановне господарство, перадапошняя імпрэза сённяшняй суботы на прадмове. Размова з адным з самых папулярных беларускіх аўтараў Сашам Філіпенкам. Вітайце, калі ласка. Калі вы прыйшлі на гэтую размову адмыслова і яшчэ не паспелі заняць пасадачнае месца, то, калі ласка, паспяшайцеся іх заняць, і мы будзем пачынаць. Мяне завуць Марына Казлоўская, і апрача таго, што я куратарка варшаўскай пляцоўкі, так склалася, што я рэдактарка ўсіх перакладаў Сашы на беларускую мову, і акурат з гэтай ролі, з ролі рэдактаркі і літаратуразнаўцы, я з Сашам пастараюся сёння пагутарыць. Будзем пачынаць. Дамовімся, што калі ў вас ёсць пытанні, мы пакінем апошнія недзе 15 хвілінак на тое, каб вы гэтае пытанне маглі задаць. Так што там малюйте сабе крыжы, каб не забыцца, што вы хацелі запытацца. Мы пачынаем. І пачнём з пытання, напэўна, якое, мне здаецца, для людзей, што апынуліся ў эміграцыі, вельмі і вельмі важнае. Пытанне пра ідэнтычнасць. Вось ужо 5 гадоў вы жывяце ў Швейцарыі, так доўга, хутка ляціць час. Да гэтага было жыццё не ў Беларусі, а ў Расіі, так? І гэта ўсё мяняе. Як сёння Саша Філіпенка адказвае на пытанне «Where are you from?» Ты адкуль? Ты хто? З Менску. Добрый вечер. Калі меня пытаюць, адкуль я кажу, што з Менску. Раней нібыта было трэба распавядаць пра тое, што Беларусь, вось гэта маленькая краіна, якая знаходзіцца паміж Польшай і Расіяй, а зараз мне падаецца, што ўжо нікаму не трэба тлумачыць і праз 20-й год, і зараз нібыта ўсе ведаюць, што такое Беларусь, і проста ты кажаш, што я з Менску, з Беларусі, і няма пытанняў. Напэўна, трошкі змянілася тое, што я яшчэ трохі швейцарскі пісьменнік зараз, таму што, напрыклад, у прошлым годзе я быў на канскім фестывалі, яны абіраюць 10 кніжак з усяго света, які прапаноўваюць усякім прадусерам, каб здымалі кіно. І кожны год ёсць краіна-госць, якая нібыта атрымлівае больш кніжак. Там ёсць кніжкі з усяго свету, там іх 10 кніг абіраюць, і 4 кніжкі аддаюць краіне-госцю. У прошлым годзе была Швейцарыя краінай-госць, і адна з кніжак была мая. То бок я размаўляў з міністркай культуры Швейцарыі і кажу, што нібыта я не зусім швейцарскі пісьменнік, і яны кажуць, вось ты зараз працуеш у Швейцарыі, ты робіш усё ў Швейцарыі, для нас вельмі істотна, каб ты працягваў працаваць у Швейцарыі, таму там на канскім фестывалі я быў нібыта як швейцарскі пісьменнік. Але для мяне гэта, мне падаецца, што гэта заўсёды нейкія такія спрэчкі ці не спрэчкі, людзі пачынаюць высвятляць, які ты пісьменнік, адкуль ты, і гэта цікава людзям, але не вельмі цікава. То есть, напэўна, ёсць пісьменнікі, для якіх гэта вельмі істотна, адкуль яны, хто яны. Я пра сябе адчуваю, што я дагэтуль хлопец з Менска, які нарадзіўся на Акадэміі навук, там жыў 21 год, потым з'ехаў, але вяртаўся кожны месяц домой, і я працягваю так адчуваць сябе, як вось хлопец з Менска. То бок штанішкі швейцарскага пісьменніка пакуль не пасуюць, не па фасоне. А я з'еду, напрыклад, кудысьці з Швейцарыі, там не ведаю, буду жыць у Ісляндыі, і што я тады стану адразу ісландскім пісьменнікам. Мне падаецца, што не стану. І мне падаецца, што гэта такое пытанне больш для крытыкаў, якія ці для літаратуразнаўцаў, якія вось пачынаюць высвятляць. Там мы зараз можам пачаць, як заўсёды, там чый Кафка, чый Міцкевіч, і нібыта, не ведаю, гэта не тое, што мяне турбуе. Міцкевіч наш, заўсёды, да. Заўсёды там, калі пытаешся
Нет, я гэтага не казаў, гэта вы сказалі. Вам тут жыць. Да, калі пытаешься там, вось, мне вельмі цікава было, я запытваўся, калі пачынаецца Шагал. Ну, Шагал, канешне, наш там. А потым пытаешься, а якія будуць дзяржаўныя мовы ў Беларусі? Ці будзе ідзіш дзяржаўнай мовай? І адразу, навошта нам ідзіш? У нас ёсць беларуская, расійская мова, і я пытаюсь, ну, Шагал-то наш, Шагал наш. Ну, ідзіш будзе, ідзіш і не будзе. Ну, і вось як так. Карацей, не ведаю. Мне падаецца, што я ўсё вось адчуваю сябе з Менску і не адчуваю сябе зараз швейцарскім пісьменнікам, але я адчуваю, што Швейцарыя вельмі дапамагае мне, каб заставацца быць пісьменнікам. А уплывае яна, змяняе нейкім чынам ідэнтычнасць такую пісьменніцкую? Што значыць быць пісьменнікам у Швейцарыі? Гэта значыць, што гэта, як любой грамадзянін, які жыве ў Швейцарыі, гэта вельмі цяжка, таму што у цябе няма грошай ні на што. І я заўсёды быў, я жыў без грошай у Менску, і гэта было заўсёды адчуванне таго, што ў цябе заўсёды няма грошай. І зараз нічога не змянілася ў маім жыцці, я жыву ў Швейцарыі, адчуваю, што ў мяне ні на што няма грошай. Нармальная аснова ідэнтычнасці Так, беларуса. Акурат наступнае пытанне, якое я хацела задаць. Я, можа быць, не зусім пагаджуся з тым, што цяпер кожнаму зразумела, што такое Беларусь, бо мы паступова праз тое, што адбываецца ў свеце, сыходзім з павесткі, так? І вельмі складана ў гэтую павестку навінавую, альбо палітычную, альбо нават культурную вярнуцца. І вот для хлопца з Менска. Што значыць сёння быць беларусам у Еўропе? Наколькі ідзе следам, не ведаю, траўма 20-го года, наколькі ідзе следам вось гэта саўдзел у вайне і тое, што мы нібыта там агрэсары і гэтак далей. Вот гэты шлейф, які цягнецца за беларусамі, ён які? Як вы адчуваеце? Ну, вось мне, можа, я такі трошкі дэблойд, да мяне гэта не прыліпае ўсё, таму што я адчуваю зусім іншае. Калі мы выступаем, напрыклад, на нейкіх імпрэзах дзесьці ва Франкфурце, на буйных выставах, ці ў Ляйпцігу, дзе усе ведаюць, што сучасная беларуская літаратура вельмі моцная. У нас моцныя выдаўцы, якія атрымліваюць усялякія ўзнагароды, у нас моцныя паэты, ведаюць пра тое, што ў нас моцныя пісьменнікі, якія атрымліваюць узнагароды. То бок, беларуская літаратура, на мой погляд, зараз у Еўропе гучыць. І людзі, якім цікава літаратура, яны ведаюць пра беларускую літаратуру. У нас ёсць, як мне падаецца, на фоне іншай еўрапейскай літаратуры, у нас ёсць моцныя імёны, і нібыта для краіны, у нас такая вось еўрапейская краіна, як Швейцарыя, як Галяндыя, як, нельга казаць Галяндыя, Нідерланды. Як Нідерланды, як, карацей, як Аўстрыя. І у нас, мне падаецца, на 1 квадратны метр шмат буйных пісьменнікаў, зараз еўрапейскіх пісьменнікаў, якіх ведаюць. Там кагосьці больш, там гэта залежыць ад краіны, там хтосьці больш вядомы ў Швецыі, хтосьці больш вядомы ў Германіі. І там я не адчуваю, што не ведаюць пра нашу літаратуру. Можа, там не ведаюць там усю карціну яны не бачаць, але і мы таксама, напэўна, не вельмі добра ведаем літаратуру зараз Славеніі, напэўна, мы не вельмі добра ведаем тую ж літаратуру ў Швейцарыі, якая цікавая. І гэта, напэўна, нешта такое, мне падаецца, зразумелае. Што датычыцца таго, што мы ўсё ж такі не агрэсары, а соагрэсары, мне падаецца, там калісьці трэба распавядаць людзям пра то, як адбылося. Мне падаецца, што мы ў 2020 годзе ўся Еўропа была ў захапленні ад беларусаў, а потым у адзін дзень мы такі оп, і ўжо соагрэсары. І трэба распавядаць, чаму гэта. Я, напрыклад, бачыў учора, дзесьці мне папалася ў інтэрнэце, размаўлялі з зборнай Беларусі, гуляла са зборнай Даніі ў футбол і размаўлялі з дацкімі заўзятарамі футбола, што яны ведаюць пра Беларусь. І там столькі цікавага, напрыклад, тое, што Беларусь — гэта краіна, у якой расійскія палітвязні хаваюцца ад рэжыма Пуціна. Нібыта мы такая ліберальная краіна, якая... Ну і вось, калі такое пачынаецца, трэба распавядаць людзям, што гэта не зусім так, што нібыта тое, што яны чуюць, але мне заўсёды, ведаеце, я там чуў, заўсёды гэта было такое
беларусы сказалі, вось еўрапейцы пра нас нічога не ведаюць, вось еўрапейцы нічога не ведаюць пра тое, што адбываецца ў Беларусі. Мне заўсёды здаецца, што гэта наша праблема, калі пра нас не ведаюць, гэта значыць, што мы нешта яшчэ не зрабілі, што трэба распавядаць больш і больш. Трэба рабіць так, каб наша літаратура станавілась мацней, тэатр наш станавіўся мацней, каб кіно станавілось мацней, тады пра нас будуць ведаць не толькі як пра там перадапошнюю дыктатуру ў Еўропе, а як пра проста краіну моцная, якая ёсць там дзесьці ў цэнтры Еўропы. То бок мне заўсёды падаецца, што напэўна я нешта зрабіў яшчэ не супер, калі вось такое пытанне ёсць. Пытанне пра здольнасці літаратуры на сёння. Мы знаходзімся цывілізацыйна ў нейкім цікавым часе, калі цалкам памянялася мысленне, і літаратура вымушаная канкураваць з процьмай цікавых рэчаў. З Ютубам, з падкастамі, з тиктокам. Вырасла пакаленне, народжанае з тэлефонам у руцэ і з кліпавым мысленнем, якое не здольнае ўспрымаць там доўгія тэксты, альбо да гэтага трэба вельмі доўга прывучвацца, каб гэтыя тэксты нейкім чынам проста утрымаць увагу, для таго, каб гэты тэкст нейкім чынам успрыняць. То бок з аднаго боку ёсць вось гэтая сусветная тэндэнцыя, што нібыта людзі чытаюць менш, чытаюць не так уважліва, як гэта было раней. Гэта адзін бок. З другога боку вельмі моцны ўплыў прапаганды, традыцыйных каштоўнасцяў у свеце, якіх вельмі не хочацца жыць, правда? На што вось у гэтай расцяжцы, у якой мы зараз знаходзімся, увогуле здольнае слова. То бок, калі для сябе нейкую выбіраць, я не ведаю, я задаюся ўвесь час гэтым пытаннем, для сябе, на сябе прымяряць нейкую ролю, што вот гэта нейкая там пафасная, але місія. То ў чым місія, як вам здаецца, літаратуры наогул у тым свеце, у якім мы знаходзімся, і літаратуры, і слова, якое стварае Саша Філіпенка у прыватнасці? Класнае пытанне. Таму што мне падаецца, што пісьменнік, там розныя пісьменнікі па-рознаму, але ты пра гэта разважаеш. Мне падаецца, кожны дзень, калі ты думаеш пра тое, што ты пісьменнік, ты разумееш, што ты абраў не тую прафесію, што трэба было там нечым нармальным. Блогеры, да? Нечым нармальным трэба было займацца. Так, мне падаецца, што гэта вельмі цяжка. Глядзіце, з аднаго боку, так, у нас ёсць Facebook, Instagram, то есть нібыта зараз пісьменнік, у нас ёсць такой супраціў з дыктатурамі і ёсць супраціў з дыктатурамі Фейсбуку, Твіттера, там і ўсім, і мы разумеем, што нам трэба чытача вызваляць. І у мяне ёсць такі маленькі тэлеграм-канал, які не забаронены ў Беларусі. Напрыклад, мой Інстаграм забаронены, а тэлеграм-канал не забаронены. Гэта цікава. І я там праводзіў такую апытанку і размаўляў з чытачамі, колькі хвілін вы можаце яшчэ чытаць, каб не вяртацца да тэлефона. І, на жаль, там добра, калі хтосьці чытае там 9 хвілін кніжку і потым там глядзіць у тэлефон, потым зноў чытае 9 хвілін. І гэта такі, невялікія лічбы, так? Таму што цяжка. Але з іншага боку я гляджу, напрыклад, на свайго сына, які шмат вельмі чытае. Ён увесь час чытае, і мне нават зараз нічога не прыходзіцца там казаць, рабіць, ці там нейкія абмены час тэлефона, як я раней рабіў. Зараз гэтага няма, ён вось чытае ўвесь час. А быў нейкі ўнёсак у гэта Саша Філіпенкі бацькі? Мне падаецца, што проста калі ён бачыць, што бацькі чытаюць, ён такой, напэўна, там нешта такое цікавае. Я, напэўна, тоже тады пачытаю. Мне падаецца, што не трэба нікому нічога там вось дзецям казаць, вось чытай абавязкова, тады яны сразу ў пратэст ідуць. А калі ён бачыць, што бацька ўвесь час з кніжкамі, калі ён бачыць, што маці чытае, то ён тады думае, напэўна, гэта там нешта цікавае ёсць. І калі вы можаце проста прывесці нейкія добрыя кніжкі, я яму прывожу ўвесь час кніжкі там то з Нідерландаў, то са Швецыі, то адкульсьці ён пачынае чытаць і бачыць, што ёсць вельмі
класная літаратура зараз для юнацтва таксама ў Еўропе. В гэтым сэнсе мне падаецца, што шмат цікавага ёсць. А на якіх мовах ён чытае? Ён чытае на нямецкай мове і на расійскай мове зараз. На ангельскай мове ён чытае таксама. Пра слова мне падаецца, што гэта вельмі цяжка. Напрыклад, я вось упэўнены зараз, кожны дзень нешта забараняюць мои кніжкі, я уже заблытаўся. Я сёння чытаў зноў, што зноў забаранілі кніжкі, але я не зразумеў, якія, таму што я бачыў, што тыдзень таму таксама забаранілі, я не понимаю, што ну, то есть, мне падаецца, што гэта нейкі паўтор. Они нешта яшчэ забаранілі. Я пасля патлумачу, я сачу, як рэдактор, я трымаю руку на пульсе. Вось, таму што я не зразумеў, я сёння мне прыслалі зноў вось там усе ж там вось віншаванні, што цябе зноў забаранілі, а я не разумею, я кажу, так уже ж тыдзень таму забаранілі, гэта ж тое ж, мне кажуць, не, гэта нешта іншае, окей. І ў гэтым сэнсе мне падаецца, што яны не, ну то есть тыя людзі, якія забараняюць кніжкі, яны не чытаюць іх. Мне падаецца, што яны забараняюць твою пазіцыю, яны забараняюць цябе як чалавека, які выказваецца пра тое, што адбываецца ў Беларусі, яны забараняюць цябе пра тое, што... Хаця ў мяне, у маёй справе напісана, што у маё абвінавачанне яно пачынаецца са слоў, што посредством літературы и других интернет-ресурсов оскорблял 3 группы силовиков, кого-то и патриотически настроенных граждан. Так мы знаем, что патриотически настроенные граждане – это профессиональная группа в Беларуси. И что привело к массовым протестам в Республике Беларусь. Так что, то бок, калі вы не ведали, что привело до массовых протестов в Беларуси в 2020 году, это моя литература. Вось. Дзіўна, што ў гэты спіс патрапіў слон, які вот-вот недавно выйшаў. Так, але і Чырвоны крыж. Але я не разумею, чаму яны не забаранілі былога сына, таму што нібыта там больш, што можна забараняць. Я ведаю, што яны нібыта раней, я не ведаю, дзе раней чыталі, но зараз, але нібыта яны возяць на экспертызу ў Інстытут беларускай мовы. І там нейкія людзі прачыталі і знайшлі экстрэмізм. Ну, вось не ведаю, як яны там яго знайшлі. То бок, калі вяртацца да слова, мне падаецца, што яны яшчэ баяцца слова, але яны баяцца ўсяго, не толькі слова. Яны баяцца кожнага шораху, ўсё, што мы робім, усё ім не так. Яны баяцца чалавека, які выказваецца, і усялякае выказванне у маім, ну там, што датычыцца мяне, мне падаецца, што гэта такая проста доўгая гульня, таму што яны мяне прэсуюць апошні год так там рознымі спосабамі, не толькі тым, што яны там... Было шмат чаго са мной адбывалася за гэты год, што не толькі то, што забарона кніжак была, я там шмат чаго даведваюсь увесь час. І ў гэтым сэнсе мне падаецца, што так, яны, напэўна, там робяць нешта са словам, але ці можам мы нешта змяніць? Я вось заўсёды прыводжу такі прыклад. Мне падаецца, што гэта важны прыклад. За некалькі год до таго, там у апошнія годы уже жыцця Пуцін прыехаў до Солженіцына, і яны з ім размаўлялі некалькі гадзін. Так пауза павісла у апошнія гады жыцця. Пуцін, я такая, господи, я сёння дзень на прадмове, ўжо нешта прапусціла. Но яму засталося, там ён колькі 150 будзе жыць, то вось яму засталося яшчэ 70. І яны пайшлі размаўляць, там яны недзе на кухні сидзелі, размаўлялі, і мы ведаем, што ў Солженіцына былі такія вельмі супярэчлівыя погляды на тое, дзе павінна быць Украіна, на тое, як павінна быць вялікая дзяржава і т.д. і т.п. І вось мы бачым такой прыклад, што нібыта чалавек, які напісаў «Архіпелаг ГУЛАГ», нібыта чалавек, які ўвесь час был у супраціве, ён кажа Пуціну, што, напэўна, трэба нам, каб усе павярталіся да нас. Да? І вось гэта моц слова, гэта моц літаратуры, ці гэта моц чалавека, які можа выдаваць буйную літаратуру, які можа паўплываць на... Это моц імперскай прашыўкі просто, якая стагоддзямі перадаецца. І ў гэтым сэнсе, напэўна, тут слова можа паўплываць. Ёсць ли кніжка, якую ты можаш напісаць, і адразу вось беларусы пачнуцца, там нам трэба высветліць, калі мы ўсе вернемся ў верасні, ці калі там вось мы... Ну, напэўна, так не бывае. Але на кожнага... Ну, то есть, ёсць нейкія маленькія справы. Гэта там ёсць, там, мы разумеем, мы займаемся мастацкай літаратурай, але мы разумеем, што мастацкая літаратура можа дапамагаць
людзям, якія, напрыклад, сядзяць за кратамі і чытаюць, і для іх гэта важны нейкі момант. Я ведаю, што некалькі сем'яў, якія жывуць у Еўропе, калі яны прачыталі былога сына, яны паехалі ў Беларусь і з дзіцячых дамоў вывезлі некалькі дзяцей, якія зараз жывуць у Еўропе. Але беларуская прапаганда можа сказаць, што з-за Філіпенкі беларускіх дзяцей вывозяць у Еўропу. У нетрадыцыйныя каштоўнасці. Ну, канешне. А яны б зараз маглі бы так і далей у дзіцячых дамах там у Беларусі жыць, так? І на гэта ты можаш паўплываць словам, але каб ты змяніў сітуацыю, каб ты нешта такое буйное, фундаментальнае, мне падаецца, што, напэўна, літаратура і мастацтва... Мы ведаем, што немцы вельмі любілі Вагнера слухаць, так? Нібыта, калі ты слухаеш Вагнера, ты должен рабіць толькі нешта добрае. Але яны слухалі Вагнера, і потом адбывалася тое, што адбывалася. І я ў гэтым сэнсе не ведаю, ці мы можам, напэўна, на кагосьці мы можам паўплываць, на кагосьці нет, але гэта вось пытанне увогуле пра мэты літаратуры. Пытанне, ці ставіце вы перад сабой мэту ўплыву, альбо, не ведаю, даследавання сябе, калі пішаце, альбо фіксацыі таго моманту, які адбываецца. То бок у чым тут? Фіксацыі моманту 100%. Мне падаецца, што калі я пішу, нібыта мне хочацца паразмаўляць з чытачом, які будзе гэту кніжку чытаць праз 20-30 год з пытаннем, а што ж у іх там адбывалася. Вось я, напрыклад, чытаю кніжку «Гісторыя аднаго немца», неверагодная, і немагчыма паверыць, што чалавек яе пісаў тады, а не зараз, калі мы ўжо ўсё ведаем. Немагчыма паверыць, што чалавек на месцы, і ён не згубіўся, і ён усё разумеў і пісаў тое, як было. І мне падаецца, што фіксацыя у маім... Ну, для мяне вельмі важна, мне заўсёды хочацца зрабіць такую фатаграфію і нібыта напісаць пра тое, як там, вось я на гэта ўсё гляджу, як мне падаецца, што ў нас адбываецца. Там, калі я рабіў слана, мне хацелася напісаць пра тое, што ну, вось з гэтым чытачом, калі ты размаўляеш пра 20 год, ён прыйдзе з пытаннем, а як яны не заўважылі ўсіх гэтых сланоў, як яны так жылі, што вось нічога не адбывалася, і нібыта вось мае адказы. Гэта нават не тое, што адказы, а гэта тое, што я вось падглядзеў у гэты час і кажу, ну вось так было, і вось так было, і вось так. І вось людзі по-рознаму сябе паводзілі, і таму адбылася тое, што адбылася. У гэта я верую, і у гэтым нібыта мая місія, каб я ведаю пісьменнікаў, якія вераць у тое, што яны такія власцічылі дум, і вось яны паўплываюць на кагосьці, але я не. Ну, это цікава, што чытач, які ёсць у галаве, гэта чытач там праз 20-30 гадоў. Ну, просто, ну, мне падаецца, што нельга думаць пра чытача. Напэўна, чытачам гэта непрыемна, але просто гэта немагчыма. Калі ты пачытаеш думаць пра аднаго чытача, ты не думаеш пра іншых чытачоў адразу. То есть, ну, вось ты там уявіў сабе нейкага чытача. Але калі ты яго ўявіў, гэта значыць, што ты адразу адрэзаў там мільён іншых чытачоў, таму што гэта немагчыма. У кожнага свае погляды, у кожнага сваё ўражанне, кожны ведае. Там час ад часу мне агентка дасылае там нейкія скриншоты з Фейсбуку, дзе людзі ведаюць, як ты павінен пісаць, пра што ты павінен пісаць, што ты хацеў сказаць, навошта ты гэта напісаў. І гэта ўсё розныя погляды, і я разумею, што яны там час ад часу вельмі далёка ад таго, што я хацеў сказаць, але людзі лепш ведаюць. Ну вы ж троліце гэтых людзей у слане. У слане, так, конечно. Мне хацелася паказаць, але ў слане гэта не тое, што тролінг, мне ў слане вельмі хацелася паказаць, як зараз адбываецца дыскусія, а мне падаецца, што яна не адбываецца. Мне падаецца, я пішу пра гэта ў слане, што людзі прыходзяць да высноў, мінуе рэфлексію. І мне падаецца, што ў гэтым там шмат праблемаў, таму што кожнаму трэба выказацца, абавязкова выказацца, на любую тэму трэба выказацца. Я нават калі піў віно не выказваўся. Я не разумею гэтага механізму, чаму трэба вось прыйсці ў кожную там, у кожны срач, у кожную сварку, і абавязкова у людзей ёсць там пра кожнае там здарэнне, пра кожнае, што б не адбылося, людзі ведаюць, што адбылося насамрэч. У мяне ёсць, ну там я шмат працаваў таксама і журналістам, і я разумею, што ну, гэта тоже пра наш час зараз, што, на жаль,
Ну, мы у вельмі дрэнным становішчы, вы назвалі гэта такое цікавае становішча. Мне падаецца, што ёсць іншыя словы, каб апісаць месца, дзе мы зараз знаходзімся. І... Я іх ведаю, я просто у ролі. У мяне, ведаеце, сын 1 верасня, калі ён был у 1 класе, ён прыйшоў са школы, гэта было 1 верасня, і ён прыйшоў, і мы нешта селі гуляць з сябрамі у фіфу, прыставку рубіліся, і ён не забіл гол і кажа такой: пиздец. Просто промахнулся. Я кажу: Роміч, усе гэтыя словы ведаць трэба, ужываць не трэба. І ён зразумеў, все, ведае ўсё, нічога не ўжывае. І вось, ну, я бы і па-іншаму апісаў то месца, дзе мы зараз знаходзімся, але ўжываць не будзем гэтага. Ну так, да. Вернемся трошки. Клянуся апошні раз. Да тэмы забароненых кніг. Зразумела пазіцыя таго боку. Мне яна не зразумела. Пазіцыя, каб Саша Філіпенка заткнуўся. З любой трыбуны, не толькі выдаючы кніжкі. Наколькі вось гэтыя спісы, якія абнаўляюцца, і там то проста выданні, то выданні перакладзеныя на беларускую мову, то бок это все класіфікуецца. Наколькі гэта нешта змяняе не ў іх, у вас і ў вашых паводзінах, то бок наколькі гэта ўплывае? Ну, мне падаецца, што яны тупыя, таму што яны маглі б уже пабачыць, што нічога не... што я казаў, так і буду казаць. Ну, насамрэч, калі сур'ёзна адказваць на гэта пытанне, ёсць цяжкае становішча маіх бацькоў, якія зараз там у Беларусі, і яны не могуць выехаць, і ў іх няма зараз пашпартоў. І ў гэтым сэнсе прэс ёсць на бацьку, таму што ён час ад часу там размаўляе са следчай, якая тоже, вось моя справа уже 2 гады цягнецца, яны ўсё не могуць высветліць. І мне падаецца, што ў бацькі уже стакгольмскі сіндром трошку, таму што ён кажа: у тебя добрая следчая. Я кажу: так. І ў гэтым сэнсе ніяк не ўплывае. Я не разумею, навошта яны гэта робяць, таму што ну, то есть былі моманты, там, пра якія я не вельмі хачу распавядаць, калі я добра разумеў, што яны там быў нармальны ціск. Зараз гэта такі типа ціск лайт, і ён нібыта такі просто, каб ён... Фонавы? Фонам, да, і ён такі, яны умеюць лепш працаваць, чым гэта. Можа, гэта розныя нейкія там ведомствы, я не ведаю. Але зараз, ну, вось я просто блытаюсь, яны там нешта... І ў гэтым просто, калі вы пытаеце, навошта яны гэта робяць, я не магу адказаць, таму што я не бачу ў гэтым логікі. Напрыклад, у мяне ў Фейсбуку там 20 з чымсьці тысяч людзей, якія мяне чытаюць, там, а ў Інстаграме 12 тысяч. Але яны забаранілі Інстаграм, а Фейсбук нет. Але Фейсбук сам мяне забараніў, таму што калі пачалася вайна, я паказаў архівныя фоткі пра тое, што немцы таксама, у іх была ўся тэхніка з гэтымі літарамі В і З, і я просто выклаў з архіваў некалькі фотак, на якіх мы маглі пабачыць, як там розныя падроздзяленні... Пераемнасць. Да. І мяне забанілі за прапаганду фашызму. Фейсбук. І я бачыў, што ў мяне былі пасты, там кожны пост збіраў там 1000 лайкаў заўсёды, там будьце больш, так? І мне прыйшла гэта забарона, і я ім там пісаў нейкія пісьма, там, што вось вы не разумееце, што гэта іншае, і яны не забаранілі мяне, і зараз мае пасты там не падымаюцца, іх ніхто не бачыць. І ў гэтым сэнсе няма логікі. Вось яны забараняюць гэты Інстаграм, але Тэлеграм, канал, у якім я просто раблю рэпосты, там яны аўтаматамі, то ўсё бачна, яны не забараняюць. То бок нету ніякай логікі, я не ведаю, чым яны... Я бачу, што ёсць нейкія прапагандысты, якія нібыта, напэўна, не вельмі любяць маю творчасць, ці вельмі любяць маю творчасць, потому што такой рэкламы, як яны робяць увесь час... Баюся, што не чыталі. Не чыталі, насуждаюць, да. Ну не, я чытаў, што дзесьці быў такі мярзотны пост, там некі хтосьці пісаў, так нібыта прачытаў. Там так пісала. А скажыце, калі ласка, ці адчуваеце вы сябе часткай беларускага літаратурнага працэсу і беларускай літаратурнай супольнасці?
ці ёсць это вечная беларуская праблема, да? Хто такі беларускі пісьменнік і на якой мове ён мусіць пісаць. Ну, это да тэмы пра ідыш і гэтак далей. І гэта не тое, каб канфлікт, але перыядычна гэта такі пажар на балотах, да? Дзе-недзе тарфянік тлее, але дастаткова. Добра, што гэта вы сказалі, але заўтра у нашай ніве будзе Філіпенка, беларуская літаратура, пажар на балотах. Я возьму на себе адказнасць за гэта. Я не ведаю, таму што мне падаецца, што вось людзі ў Фейсбуку, яны лепш ведаюць, хто частка беларускага літаратурнага працэсу, хто не частка літаратурнага беларускага працэсу. Гэта не тое пытанне, вось калі я раніцай расплюшчваю вочы, я такой, ці я частка беларускага. Ну, гэта не тое, што мяне зараз турбуе. Мне падаецца, што і напэўна, ёсць пісьменнікі, для якіх гэта важна, для якіх гэта вельмі істотна быць там, я не ведаю, атрымаць прэмію Гідройца ці не атрымаць прэмію Гідройца. Я нібыта ніколі не атрымаю прэмію Гідройца, і гэта будзе... Для беларускамоўных. Трэба кніжку па-беларуску напісаць. Але я ведаю, напэўна, мільён беларускіх пісьменнікаў, якія напісалі кніжку па-расейску, пераклалі яе на беларускай і былі ў прэміі Гідройца. Таму гэта нейкі мой крэст, толькі я не буду там... Калі сур'ёзна адказваць на гэтае пытанне, мне падаецца, што гэта зусім, вось гэта для людзей, які там час ад часу я бачу, пра што беларусі пачынаюць сварыцца у Фейсбуку, і я думаю, адкуль у вас столькі часу? Што вы вообще? Чаму вы нічога не робіце? Чаму вы не на працы? А там просто па некалькі тыдняў пачынаюць высвятляць, ці хтосьці беларускі пісьменнік, ці хтосьці не беларускі пісьменнік. Мы сёння пачалі размаўляць пра тое, што я казаў, што я сустракаўся з міністркай Швейцарыі, і я ў яе запытаў, яна кажа, вы зараз для нас швейцарскі пісьменнік. Я кажу, я ж не пішу ні на адной з 4 моваў швейцарскіх. А яна кажа, нам увогуле ўсё роўна, ці вы пішаце на сербскай мове, ці вы пішаце на расійскай мове, ці вы пішаце на беларускай мове. Нам важна, што вы пішаце здесь зараз, што вы працуеце зараз, што вы ў гэтым вы знаходзіцеся у полі швейцарскай літаратуры. Я там у мінулым годзе атрымаў буйную таксама ўзнагароду швейцарскую. І гэта, напэўна, бліжэй да мяне і да маіх поглядаў, таму што мне ўсё роўна, на якой мове піша чалавек, мне ўсё роўна, які яго там, не ведаю, колер, скуры, мне ўсё роўна, які ў яго погляды, акрамя палітычных. Мне ўсё роўна, і ў гэтым сэнсе я ведаю, што ёсць людзі, якія нібыта бяруць на сябе адказнасць выбіраць, хто сапраўдны беларускі пісьменнік, хто не сапраўдны беларускі пісьменнік. Я бачыў вельмі цікавы загаловак. Яны яго прыбралі хутка. Там был загаловак «Беларускасць Філіпенка кан'юнктура». То бок ёсць нейкія журналісты, якія сядзяць у рэдакцыі, высвятляюць, у каго кан'юнктура беларускасць, у каго не. Там ёсць, напэўна, штаб, яны там раздаюць нейкія штукі. Але мне падаецца, што гэта такое пытанне, якое нас трошкі... У нас вось 2025 год, ўсё высвятляюць людзі час ад часу, хто які пісьменнік. І мне падаецца, што мы ў гэтым сэнсе трошкі Еўропа недзе там далей ад нас, таму што гэтае пытанне нібыта... У Швейцарыі гэтае пытанне, калі вы будзеце ставіць, яно такое уже трошки неприличное, калі вы пачынаеце там пытацца пра ідэнтычнасць, пра тое, хто вы, што вы, кім вы сябе адчуваеце, ці вы беларускі пісьменнік, таму што гэта нібыта увогуле не пра літаратуру, не пра тое, што ты робіш у жыцці, гэта не пра твае ўчынкі, а ў нас вось я вельмі шмат бачу людзей, якія там вось высвятляюць у 2025 годзе, ці там выйшаў ты з дома з суню складовай, ці аставіў яе дома, калі выходзіў, і такі несапраўдны беларус. То бок не ведаю, для мяне гэта не вельмі істотна. То бок Еўропа, яна падымае трошкі на іншы ўзровень, калі гэта перастае быць
Ну не, просто мне падаецца, што гэта такія пытанні, які ўжо все высветлілі шмат год таму. Мы не давысветлілі просто. Давайте як вы высвятляць. бачите. Давайте сёння высветлім і больш не будзем яго высвятляць. Перафармулюю трошки. Да. Здаецца, ну, мне як выкладчыца літаратуры, так здаецца. Вось, Што вы ведаеце адказы, вы выкладчыца літаратуры. Я пытанне У задаю. меня, ведаеце, я заўсёды распавядаю, прабачце, што я перабіў. Я так і збіраўся зрабіць. Калі да мяне падышла жанчына ва Франкфурце, я увесь час расказваю гэту адну гісторыю, яна падышла і кажа: я ведаю, чым скончылася ваша кніжка. У меня заўсёды адчыненыя фіналы, вы ведаеце, таму што вы рэдактавалі. І я кажу: ну нават я не ведаю, чым скончылася моя кніжка. І яна кажа: я вам зараз распавяду. І пачала мне распавядаць. Я такая, таму мне падаецца, што гэта ваша зона адказнасці. Вы павінны адказваць на гэтыя пытанні, а я павінен піць віно, а я не п'ю. І пісаць, і пісаць кніжку. Пытанне просто, наколькі важная традыцыя, у тым сэнсе, што калі вы задумваецеся пра сваіх папярэднікаў альбо пра сваіх настаўнікаў літаратурных, калі в прынцыпе ёсць гэтая думка, да? То што гэта за традыцыя? У якую традыцыю вы сябе, ну, куды інтэгруецца гэта ўсё? Гэта класнае пытанне, але мне падаецца, што гэта ж такое таксама, калі мы кажам, што, ну, вось традыцыю, у якой я вырас. Я у першы клас я пайшоў у ліцэй мастацтва на Макаёнка. Ахрэмчык. Ну, ён просто кожны год быў новы. Ён быў ліцэй мастацтва, ліцэй Ахрэмчыка. Ён кожны год мяняў назву. Зараз будзе, мне падаецца, ліцэй міліцыі, нешта там уже будзе міліцыя. Был мастацтва, зараз міліцыя будзе. І вы смеецеся, гэта сапраўды так. Там нібыта будзе зараз акадэмія міліцыі. І вось у мяне было ўсё навучанне на беларускай мове. У нас была там беларуская літаратура. Андрусь Текінданг са мной вось вучыўся разам, мы там, але ён быў мастак, і у нас было такое спаборніцтва музыкі супраць мастакоў. І нібыта маё дзяцінства, там юнацтва, у мяне там увесь дзень я размаўляю на беларускай мове і гэтай беларускай літаратуры і ўплыў беларускай гісторыі. Потым я вяртаюся дамой, размаўляю на расійскай мове. І, напрыклад, калі я паступаў у ЕГУ, я пісаў сваё эсэ на беларускай мове, таму што я разумеў, што на расійскай мове я там нараблю памылак і яшчэ не паступлю. І мне падаецца, што гэта першы ўплыў. Але у школе я зусім не чытаю, ну толькі тое, што там трэба чытаць там па праграме, і то ты на перапынку гэта ўсё чытаеш. Потым, калі я апынуўся ў ЕГУ, я пачынаю на першым курсе ўсё, што я там страціў у час школы, пачынаю чытаць, і гэта ўплыў, я не ведаю, то есть я толькі год адучыўся ў ЕГУ і потым з'ехаў у Санкт-Петербург. У Санкт-Петербурге я вывучаў 6 год літаратуры еўрапейскую. Гэта была французская літаратура, гэта была лацінаамерыканская літаратура, амерыканская літаратура. І ў гэтым сэнсе ці паўплываў на мяне Васіль Быкаў. Паўплываў на мяне Васіль Быкаў, таму што ў нас быў вельмі круты настаўнік літаратуры беларускай у школе. Ці паўплывала на мяне расійская літаратура, там Толстой, Дастаевскі, там паўплывала, напэўна. Але не так, як кажуць, мне вельмі не падабаецца, калі кажуць, што вось у нас праблемы з-за таго, што там дзесьці я выступала і встала дзяўчына, і яна кажа: я изнасилована рускай культурай, і села. І я кажу, ну, і мне падаецца, што я ведаю людзей, якія изнасилаваны рускай культурай. Напрыклад, вось был Аствацатураў такі пісьменнік, ці Двіняцін, ці яшчэ хтосьці. І гэта з імі можа адбывацца, таму што яны прачыталі тысячы кніг. Калі мы пачалі потом з гэтай дзяўчынай там размаўляць пасля, я запытаўся, колькі кніг яна прачытала. Там было 2 ці 3 кнігі, то бок, я не ведаю, гэта быў такі імперскі петынг. І
мне падаецца, што вось шмат людзі кажуць пра тое, што вельмі такі моцны ўплыў на іх аказала тая літаратура ці іншая літаратура, тая культура. Культура так, калі яна бачыць па тэлебачанню што-то ўсё жыццё, але літаратура, калі зараз людзі чытаюць добра, калі 10 кніжак у год, мне падаецца, што вось пра гэты такой гвалт літаратуры мы не можам казаць. То бок мне падаецца, што ў хорошым сэнсе на мяне паўплывала таксама і расійская літаратура, і французская, конечно, мои улюбёныя пісьменнікі французы. Ты пісьменнікі. Напрыклад, Селін, напрыклад, Грак, напрыклад, Нурісье, напрыклад, Пруст. Мне вельмі падабаецца Жан Руфен. Шмат французскіх пісьменнікаў, які мне вельмі падабаюцца. Але я чытаю іх у перакладзе. То бок таксама я, напэўна, там нешта яшчэ не разумею. Мне вельмі падабаецца Памук і там іншыя турэцкія пісьменнікі. Мне вельмі падабаецца Маркес. Ну, я вось магу казаць, што на мяне лацінаамерыканская літаратура вельмі паўплывала, а я пішу па-іншаму, вы рэдактавалі, вы бачыце, што дзе Маркес, дзе я. У гэтым сэнсе шмат хто паўплываў. Але, ну і ўсё, гэта я не ведаю, вот увесь час, калі кажуць пра ідэнтычнасць, для мяне проста я гэта не вельмі разумею, калі я на сябе гляджу, я кожны дзень зараз размаўляю, калі інтэрв'юці хтосьці з маіх сяброў размаўляе на беларускай мове, мы размаўляем на беларускай мове. Калі хтосьці размаўляе на расійскай мове, мы размаўляем на расійскай мове. Я выходжу з дома, я размаўляю ці на нямецкай, ці на французскай, ці на італьянскай. Там, я не ведаю, я іду там, калі ў цырульню, там хлопцы працуюць, які на французскай мове размаўляюць. Потым там па справам, па нейкім там з выдаўцамі трэба размаўляць на нямецкай ці на ангельскай мове, і больш на ангельскай мове я размаўляю. І ў гэтым сэнсе, калі пачынаецца мая ідэнтычнасць ці калі скончваецца мая ідэнтычнасць, я жыву зараз у нямецкім кантоне, і я разумею, што я хачу пераехаць і жыць у італьянскім кантоне, таму што мне прасцей на італьянскай мове. Я ўвесь час футбол гляджу на італьянскай мове і газеты чытаю. І не ведаю, мне падаецца, што вельмі розная ідэнтычнасць усіх, карацей, не ведаю. А якія магчымасці вось гэтая шизофрэнія адкрывае, калі ты ўвесь час знаходзішся ў гэтым моманце пераключэння? Гэта супер пытанне насам, таму што я разумею, што калі я пераехаў і калі ты пачынаеш увесь час размаўляць нібыта тваё наваколле, і ты не размаўляеш ні на расійскай мове, ні на беларускай, у цябе нешта пачынае прачынацца толькі твая мова, якая ў цябе ёсць. І ты пачынаеш там, вось калі я пісаў, я гэта заўважыў, я яшчэ працаваў над крымулятарам, і я заўважыў, што нібыта моя мова, моя расійская мова станавілася багацей, а я ні з кім не размаўляў на гэтай расійскай мове. Яна была толькі моя. Я вось увесь час там, і гэта быў час, калі я жыў у французскай часткі Швейцарыі, і кожны дзень я размаўляў, я па-французскі там добра разумею, не вельмі добра размаўляю, але таму я ўвесь час размаўляў на ангельскай мове. Ну і там толькі калі нейкі там інтэрв'ю, ці онлайн, ці сябрамі, ты там у цябе ёсць стасункі на расійскай мове ці на беларускай. І ў гэтым сэнсе гэта вельмі цікава было, таму што я разумеў, што нешта вось ёсць у мяне, і нібыта мова, няма выхаду, і таму ёй трэба там з кімсьці, і яна пачынае ў цябе вырывацца, і ты пачынаеш пісаць. А няма страху, што зойме мову, што ў нейкі момант страціцца гэтая сувязь, ну, з расійскай? У мяне ўвогуле няма страхаў у жыцці. Супер. Звыш чалавек. Мне падаецца, што гэта проста будзе мая мова у гэты момант, і гэта будзе тая мова, якой яна будзе мне адпавядаць, таму што тая мова, якой я пішу 28 год, і тая мова, якой я зараз пішу, гэта розныя таксама людзі. Там, і ты не можаш нічога ведаць пра ўсе мовы. Я, напрыклад, быў тут, мне падаецца, месяц таму ці калісьці на Белсаце, і мы пачынаем размаўляць на беларускай мове, і вядоўца кажа мне, яна кажа там нешта там добры дзень, я кажу добрай раніцы, і мне вядоўца кажа, беларусы не кажуць добрай раніцы. Так, па-беларуску не гавораць. Да, таму што беларусы па-руску размаўляюць 9 мільёнаў, таму яны не кажуць добрай раніцы. І ў гэтым сэнсе мне падаецца, што ўсе ў нейкіх розных мірах жывуць, і вось ёсць нейкі адзін мір вядоўцы, якая кажа, што беларусы не кажуць добрай раніцы, і 9 мільёнаў беларусаў такія. Якім сэнсе? Зараз будзем ведаць.
ёсць нейкі, мне падаецца, што просто калі мы пачынаем пра мову казаць, гэта вельмі цікавае пытанне, таму што мова, ёсць людзі, якія лічаць, што яны, па-першае, ўсё ведаюць пра мову, як выдаўцы, рэдактары, настаўнікі. Вельмі много пытанняў, насамрэч. Я нічога не ведаю пра мову. Мне падаецца, што мова гэта жывая штука. Колькі я не вывучаў лінгвістыку, таму для мяне вось вельмі страннае пытанне, усе моўныя пытанні я не разумею. Не тое, што я не хачу пра гэта размаўляць, я іх не разумею. Я вось вывучаў лінгвістыку ва ўніверсітэце 6 год, я не разумею, калі людзі пачынаюць казаць пра ідэнтычнасць, ДНК, пра мову, што ёсць добрыя мовы, ёсць дрэнныя мовы. Зараз мы бачым, што нам 5 год распавядаюць пра то, што расійская мова, яна там вось мова арабскага народу, што є дрэнны ДНК, там і т.д. і т.п. Я бачу, як шмат людзей гэта так падхватваюць і пачынаюць распавядаць, што так гэта і ёсць. І я ў гэты час пачынаю разважаць. Думаю, ну так, цікава. Вось ёсць мова, на ёй людзі размаўляюць. Яна, як мы ведаем, мова увесь час дзесьці нешта запазычвае. Там вось тут трошкі, вось тут. Мы разумеем, што на пачатку 20 века у расійскай мове было запазычванне з ангельскай мовы нібыта 2%. Зараз скончылася 20-е стагоддзе, у расійскай мове 20% запазычвання з ангельскай мовы. Раней была там французская, галянская, але зараз 20%. І яшчэ больш і больш, і толькі з ангельскай мовы зараз. То бок мы павінны казаць, што лагічна, што за 20-е стагоддзе расійская мова стала на 20% более ліберальнай, свабоднай т.д. т.п. Але не, зараз мы павінны казаць, ну калі Трамп, то нібыта ўжо не. Тады, напэўна, не адтуль бярэ. І я увогуле не разумею, то есть, калі ты пачынаеш вывучаць, як працуюць мовы, калі ты пачынаеш, тады тебе кажуць, ну не, пытанне не ў гэтым, пытанне ў тым, што гэтую мову выкарыстоўвае агрэсар зараз. І тут я таксама не панимаю, таму што, пра што нельга казаць, ёсць у мяне сябры, які ва ўкраіне зараз там ваяры. І яны, кожны другі зараз ваюе на расійскай мове. І я таксама не разумею, калі людзі пачынаюць гэта працягваць, то бок, напэўна, нам, і вось калі там сапраўдныя беларусы кажуць добрай раніцы, сапраўдныя беларусы не кажуць добрай раніцы, тады нам, напэўна, трэба неяк, чтобы сапраўдныя беларусы неяк сабраліся і паехалі ў Беларусь, і там усё зрабілі без сапраўдных беларусаў, якія мільёнамі выходзілі на вуліцы, і павярталіся. І таксама трэба зрабіць так, што ўсе сапраўдныя украінцы, якія ў Варшаве размаўляюць украінскай мовай, яны, напэўна, паехалі туды, а не сапраўдныя украінцы, якія зараз там і сябры на фронце, каб яны з'ехалі і былі здесь. То бок мне падаецца, што гэта нейкая утопія, калі мы пачынаем пра гэта размаўляць, і то, як зараз мы размаўляем пра гэта, гэта вельмі, мне нібыта вельмі сумна становіцца. Мы ўнутры працэсу просто. Можа, мы просто ўнутры гэтага працэсу апошні вось з таго часу, калі прыдумалі нацыі, а не ўсе людзі, на жаль, ведаюць, што нацыі нібыта вось быў час, калі не было нацый. І такі, а што, был такі час? Ты кажаш, да, там вось зусім недаўна, яшчэ за паваротам. Так? Пытанне такое. Пытанне пра стратэгію творчую. Я много разоў перачытвала гэтыя кнігі па-беларуску. Выбачайце. Все добра. І чым, на маю думку, з маёй пазіцыі вы займаецеся? Вы паслядоўна з тэксту ў тэкст. Я не ведаю, я зараз запытаюся. Займаецеся ускрываннем гнойнікоў. Просто як доктар са скальпелем, да? Пачынаючы з былога сына. От ёсць гэтая праблема, там не мігі, не толькі, якая здарылася, паставілі розачкі, 53 шнары, там і гэтак далей, і людзі сустракаюцца на розачках, не пытаючыся, што там адбылося насамрэч. Ёсць чырвоны крыж, альбо крэмулятар, альбо слон,
у якім паслядоўна адбываецца гэтае вяртанне вось у траўму мінулага, непрагавораную, якая з намі цягнецца бясконца, і мы з гэтага кола не можам выйсці, і ўвесь час вяртаемся вось у гэтую тэму. Той, чаго нельга называць, калі свае сваіх. Ёсць вяртанне ў астрог, і там таксама вось гэтае раскалупванне гэтай хтоні, якая, як бы ў гэтым рамане ўжо будучыня і все, што адбудзецца пазней з Расіяй, яно там ужо прапісана. Наколькі гэта для вас вось гэтае прэпаріраванне выцесненых гістарычных траўмаў, наколькі гэта свядомая стратэгія, ці гэта так атрымалася, ці наколькі гэта асэнсавана? Не, гэта просто так. Любіце расказваць гісторыі. Як гэта працуе? 7 раманаў так здарылася. Мне падаецца, што кожны раз, калі я пачынаю нешта пісаць, першая такая інтэнцыя, гэта тое, што мяне нешта абурае. Тое, што я не магу з чымсьці, я жыць не магу з чымсьці, і я пачынаю пра гэта думаць, і я пачынаю пра гэта як гісторыя ў астрогі ці крэмулятара, і мне падаецца, што гэта такое кола, як вы сказалі, таму што ўсе гэтыя праблемы, яны з веку век, яны ўсё паўтараюцца, мы нібыта ўжо ўсё ведаем, мы ўжо нібыта зрабілі ўсе высновы, а потым праходзіць, я не ведаю, 10 год, 20 год, і здаецца, што ніякіх высноваў мы не зрабілі. Нібыта ёсць Германія, а мы зараз бачым, што ёсць АФД, і што ён набірае зноў, і ты не разумееш, як гэта магчыма, але гэта магчыма. І ў гэтым сэнсе, мне падаецца, што мы павінны пра гэта размаўляць. Я бачу, што людзі не вельмі хочуць пра гэта размаўляць, і людзі кажуць, нам цяжка, і ў нас ёсць і так усялякія цяжкасці, і навошта пра гэта пісаць, і давайце нейкую... ёсць розныя погляды, але такая генеральная лінія пра тое, што нібыта я вось гэта раблю, нібыта спецыяльна я гэта раблю, а мы пра тое, што мы казалі, пра тое, што ёсць такія намаганні зрабіць фотаздымак. Ёсць намаганні зрабіць фотаздымак таго, што з намі адбываецца, ад таго, што мы час ад часу вырашаем не заўважаць то, што адбываецца, гэта ўсё роўна адбываецца, і трэба проста гэта апісваць. І калі ты пачынаеш гэта апісваць, і калі ты пачынаеш гэта апісваць так, як мне падаецца, так як ёсць, з гэтага атрымліваецца гэта траўма, проста мы ў гэтай траўме жывем увесь час. І яна нібыта як з млекам маці, яна з пакалення ў пакаленне пераходзіць ад нас, я пішу пра гэта ўвесь час. І не ведаю, гэта не тое, што я кожны раз думаю пра тое, што і напэўна гэта цяжкая тэма, я зараз пра гэта напішу, і вось гэта цяжкая тэма, я пра гэта напішу, а тое, што гэта не дае мне хочацца з гэтым разабрацца, мне хочацца праесці нейкія рэчы, які мне абураюцца, мне хочацца пра гэта абавязкова распавесці, таму што, на жаль, я памятаю, калі быў чырвоны крыж пастанова, я стаяў пасля пастановы, і выйшла жанчына, яна размаўляла з мужам, і яна кажа, гэтага ўсяго не магло быць. Гэта ён все нешта выдумаў, а я разумею, што там уся кніжка, яна пабудавана на дакументах, што гэта проста, што гэта нават не гэта мастацкая літаратура, але гэта рэканструкцыя. І ў гэтым сэнсе людзі, мне падаецца, не хочуць ведаць мінулае, не хочуць ведаць пра тое, што зараз з намі адбываецца. Мы бачым, як людзі стамляюцца. Цікава, я ўчора праходзіў здесь, я ўчора прыехаў у Варшаву, і там была піцэрыя, у якой быў увесь час, я прыязджаўся, кожны год я на прадмову прыязджаю, і там вісеў увесь час украінскі флаг. І мы сябрам учора праходзілі, і я кажу, а дзе флаг? Няма, ён жа вісеў 3 года. Ён кажа, зараз ужо ўсё, другой настрой, іншы настрой у грамадстве. Ужо не трэба флага, каб здесь віселі. І пра гэта трэба казаць, мне падаецца, і это цяжкая нейкая размова, і ў гэтым
у гэтым вось для мяне, калі мы пытаемся высветліць, у чым сэнс літаратуры, для мяне сэнс літаратуры у тое, каб размаўляць пра тое, што адбываецца, пра тое, што зараз мы бачым, што на слана вельмі розныя водгукі. Ад таго, што гэта класная кніжка, да таго, што не зразумела, навошта ён увогуле яе пісаў, навошта не такой яе зрабіў, навошта там гэтай каментара і т.д. і т.п. А мне падаецца, што я лепшую кніжку напісаў у жыцці. Да слона. Да слона. Не сказаць, каб чытаць Філіпенку было святам. Бо гэта гісторыя, якая ад цябе патрабуе нейкіх жахлівых высілкаў, каб працягваць. Прыходзіш у крэмулятар, і цябе перамолваюць у гэтым крэматорыі проста на працягу дзесяткаў старонак. Трапляеш ты ў гэты чырвоны крыж, і вялікія душэўныя высілкі патрэбныя, каб гэта дачытаць, каб гэтую гісторыю праз сябе прапусціць, а хочацца лёгкасці. А яе няма тут. Слон — гэта все, што напісаў Філіпенка, толькі яшчэ, там, не ведаю, у мяне з матэматыкай кепска было, в квадраце, в кубе, що там далей, да? І в адным з інтэрв'ю я прачытала, задача была, да, звадзіць чытача у пекла, паказаць тое, што з намі цяпер адбываецца, чарговы раз запрасіць да дыялогу і вырашыць, што нам рабіць з гэтымі сланамі, а што такое, альбо хто такія гэтыя сланы, разумееце самі. Пытанне з гэтай цытаткі такое: ці ёсць, ну калі запрасіць да дыялогу, то вот у тым слове, которое нельга называць, якое апісвае пазіцыю, дзе мы знаходзімся зараз, ці ёсць тыя, з кім Філіпенка не будзе размаўляць, з кім вот для Сашы Філіпенкі размова немагчымая. Ну вось, напэўна, супрацоўнікі Белсату. Не жартоваць. Ну не, гэта проста же, гэта пытанне таксама класна, на самом деле супер пытанне сёння ўвесь вечар. Гэта пытанне пра тое, што калі чалавек прыходзіць у гэты дыялог, з чым мы прыходзім у гэты дыялог. Калі мы пачынаем такі, мы садзімся і такое, давай мы высветлім. Таму што я назіраю, калі людзі ўвесь час размаўляюць, ну не ўвесь час, но вось тое, што я бачу там час ад часу ў Фейсбуку, калі людзі пачынаюць нейкія спрэчкі, яны адразу мэта ў тым, чтобы перамагчы. Мэта ў тым, каб данесці сваю думку і далей там пісаць, калі ты гэтую думку не раздзяляеш, пісаць, што ты ідыёт, пісаць, што там т.д. і т.п. Калі уявіць сабе, што мы пытаемся вырашыць, як нам жыць далей, там, якое у нас будзе грамадства, і цэтра, вось, я не ведаю, мы там сядзем з беларускімі прапагандыстамі, і яны скажуць, давайте паразмаўляем, але мы будзем размаўляць, я гатовы за ўсімі размаўляць. Мне падаецца, што гэта вельмі важна, за ўсімі размаўляць, таму што не будзе гэта ўвесь час таксама пытанне. Мне вось сёння там я на радыё, у меня было інтэрв'ю, меня пытаюць, ну вось, а што змянілася ў беларусаў з 20-го года? Я ўвесь час слухаю гэта пытанне, што змянілася ў беларусаў. Я думаю, а пра каго вы кажаце? Беларусаў 9 мільёнаў у Беларусі, некалькі, там мы не ведаем, мільён ці два там па-за межамі Беларусі. Пра якіх людзей вы кажаце, калі вы задаеце гэта пытанне? Пра мяне, пра Строцава, пра Губопік. У Губопіку працуе вельмі шмат беларусаў. У беларускіх ваяроў вельмі шмат. Яны таксама беларусы усе. І увесь час ідзе нейкае такое раздзяленне адразу, што ёсць нейкія правільныя беларусы, неправільныя беларусы. І таму мне падаецца, што гэты дыялог, ён павінен быць, але для таго, каб гэты дыялог здарыўся, ну, там гэта павінна быць жаданне такое двухбаковае, да? Мы разумеем, што яго няма. Я бачу, што гэтага жадання размаўляць няма нават тут вось у беларусаў, якія жывуць нібыта ў эміграцыі, яны самі з сабой не могуць дамовіцца, калі там нейкія там дэмакратычныя сілы ці недэмакратычныя сілы, ці хтосьці. Таксама мы не можам прыйсці да адзінага. І мне падаецца, што праблема ў тым, што мы нават у нас нету гэтай культуры сумневу,
у нас няма культуру дыялогу, у нас няма вось у нас абавязковае жаданне адразу перамагчы, распавесці, у чым ты памыляешся, што ты не разумееш, што ты не ведаеш пра сваю краіну, што ты не ведаеш пра нашых бацькоў, дзядоў, пра мінулае. І у нас увогуле мы ўвесь час нешта павінны мінуламу. Вось усю нашу гісторыю мы ўвесь час павінны мінуламу. А калі мы будзем жыць, калі мы павінны сабе нешта, нашым дзецям, я не разумею, я ўвесь час чую, што я там павінен то-то зрабіць для мінулага, то-то зрабіць для дзедоў, то-то зрабіць для прадзедаў, т.д. т.п. Я такой, а когда для сябе? І я бы паразмаўляў, напэўна, ёсць людзі забойцы, які павінны быць просто там, павінен быць трыбунал, і там з імі павінен не я размаўляць, там з імі не павінна быць дыялога. Там вось, напрыклад, я не ведаю, там Баскаў забойца, вось з ім, напэўна, мне не пра што размаўляць, але калі ён будзе там апынецца ўжо за кратамі, я б з ім паразмаўляў, як ён вось. Але гэта ж таксама пытанне пра тое, ці будзе гэты чалавек са мной размаўляць, ці будзе ён шчыры са мной. Гэта ж пытанне шчырасці. Напрыклад, я бы з вялікім задавальненнем паразмаўляў там ці з Пуціным, ці з Лукашэнка, з кім угодна, калі ён сядзе і скажа: Саня, вось зараз 2 гадзіны ў сваім жыцці я буду шчырым, я распавяду цябе ўсё, як было ў маёй галаве, я ўсё, як думаў, як я вырашаў, я ўсё буду цябе распавядаць. І тады гэта вельмі цікава. Але ты ж разумееш, што там, калі ты прыйдзеш, там прыедзеш у Гаагу, там сядзіць Лукашэнка. І он такі, ён будзе разумець, што гэта яго апошні шанец напісаць біяграфію. І он будзе плесці там опять там нешта цябе. Карацей, я бы з усімі размаўляў, але мне падаецца, што ёсць людзі, якія не вельмі хочуць размаўляць, і людзі, якія ведаюць адказы на ўсе пытанні, і ім нібыта не патрэбен гэты дыялог, і яны ўсё пра ўсё ведаюць. Вось з забойцамі б не размаўляў, а з усімі іншымі размаўляў бы. Мне падаецца, я пра гэта, прабачце, што так доўга распавядаю, я калі думаю пра тое, што б я рабіў, калі вось мы там, што будзеш рабіць, калі мы павяртаемся все ў Менск, калі гэта адбудзецца. Вось мне было б вельмі цікава рабіць нейкі такі дыскусіённы клуб, калі б мы там кожную, там, не ведаю, нядзелю прыходзілі, і у нас было б там нейкі, там, не ведаю, 4 чалавека, якія размаўляюць адзін з адным, і мы бы там нешта высвятлялі. Але каб гэта была нармальная дыскусія, калі там хтосьці там не ведаеце, як размаўляць, ён адразу там, или калі ён пераходзіць, там, не ведаю. Карацей, мне бы вельмі хацелася, каб гэта была такая універсітэцкая дыскусія пра тое, што з намі адбываецца, публічная, каб мы усе размаўлялі, і мне падаецца, што было б круто, каб мы рабілі гэта кожную нядзелю. Вось, я думаю, што я б такую штуку хацеў бы зрабіць. Это пра дарожчванне і да рэфлексіі у выніку. Так? Так. Пра тое, каб грамадства трошкі падрасло. Магчыма, я памыляюся, але «Слон» – самая безнадзейная кніжка Філіпенкі. Незважаючы на адкрытыя фіналы, заўжды там недзе быў пробліск надзеі, нават у Астрогу, дзе блізняты гэтыя сіямскія, з паказальнымі імёнамі забіваюць адну, але здавалася, што нейкае выйсце ў святло, яно магчымае. «Слон» — гэта такая канцэнтрацыя болю і гвалту, што здаецца, што ў свеце, апрача болю і гвалту, і 5 слоў, пра якія ўсе са слова з 5 літар, пра якое ўсе забыліся, яно апошняе неразгаданае, так? То няма выйсця. Ці так гэта? Ці так яно бачылася? Мне бачыцца, што выйсце есть ўжо ў тым, што калі вы гэта ўсё чытаеце, і вось зараз усе тыя адчуванні, пра якія вы кажаце, калі вы чалавек, які можа ўсё гэта адчуць, мне падаецца, што ўсё добра тады, і значыцца, што ў нас ёсць выйсце, таму што ёсць людзі, якія гэта адчуваюць, і людзі, якія разумеюць, што так немагчыма, і такого не павінна быць.
і ў гэтым, па-першае, выйсце. Вы вось казалі пра тое, што цяжка чытаць усе гэтыя кніжкі, што так, я разумею, што цяжка чытаць, але гэта нібыта трэніроўка такая, вось цябе цяжка, а потым на наступны тыдзень пасля гэтай кніжкі ты разумееш, што жыццё гэта падарунак, такой дачытаў. Но не, калі сур'ёзна, што гэта же пра тое, што ці ў вас ёсць яшчэ сэрца, каб гэта адчуваць, ці ёсць у вас эмпатыя, каб разумець, што гэта немагчыма, што мы павінны нешта рабіць, каб гэтага не адбывалася. І я разумею, што, напэўна, камусьці там цяжка чытаць тое, што я пішу, але гэта ж не таму, што я там нешта выдумляю, гэта ж не таму, што гэта не адбываецца з намі, гэта адбываецца кожны дзень. Астрог — гэта рэальная гісторыя, яна адбылася. І я пішу пра рэальную гісторыю. Тое, што адбываецца ў слане, адбываецца за кратамі. І тое, што я адпісваю, адбываецца за кратамі зараз. Я думаю, што ў слане фінал слана, па-першае, вельмі прыгожы. Ён вельмі сумны, але ён вельмі прыгожы. І ў гэтай самоце ёсць прыгажосць. Як вы прачытаеце фінал, ёсць розныя, па-рознаму можна прачытаць тое, што адбываецца. І мне падаецца, што тое, што вы зараз сказалі, гэта там значыцца, што ўсё добра, таму што тыя пачуцці, якія вы апісваеце, гэта пра чалавека, пра тое, што мы застаемся людзьмі, пра тое, што мы адчуваем, і ў гэтым і ёсць надзея. Гэта супер, гэта значыцца, што ў мне удалося зрабіць то, што я хацеў зрабіць, і прыгажосць нават ёсць у нейкіх брудных штуках. Дзякуй вялікі. Час на пытанні з залы. Падымайце ручкі, калі ў вас ёсць пытанні, я буду да вас падыходзіць. Дзякуй. Дзякуй вялікі за вашу творчасць, па-першае. Ці працуеце вы зараз над нейкай новай кнігай? І калі так, то пра што яна будзе? Я пішу зараз 2 п'есы, і адну вось скончваю, пачаў новую пісаць, і зараз мне падаецца, што ў мяне пачынае, так вось ён, нібыта я разумею, што я пачну пісаць новую кніжку, я разумею, пра што яна будзе, і я вам, конечно, не раскажу. Пра што яна будзе, да. Хуценька пытанне такое. Вы узгадвалі ліцэй Ахрэмчыка, і там музыкі і мастакі. Вы, я так разумею, мастак. Я музыка. А чаму вы канкуравалі з такім дангам тады? Таму што ў нас была канкурэнцыя музыкі з мастакамі. Ён мастак, да. Ясна. Добра. А піш музыкай неяк звязаны зараз? Я? Ну, я Ну, гуляю. так, такім дангам. У меня ёсць кантрабас, ёсць віяланчэль, я час ад часу гуляю. Але гэта была мара маей бабулі, каб я быў такім музыкантам, каб я ў кансерваторыі, там у оперным тэатры ў Мінску быў. Зараз я думаю, што гэта лепшае, што я зрабіў у жыцці, што не пайшоў туды ў кансерваторыю. Я, ведаеце, я гуляў на кантрабасе, і я атрымаў, тады ў Беларусі была 10-бальная сістэма, і у меня была 9 на экзамене па кантрабасу. І мой настаўнік, ён быў у мяне ў ліцэю Ахрэмчыка, і ён же быў бы маім настаўнікам у кансерваторыі. І мне трэба было нешта зрабіць, каб не паступіць у кансерваторыю, таму што я ўжо здаў гэты экзамен, я гуляў адну і тую ж праграму, і я на экзамене па гармоніі, па сальфеджы здаў пусты ліст, і я зараз лічу, што гэта моя першая літаратурная работа. Я уже не трэба размяцца. Все, трэба пайсці адсюль? Не, все в порядку. У нас ёсць яшчэ час на пытанні. Ручкі. Дзякую за творчасць, за кніжкі. А пытанне такое. Раней кнігі былі заснаваны на архіўных дакументах, а цяпер гэта фактычна антыутопія. А ў якім жанры будзе далей развівацца? Саша Філіпенка. Вось, мне просто цікава ўвесь час пісаць у розных жанрах. Там, калі вы бачыце, «Былы сын» — гэта такі раман стаўлення. Потым я пішу замыслы, гэта нібыта, там, як казалі ў Савецкім Саюзе, производственны раман.
Потым я пішу цкаванне, і гэта там я напісаў яе ў форме санат і ў музыкальнай форме. Мне было цікава там вось паразважаць, што я магу зрабіць з музыкай, з рытмам. Потым быў чырвоны крыж, і гэта дакументальна, там я працую з дакументамі, з фікшаном, нон-фікшаном, таксама крэмулятар. І можа я яшчэ напішу гістарычную кніжку, просто мне падаецца, што мне самому павінен час, каб туды, каб нібыта вынырваць з гэтага часу, таму што у цябе павінна там трошкі, ты павінен адысці ад гэтага часу, ты павінен перавесці дух, таму што я размаўляю з сваімі сябрамі, з калегамі, якія працуюць там у музеі ГУЛАГа ці ў мемарыяле. І вось тое, што мы казалі пра абурэнне, я заўважаю, што калі ты шмат працуеш з дакументамі, калі ты ўвесь час працуеш з імі, нібыта нешта цябе ўжо не абурае, нібыта ты такой, ну я пра гэта ўжо чытаў, я гэта бачыў, я гэта ведаю. І мне падаецца, што для пісьменніка вельмі істотна, каб гэта ўсё ж такі цябе абурала, каб ты вось пабачыў такой, не, ну гэта немагчыма, пра гэта трэба напісаць, пра гэта. Таму я нібыта беру час і вяртаюся да нас, пішу пра тое, што зараз з намі адбываецца, і потым вяртаюсь, можа напішу. Тое, што мне вельмі цікава кожны раз працаваць з формай, і зараз тое, пра што я думаю, я ведаю гісторыю, пра што я хачу распавесці, але я не ведаю зараз, як я хачу пра яе распавесці. І мне цікава знайсці гэты новы падыход кожны раз. Вось як было са сланом, мне было вельмі цікава, дзе пачынаецца літаратура, дзе пачынаецца кніжка. Там, вось калі у каментарах у гэтых, там, дзе пачынаецца слон, дзе ён скончваецца, нібыта там я придумаў напісаць кніжку, якая не скончваецца, таму што зараз, калі з'яўляюцца новыя каментары, калі людзі далей пішуць пра кніжку, гэта нібыта працяг кніжкі. І ў гэтым сэнсе я не ведаю проста, як я буду гэта рабіць, але ведаю пра што. А ці ад слана ўжо папусціла? Ад слана папусціла трошкі. Яшчэ пытанькі? Не саромцеся, у нас ёсць яшчэ секундачка. Ёсць. Дякую, Саша. Пытанне такое. Што цябе натхняе і якая твоя галоўная мара на цяперашні дзень? Мяне натхняе жыццё. Я вельмі шчаслівы чалавек. Мяне кожны дзень натхняе. Мара напісаць добрую кніжку калісьці. Таму што ты ніколі не ведаеш, ці гэта здарылася, ці не здарылася. Мы пра гэта вось размаўлялі, і мне кажуць, ну вось, у цябе ж там усялякія прэміі, у цябе пераклады, у цябе там усё добра, але я не ведаю пісьменніка, які бы разумеў, што ўсё добра, не ведаю пісьменніка, які разумее, дзе ты знаходзішся. Нібыта, калі ты гуляеш у тэніс, ты разумееш, што ёсць вось там сотка ATP, там, і ты недзе тут. А калі ты пішаш, ты не разумееш, дзе ты зусім. Я не разумею сам пра сябе, я нічога не разумею. Я разумею, вось есть нейкія кніжкі, якія я чытаю. Я разумею, здесь то-то атрымалася, здесь добра, т.д. там шмат вывучаў. Але сам пра сябе я нічога не разумею. Я не разумею, на якім я свеце. І это ніякае не какецтва, нічога. Гэта тое, што насамрэч вельмі складана. Таму што ты ўсё жыццё жывеш, і ты не разумееш, на якім ты свеце. І ў гэтым сэнсе мне б хацелася нібыта, чтобы у мяне было адчуванне, што я зрабіў нешта класнае, таму што калі ты пішаш, потым нібыта к фіналу у цябе ёсць такое адчуванне, што ты зрабіў нешта класнае, потым ты дасылаеш выдаўцу, выдавец кажа віншую, і ўсё. Так, потым прыходзіць рэдактар, што здесь такое? І ты нічога не адчуваеш. У гэтым сэнсе, напэўна, каб усё было добра ўсіх. Не ведаю, у мяне ў жыцці ўсё ёсць. У мяне няма ніякіх такіх мар, каб вось напісаць нешта класнае. Так усё увогуле я задаволены ўсім кожным днём. Ну, я, па-першае, хацела сказаць, што для мяне менавіта было святам чытаць кнігу «Крэмулятар». Гэта моя першая ваша кніга, якую я прачытала. І,
і мова цудоўная, дзякуй, і форма, у якой пададзена гэтая гісторыя таксама. І для мяне яна з надзеяй. І я хацела бы вас пацікавіцца ваша асабістая справа, якую вядзе добрая следчая. Як думаеце, будзе яна падставай для вашай кнігі, можа, часткай 2, акумулятары і так далее? Ну, моя справа, я нічога не ведаю пра сваю справу, я толькі чытаў абвінавачванне, пра абвінавачванне я казаў вам, што з-за мяне пратэсты пачаліся. І мне падаецца, што яны хутка павінны ўжо там будзе нейкае, яны высветляць, колькі я павінен сядзець, і ўсё, і будзе гэты там прысуд. І там, калі ў мяне будзе аднойчы магчымасць пачытаць усю гэтую справу, гэта, канешне, цікава. Я бы пачытаў, што яны там... Мне бы было вельмі цікава, напрыклад, зараз пачытаць гэтую... Яны ж рабілі, каб кніжкі былі... Экспертызу, так. Вельмі цікава было пачытаць экспертызу, дзе яны там пабачылі экстрэмізм у Чырвоным крыжы. Я не ведаю, дзе там можна пабачыць экстрэмізм. Ці у гэтым сэнсе было б цікава, канешне, пра гэта напісаць, але мне падаецца, што мы гэтую экспертызу ніколі не пабачым. Таму наўрад ці я магу проста апісваць тое, што са мной адбываецца. Там пра гэты ціск, там і пра ўсё. А пра калі-небудзь, канешне, было б цікава пачытаць пра ўсё. Увогуле, як яны прымаюць гэтыя рашэнні, як яны там высвятляюць, што рабіць. Было мукавозчык неяк напісаў, я таксама распавядаў пра тое, што зараз кожны вечар беларусы высвятляюць ці не пазбавяць мяне беларускага грамадзянства. І я ўявіў сабе, як вечарам беларусы прыходзяць з працы дадому і пачынаюць высвятляць. Хто сёння? Ну што, да. Апошняе пытанька. Саша, а ў чым сэнс? Вот сёння для Сашы Філіпенкі, калі гэта ёсць адказ на гэтае пытанне, сэнс жыцця ў чым? Ну, у мяне ёсць адказ пытання для мяне. Так, я пра гэта і пытаюсь. Я владу з сабой, абсалютна. Я ведаю, што ў мяне ёсць там кожны дзень, што я хожу на трэнькі, што я пішу, што я кожны дзень намагаюся быць трошкі лепшы, чым быў учора, што ёсць, што ў маім жыцці быў вельмі складаны год, і я зразумеў, што я круцей, чым мог пра сябе ведаць, і што чалавек, магчыма, што ён можа быць проста, тварыць нейкія неверагодныя рэчы. І ў гэтым сэнсе для мяне сэнс зараз у кожным дні, таму што я адчуваю задавальненне ад кожнага дня. Я вельмі рады кожнаму дню і працы, і мне вельмі падабаецца зараз тое, што гэты працэс. Для мяне, канешне, сэнс у тым, чтобы працягваць пісаць, і я ўсё жыццё вельмі любіў тэатр, і зараз там я шмат чаго хачу рабіць у тэатры, і не ведаю. Мне падаецца, што сэнс у тым, каб згадзіцца самім з сабой, прыняць сябе і там кожны дзень намагацца быць трошкі лепш. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі, Саша Філіпенка. Калі у вас раптам няма кніг Сашы Філіпенкі, выдавецтва Гутенберг задаволіць вашы патрэбы па-беларуску, калі у вас ёсць кніжкі і вам вельмі хочацца іх падпісаць, на пляцоўцы Б можна гэта будзе зрабіць. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Праз 15 хвілінак сюды прыйдзе Лявон Вольскі. Патрыщом стариной.
Такі доўгі дзень, а заўтра яшчэ адзін фестывальны дзень, таму аб 11-й вас усіх чакаем тут, каб працягнуць гэтыя інтэлектуальныя оргіі, але скончым мы сённяшні дзень вішенькай на торце, класнай падзеі. Я запрашаю сюды Лявона Вольскага паспяваць, прыгадаць майстроўню. Добрый вечер. А нас усіх запрашаю сядаць бліжэй, каб атрымаць ад гэтага асалоду. Дзякуй. Ну, мы спадзяемся, атрымаецца, можа і не, паглядзім. Ну, тут асаблівасць апаратуры такая, што я не чую тое, што я спяваю, і тое, што я іграю, так што прабачце мне некаторыя грэхі выканання. Плюс да ўсяго гэта першы мой канцэрт, ледзь не сказаў, на радзіме. На еўрапейскім кантыненце пасля двухмесячнага перапынку мне давялося бараздзіць прасторы Злучаных Штатаў. І там я даў 12 канцэртаў. Ну, вось першы тут зараз. Але гэта нельга напоўніцу назваць канцэртам музычным, таму што мне Сергей Дубавец яшчэ якраз 2 месяцы таму сказаў, што вось у Вільні прайшла прэзентацыя кнігі «Майстроўня. Гісторыя аднаго цуду». І вось было б някепска, каб паўтарыць гэта ў Варшаве, і каб я правёў гэтую імпрэзу. Ну, я, як заўсёды дурны, не падумаўшы, на што я падпісваюся, я сказаў, добра, давай так і зробім. Ну, вось цяпер я праводжу прэзентацыю. «Гісторыя аднаго цуда», «Майстроўня». Кніга такая вельмі цікавая, там інтэрв'ю з удзельнікамі